Кароль Мацюсь на бязлюдным востраве. Януш Корчак. Частка першая. Ох, як блага было Мацюсю ў турме. Уласна кажучы, яму было не блага, але цесна. Цесна і маркотна. Калі хто сядзіць у турме і чакае расстрэлу, яму ўжо не да маркоты, але Мацюся павінны былі выслаць на бязлюдны востраў. Мацюсь прайграў вайну, стаў каралеўскім вязнем і зусім як Напалеон будзе цяпер сасланы на востраў. А пакуль што ён чакае. Яго павінны былі выслаць праз тыдзень, але мінула 3 тыдні і нічога. І ўсё таму, што 3 каралі, якія захапілі яго ў палон, ніяк не маглі прыйсці да згоды. Малады кароль зусім не хаваў таго, што ненавідзіць Мацюся і прагне за лепшае пазбавіцца ад яго зусім. Сумны кароль ужо не баяўся прызнацца, што ён Мацюсёў прыяцель. Урэшце 3 кароль, апякун жоўтых, якому было ўсё роўна, сказаў, як павінна быць. А павінна быць так, каб Мацюсь жыў сабе спакойна, не ўмешваўся ў дзяржаўныя справы і, галоўнае, не здолеў уцячы. Такім чынам, на востраў Марас выслаць Мацюся нельга, таму што там скрозь балоты, жоўтая ліхаманка і чорная воспа. Нельга выслаць Мацюся і на востраў Люка, занадта блізка ад сушы, і чорныя каралі могуць зладзіць яму ўцёкі. Тады абвясцілі конкурс. Надрукавалі ў газетах усяго свету наступную аб'яву. Настаўнік геаграфіі, які падкажа нам добры востраў для Мацюся, атрымае вялікую ўзнагароду. Даём месяц, каб напісалі, дзе той востраў знаходзіцца і чым падыходзіць для Мацюся. Пачалі прыходзіць адказы. Каралі павесілі на сценах карты ўсіх частак свету і паўторквалі шпількі са сцяжкамі ў астравы, якія найбольш адпавядалі іх задумам. Між тым прыехаў Бум-Друм, яшчэ некалькі менш важных каралёў, чорных і жоўтых. Прыехала каралева Кампанелла і 5 белых каралёў, якія прыкідваліся, што збіраюцца паведаміць нешта незвычайнае. Нарады адбываліся ў розных гарадах, бо каралі былі дужа фанабэрыстыя і казалі, калі жадаюць пачуць мае парады, няхай прыедуць да мяне, каб не думалі, што я прагну іх ласкі. А Мацюсь тым часам сядзеў у турме і чакаў. Каб ён хоць мог чытаць газеты або ведаў, што пра яго гавораць і пішуць, было б лягчэй, чым так, як цяпер, калі ў галаве адно — усе пра яго забыліся. Бум-Друм вельмі хацеў пабачыцца з Мацюсём, але баяўся выдаць сябе і прыкідваўся раззлаваным. «Мацюсь выцыганіў у мяне столькі золата!» — скардзіўся Бум-Друм. «Абяцаў навучыць чорных дзяцей усяму на свеце. А што выйшла? Адны загінулі ў баі, другія сядзяць у лагеры для вязняў, бедныя клю-клю ў няволі. Калі ваша каралеўская вялікасць жадае, каб каралеўна Клю-клю была вызвалена, мы можам на заўтрашняе паседжанне вынесці гэтае пытанне», — пачціва паведаміў малады кароль, які пачаў падлізвацца да Бум-Друма. «Не», — сказаў Бум-Друм са слязамі на вачах. «У вас жа столькі важных спраў. Проста шкада часу займацца адной легкадумнай дзяўчынкай». Бум-Друм ведаў, што, будучы сярод белых, трэба абавязкова плакаць, калі гаворыш пра нешта сумнае. Дзеля гэтага ён насіў бутэлечку з нашатырам і нюхаў, калі трэба было мець засмучаны выгляд. Ад нашатыру, цыбулі і гарчыцы, як вядома, з вачэй льюцца слёзы. Нарэшце, на 24-м паседжанні вырашылі, куды саслаць Мацюся. Апошні сход адбыўся ў палацы Кампанеллы, якая праз Мацюся зведала першы ў свеце сапраўдны бунт дзяцей з зялёнымі сцягамі. Каралева Кампанелла была надта прыгожая. Муж яе памёр у сакавіку, дзяцей яна не мела.
Палац яе размяшчаўся ў цудоўным апельсінавым гаі на беразе чароўнага возера. У чорных фраках прыехалі 3 настаўнікі геаграфіі. Менавіта іх астравы здаліся найбольш прыдатнымі. І адзін з 3 астравоў павінны былі абраць для Мацюся. «Мой востраў, — сказаў першы настаўнік, — знаходзіцца вось тут». І ён паказаў указкай на карце, але ўсе бачылі толькі мора, бо ніякага вострава там не было. «Вы здзіўлены, вашы каралеўскія вялікасці, што вострава няма на карце. Зараз я ўсё растлумачу. На картах малююць толькі вялікія астравы, інакш усіх не змесціш. Калі ж на карце стаіць хаця б кропачка, то нават і такі востраў нішто сабе. Мой жа астравок вельмі маленькі. Ён усяго 3 квадратныя кіламетры. Затое там зручней пільнаваць Мацюся. Высокіх дрэў няма, наогул мала раслін, трошкі травы і кустоў. Востраў зусім бязлюдны і месціцца даволі далёка ад мацерыка. Мясцовасць здаровая, зімы зусім няма. Таму дастаткова збудаваць для Мацюся і яго варты драўляны барак. Раз у тыдзень можна пасылаць ежу і досыць, няхай сядзіць там». «Як называецца востраў?» – спытаў малады кароль. «Менавіта пра гэта я і хачу зараз сказаць. Гэты востраў адкрыў у 1750 годзе падарожнік Дон Педра. Бура разбіла яго карабель, ён з цяжкасцю дабраўся да вострава і гадоў 20 жыў на ім. Зусім выпадкова яго знайшло там пірацкае судна. Дон Педра прыкінуўся піратам. Ён так аброс, што сапраўды выглядаў як разбойнік. Піраты ўзялі яго да сябе, 4 гады ён плаваў з імі. Нарэшце ўцёк і назваў гэты востраў «Востраў без добрай надзеі». «Мой востраў, — сказаў другі настаўнік геаграфіі, — мае адзін недахоп. Ён месціцца далёка ад сушы. Але затое побач ёсць выспачка з марскім маяком. У імжыстае надвор'е або ўночы маяк запальваецца і асвятляе ўсё навокал. На поўдні вострава ёсць скала і палянка. На палянцы стаіць дом для Мацюся. На гэтым востраве жылі некалі вельмі спакойныя тубыльцы. Як толькі белыя адкрылі востраў, дык адразу ж адчынілі школу, навучылі мурынаў маліцца і курыць люлькі. Маракі выменьвалі на тытунь ваніль, цынамон і канарэек. Праз 5 гадоў нейкі купец адкрыў нават краму, і ўсё ішло б добра. Але дзеці купца захварэлі на адзёр. Для белых дзяцей адзёр не такі небяспечны, але чорныя дзеці ўсе памерлі, з дарослых жа засталося не болей за 100 чалавек. «Дзе знаходзіцца гэты востраў?» – спытаў сумны кароль. «Тут», – паказаў указкаю на карце настаўнік геаграфіі. Як тут было стрымацца Бумдруму? Ён усхапіўся з месца, ды як грукне кулаком па стале. «Не дазволю!» – закрычаў ён. «Гэты востраў занадта блізка ад маёй краіны. Мацюсь уцячэ і ўзбунтуе мне дзяцей. Што вы, зялёная малпа, вас раздзяры, думаеце?» Каралі страшэнна абразіліся. Каралева Кампанелла са страху ледзь не самлела. Указка выпала з рук настаўніка геаграфіі, таму што Бумдрум кінуўся на яго. Малады кароль ледзь стрымаў Бумдрума. «Супакойся, чорны сябра. Не хочаш, не трэба. Хіба адзін гэты востраў на свеце». Аднак, калі белыя каралі сабраліся пад вечар асобна ў апельсінавым гаі, усе на злосць Бумдруму, а можа трохі і маладому каралю, пачалі расхвальваць менавіта гэты востраў. Смех ды і годзе, каб мы слухаліся гэтага звычайнага дзікуна. Якім жа чынам Мацюсь зможа ўцячы, калі ён будзе пад аховаю варты, а ўночы будзе свяціць марскі маяк? «Але ж Мацюсь дзіця», – сказала каралева Кампанелла. «Трэба, каб ён жыў сярод зеляніны, слухаў птушыны спеў. Мацюсь пакрыўдзіў мяне, але я дарую яму». «Высакароднае сэрца вашай каралеўскай вялікасці глыбока расчуліла нас»,
сказаў вядомы сваёй ветлівасцю сярод дам кароль Мальта. «Усё гэта так», – уставіў малады кароль. «Але шануючы чуласць каралевы, мы павінны ў палітыцы кіравацца перш за ўсё розумам і асцярожнасцю. Усё, кажа, за тое, каб абраць менавіта гэты востраў», – сказаў хітры прыяцель жоўтых каралёў. «Прывозіць харчы для варты і Мацюся будзе туды зручней, таму што недалёка, да таго ж мора там заўсёды спакойнае, будаваць нічога не трэба, ёсць будынак школы, дзе можна жыць. Ды і навошта так перасцерагацца? Калі нават Мацюсь паспрабуе ўцячы, яго з'ядуць дзікія звяры. Да таго ж, як ён, не ведаючы мовы тубыльцаў, дамовіцца з імі?» Малады кароль больш не азываўся, толькі еў фінікі і з жалем думаў: давядзецца цяпер мець непрыемную размову з бумдрумам. Частка другая. Мацюсь гуляе па турэмным двары. Наўкола нікога, толькі высокія чырвоныя муры. Пасярэдзіне двара адзінокая старая арэшына. Прагулка працягваецца паўгадзіны. Паперадзе Мацюся ідуць два салдаты з зараджанымі карабінамі. За Мацюсём яшчэ два, а з правага і левага бакоў па 3 салдаты з аголенымі шаблямі. Мацюсь глядзіць пад ногі і лічыць крокі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Усяго 120 малых або 80 вялікіх, 70 крокаў да арэшыны і 50 ад дрэва да сцяны. Праз кожныя 10 крокаў Мацюсь падымае галаву і пазірае на арэшыну. Бо на што яшчэ глядзець? Часам ён зусім заплюшчвае вочы і адплюшчвае толькі для таго, каб зірнуць на дрэва. Часам мяняе крокі, адзін вялікі, другі малы. Часам ходзіць на дыбачках, або 10 крокаў на пальчыках, а 10 на пятках. Як мог разнастаіў сабе нудную прагулку па турме. Часта яму хацелася паскакаць на адной назе. І скакаў калі-нікалі, але толькі ў камеры, будучы ўпэўнены, што яго ніхто не бачыць. Калі б Мацюсь быў звычайны вязень, яму было б лепей, але ён каралеўскі вязень і павінен дбаць пра свой гонар, бо ворагі хацелі пазбавіць яго гэтага гонару. «Вязень нумар 211, у канцылярыю», загадаў праз краты акенца начальнік турмы. Мацюсь здрыгануўся, гэта яго нумар. Але сам ідзе далей, нібыта не чуе. «Ваша каралеўская вялікасць, вас выклікаюць у канцылярыю», гаворыць старэйшы вартавы. Быў аддадзены загад, каб пры звароце да Мацюся яго называлі каралём, бо інакш ён не адказваў і нікога не слухаўся. Мацюсь кінуў позірк на арэшыну, павярнуўся, сунуў бровы, рукі назад заклаў і наўмысна пайшоў малымі крокамі, нібы нікуды не спяшаючыся. Вось і канцылярыя. Мацюсь спыніўся і чакае. Але ногі дрыжаць, сэрца калоціцца, так калоціцца. «Можа, ваша каралеўская вялікасць жадае сесці?» Далікатна загаварыў начальнік турмы і сам пасунуў яму крэсла. Мацюсь адразу адчуў, што адбылося нешта незвычайнае. Ён навучыўся звяртаць увагу на дробныя акалічнасці, навучыўся чытаць думкі розных людзей. Мацюсь разумеў, што людзі часта гавораць адно, а думаюць зусім іншае. Ён рэзка адсунуў прапанаванае крэсла. У канцылярыю увайшоў кароль Арэстас II і незнаёмая вельмі прыгожая жанчына ў чорнай аксамітнай сукенцы. Кароль Арэстас быў у Мацюсе ў гасцях на з'ездзе каралёў. Мацюсь пазнаў яго па ордэне вялікага паўмесяца, самым вялікім ордэне, які калі-небудзь Мацюсю даводзілася бачыць. Каралева Кампанела. Назвала сябе жанчына ў чорнай сукенцы. «Вязень нумар 211,
З горыччу адрэкамендаваўся Мацюсь. Абыякава абапёршыся на парэнчы крэсла, ён глядзеў ёй проста ў вочы. «О, не!» – проста і шчыра запярэчыла каралева. «Для мяне кароль Мацюсь-рэфарматар назаўсёды застанецца добрым апекуном дзяцей і мужным рыцарам». І падала руку, якую Мацюсь з глыбокай пашанай пацалаваў. Затым хацеў прывітацца Арэстас, але Мацюсь з гонарам выпрастаўся і не падаў рукі. Начальнік турмы, жадаючы спыніць непрыемную сцэну, за якой назіралі салдаты і турэмшчыкі, запрасіў усіх у гасцёўню. Абражаны Арэстас разваліўся на канапе і пачаў разглядаць вялікую, прыгожа аздобленую кніжку з малюнкамі, якая ляжала на стале. Мацюсь разлаваўся, страшэнна разлаваўся. Яго злаваў салон, злаваў начальнік турмы, злавалі кветкі, дыван, раяль, злавала маўчанне каралевы, злавала, што яна так глядзіць на яго. А найбольш злаваў Арэстас і яго вялізны ордэн паўмесяца. Пазней, успамінаючы гэты візіт, Мацюсь зразумеў прычыну свайго гневу. У доўгія гадзіны зняволення і адзіноты ён увесь час чакаў сумнага караля. І калі ў гасцёўні начальніка турмы ён убачыў раяль, перад яго вачыма як жывы паўстаў сумны кароль, а ў вушах загучалі тужлівыя мелодыі. Акрамя яго ніхто іншы не меў права прыязджаць. Каралева Кампанелла – гэта адно, а нейкі там нязначны каралёк з малой дзяржавы – зусім іншае. Што б яму такое яшчэ сказаць, каб не лез куды не просяць? Можа падаць кавы з вяршкамі або гарбаты? Ёсць цудоўнае печыва хатняга вырабу, пачаў быў начальнік і тут жа пашкадаваў, што загаварыў. Ці вы пашалелі? Крыкнуў Мацюсь, бліскаючы вачамі. Хіба дзеля таго я гнію ў вашым сутарэнні, каб частавацца печывам? Я хачу ведаць, якую пастанову вынеслі мае ворагі. Патрабую, каб мяне неадкладна саслалі на бязлюдны востраў. Калі б мне загадзя сказалі, што давядзецца тыдні на вылёт сядзець у турме, то я не прыняў бы памілавання. Я хацеў загінуць у доміку дзікіх жывёл, а яны хітрасцю захапілі мяне. Патрабую афіцыйна паперы з пячаткаю. Мацюсь раптам схапіў прыгожую парцалянавую вазу і грукнуў ёю па стале. За вазай паляцелі кніжкі з малюнкамі. Ваза разбілася ў друзачкі, а Мацюсь моцна парэзаў сабе руку. Каралева Кампанелла дастала з сумачкі надушаную насоўку і асцярожна выцерла кроў з Мацюсёвай рукі. У каралевы быў падрыхтаваны план. Яна не дазволіць выслаць каралеўскага сірату на бязлюдны востраў, а возьме яго да сябе. Яна жыве адна, дзяцей няма, муж памёр. Няхай акружыць высокімі мурамі яе цудоўны апельсінавы гай, які найлепшым чынам заменіць бязлюдны востраў, а Кампанелла будзе Мацюсю маткаю. Турэмны лекар перавязаў Мацюсю руку і даў кропель для супакойвання нерваў, 5 кропель на драбок цукру. На другі дзень Мацюсь заявіў, што адмаўляецца есці і на прагулку таксама не пойдзе. Ён патрабуе паперу з пячаткаю, каб ведаць нарэшце, што з ім збіраюцца рабіць. Больш сядзець у турме ён не жадае. Недзе апоўдні Мацюся выклікалі ў канцылярыю. Мацюсь адмовіўся ісці. Не кранецца з месца, пакуль яму не дадуць паперы з пячаткаю. Ён хоча ведаць, досыць гэтай гульні ў хованкі. Начальнік турмы быў незадаволены. Каралева ж не толькі не абразілася, што Мацюсь не прыйшоў, а наадварот прызнала гэта справядлівым. Ёй вельмі хацелася паглядзець, як жыве Мацюсь. А жыў ён кепска. Камера была вільготная і цёмная, па сценах поўзалі павукі і клапы. Мацюсь спаў на сенніку на падлозе. У кутку стаяў таз і збанок з вадою, нават крэсла не было. А каралева прынесла пышны букет белага бэзу. Куды ж яго паставіць?
Начальнік турмы адразу ж прынёс у камеру мяккае крэсла са сваёй кватэры і парцалянавую вазу, такую самую, як Мацюсь разбіў учора. Мацюсь сустрэў каралеву надзвычай прыветна. З вялікай удзячнасцю ўзяў букет, які паставіў не ў парцалянавую вазу, а ў свой гліняны збанок з вадою. Кампанела, падахвочаная гэтым, паклала неўпрыкмет каробачку шакаладных цукерак, якую па дарозе ў камеру хавала ў кішэні плашча, бо не ведала, у якім настроі будзе Мацюсь. «О, не, за шакаладкі дзякую. Надта ж балюча нагадваюць яны мае першыя дзіцячыя рэформы». Вось пра што даведаўся Мацюсь ад каралевы. Бязлюдны востраў ужо абраны. Кароль Арэстас не вінаваты, ён толькі з ветлівасці суправаджае каралеву. Вельмі хацеў прыехаць сумны кароль, але Бумдрум і малады кароль не дазволілі. Бумдрум пачаў сябраваць з маладым каралём. Папера з пячаткаю і подпісамі каралёў яшчэ не падрыхтавана. Кампанела прыехала, каб супакоіць Мацюся і паведаміць, што пра яго не забыліся, што неўзабаве ён зможа выехаць. А тым часам, калі ваша каралеўская вялікасць дазволіць, буду наведваць вас штодня. Замест адказу Мацюсь пацалаваў руку добрай каралевы. «На жаль, — сказала Кампанела, — мне не дазваляюць быць у вас больш за 14 хвілін». «Разумею, этыкет», — прашаптаў Мацюсь. «Не, турэмны распарадак». Частка 3. Ці лепей стала Мацюсю, калі яго перавялі ў чысты пакой і ён атрымаў магчымасць прагульвацца ў турэмным садзе і пры гэтым штодзённа сустракацца з каралевай. А спаў ён цяпер на ложку, і ежу яму прыносілі з кухні начальніка турмы, і еў ён, седзячы ў крэсле за сталом. Не, было гэтаксама цесна і балюча. Можа, яшчэ нават і горш. У сваёй камеры ён жыў надзеяй, што часовы прытулак яму заменяць на іншае, на бязлюдны востраў. Цяпер ён не чакаў ужо нічога. Чаму так? Ды таму, што на бязлюдным востраве ён будзе мець усё, што ўжо мае сёння. Нават калі дадуць лепшы пакой і мэблю, калі будуць маляўнічыя прагулкі ля мора і будзе больш волі, усё роўна застануцца з ім самотнасць і нуда. «Мацюсь, чым цябе ўсцешыць?» — пытаецца каралева, калі Мацюсь пахмурны ходзіць па пакоі з закладзенымі назад рукамі. «Чым? Спытайце, ці жывая яшчэ ў каралеўскім палацы мая канарэйка?» У Мацюся ў залатой раскошнай клетцы жыла канарэйка. Ён атрымаў яе на імяніны і вельмі любіў. Але калі Мацюся ў парламенце абазвалі канарэйкай, ён з жалем расстаўся з нявіннай птушкай. Кампанела нічога не адказала. Ёй было строга забаронена расказваць Мацюсю пра тое, што адбываецца ў дзяржаве. Але, вярнуўшыся дадому, адразу ж паслала ўрадавую тэлеграму маладому каралю. «Ці маю я права паведаміць Мацюсю пра лёс яго канарэйкі і паставіць клетку ў Мацюсёвай камеры? Я хачу нагадаць вашай каралеўскай вялікасці, што яшчэ на нарадзе я гаварыла, як патрэбныя дзецям дрэвы і птушкі». Гэтая тэлеграма страшэнна раззлавала караля. «Няма нічога горшага, як мець справу з бабамі», — абураўся малады кароль. «Сёння канарэйка, заўтра будзе сабака, паслязаўтра яшчэ нешта новае. То камера вільготная, то цёмная, то Мацюсь раздражнёны, то Мацюсь змарнелы. Нібыта адзін у нас клопат дбаць пра выгоды Мацюся». І кароль даў дазвол, выказаўшы, аднак, у тэлеграме спадзяванне, што гэта будзе апошняя просьба і апошняя саступка. Выказваючы кожны раз новыя жаданні, Мацюсь не ведаў, з якой цяжкасцю выконвае іх каралева, з якім болем паведамляе: нельга, не дазволілі. Прынесці газеты кніжак не дазволілі.
Успамінаць пра бумдрума, Феліка, клю-клю, сумнага караля не дазволілі. Каралева атрымала вымову, калі Арэстас паскардзіўся, што яна расказала Мацюсю пра сяброўства маладога караля з бумдрумам. Яе строга папярэдзілі, калі яна яшчэ хоць раз прагаворыцца, дык адразу ж будзе выслана са сталіцы Мацюся, а яе месца зойме не нейкі там кароль, а звычайны губернатар заліва Кенгуру, вядомы сваёй лютасцю і незычлівасцю да Мацюся. А вось твая канарэйка, мілы Мацюсь. А вось фотаздымак тваёй матулі. Ціха-ціха шапнула Кампанела. Мацюсь нават не глянуў на фатаграфію, паклаў яе на стол і заняўся канарэйкаю. Пачаў чысціць клетку, хоць гэта было не патрэбна, наліваць ваду ў сподачак, хоць бачыў, што сподачак вялікі і не ўлезе праз дзверцы клеткі. Няхай бы сабе хутчэй пайшла, думаў Мацюсь. Мацюсь, перш чым ехаць, я хацела табе нешта сказаць. Мацюсь сунуў бровы. Скажы мне толькі шчыра, калі б каралі далі дазвол, калі ты пажадаеш, я зусім адна на свеце, як і ты. У мяне няма дзяцей, няма нікога. Ты згодзін, каб я замяніла табе маці. Будзеш жыць у апельсінавым гаі, у цудоўнай цёплай краіне, у вялікім мармуровым палацы. Я зраблю ўсё, каб табе было добра. Мяне час і каралі даруюць табе. А калі я зраблюся старая, а ты станеш вялікі і дужы, я аддам табе трон і карону. Ты зноў будзеш каралём. Кампанела хацела абняць Мацюся і пацалаваць, але Мацюсь рэзка адхіліўся. Я кароль, але кароль сваёй дзяржавы. Іншыя троны і кароны мне не патрэбныя. У мяне яны свае. Але ж Мацюсь, я не Мацюсь. Я кароль-нявольнік. І тое, што ў мяне забралі, я ўсё роўна вярну. Зазваніў вялізны турэмны звон, нагадваючы, што мінула 14 хвілін. Мацюсь закусіў губу. Сэрца пачало шалёна калаціцца, у галаве ў яго раіліся розныя думкі. «Каралева», — сказаў ён нарэшце, — «дзякуй вам. Вы былі да мяне вельмі добрыя, і я не магу быць няўдзячным. І менавіта таму не згаджаюся. Бо калі згаджуся, вы будзеце мець непрыемнасці. Чаму? Таму што я ўцёк бы. І ўцяку. Усё роўна ўцяку. Нават калі яны будуць добра пільнаваць мяне». Зноў зазваніў турэмны звон. Мацюсь ужо зусім спакойна кончыў. «Ваша каралеўская вялікасць, пакуль я ў турме, я вольны. Я магу рабіць, што захачу, магу свабодна абараняць свае правы. Калі я згаджуся быць вашым сынам, дык назаўсёды траплю ў няволю». Трэці раз бумкнуў турэмны звон. Каралева выйшла. Уцячы. Мацюсь разумее, што позна падумаў пра гэта ўсур'ёз. Удасца ці не ўдасца, знойдзецца ці не знойдзецца, куды ўцякаць, ёсць у гэтым сэнс ці няма, усё адно ён павінен, абавязкова павінен уцячы. Зараз жа ён адкіне нуду, зараз жа перастане штохвіліны пазіраць на гадзіннік. У яго страшэнна шмат працы. Ён павінен уважліва агледзець турэмны сад, кожны выгін сцяны, кожнае дрэўца каля мура. Абавязкова патрэбна вяроўка. Дзе яе раздабыць? Мацюся не заўважыў, як надышоў вечар, як запалілі святло і заспявала канарэйка. Тут яго позірк спыніўся на фотаздымку матулі. «Мамачка родная, Кампанела хацела забраць у цябе Мацюся. Забралі трон, забралі карону, а цяпер і цябе хацелі забраць. Я не пакіну цябе, мамачка, ў турме. Будзем уцякаць разам. Не бойся, я цябе абараню». Мацюсь дастаў фатаграфію з каштоўнай,
аздобленай дарагімі каменьчыкамі рамкі, расчулена пацалаваў, паклаў у бакавую кішэнь каля сэрца і спытаў з усмешкаю: «Праўда, табе тут лепш, мамачка?» Канарэйка весела заспявала. Частка 4. «Ну дык што будзем рабіць?» – запытаў кароль Арэстас. «Мацюсь страшэнна расхваляваны», – няпэўна адказала каралева Кампанела. Яна першая ўзяла слова на апошнім паседжанні каралёў па справе Мацюся. «Каралі, не падпісвайце гэтай паперы. Нельга параўноўваць Мацюся ні з Напалеонам і ні з якім іншым дарослым каралём. І хоць у мяне няма дзяцей, я спачуваю яму як маці. Мацюсь нервовы, але ў яго добрае сэрца». «Пачынаецца», – прамармытаў малады кароль на вуха Бумдруму. «Каб вы толькі пабачылі, як ён узрадваўся канарэйцы, як ён пачаў даваць ёй ваду, булку, цукар, усе дзеці легкадумныя і шмат чаго не разумеюць». Каралева Кампанела бачыла, што ўсе пачынаюць губляць цярпенне, пазяхаць, закурваць цыгарэты, уздыхаць, але каралева ўсё гаварыла і гаварыла. Ужо стары кароль Альфонс Барадаты заснуў у крэсле. Ужо бледны кароль Мітра Бянгальскі прыняў парашок ад галаўнога болю, калі Кампанела ўрэшце адважылася выказаць сваю прапанову. «Аддайце мне Мацюся». «Будзем галасаваць», – хуценька прапанаваў кароль, прыяцель жоўтых каралёў. «Яшчэ хвілінку», – папрасіла каралева. «Забыла сказаць. Зробім невялікі перапынак», – прапанаваў Арэстас. «Цудоўна! Трэба выпіць гарбаты і павячэраць». Шчырая Кампанела сама налівала каралям найлепшыя віны і лікёры. Кожнага караля пытала, што той любіць. Усё было на стале. Мёд, турэцкі шарбет, арэхі ў цукры і рыскі, пернікі, швейцарскія сыры, ірландскі портэр. Зразумела, галасаванне давялося адкласці. Бо хоць каралям дазволена есці і піць, колькі яны хочуць, на гэты раз яны залішне перабралі. Калі назаўтра была вынесена пастанова, галасаванне адбудзецца не ў палацы Кампанелы, а ў маляўнічай утульнай рыбацкай вёсачцы, каралева здагадалася, што яе не падтрымаюць. Вядома, няёмка было гасцяваць і пры гэтым адмаўляць у просьбе гаспадыні. Менавіта так і адбылося. 12 за, 4 супраць. Мацюсь паедзе на бязлюдны востраў. Кампанела паставіла подпіс апошняй і, ні з кім не развітаўшыся, першая паехала з вёсачкі. «Чаго б мне гэта не каштавала, я павінна выратаваць беднае дзіця», – вырашыла каралева. А Мацюсь не на жарты рыхтаваўся да ўцёкаў. Старыя муры турэмнага саду пазарасталі дзікім вінаграднікам. Мацюсь выносіў клетку з канарэйкай і, паставіўшы яе каля сцяны, рабіў выгляд, што гуляе ў Рабінзона. Паяц быў пятніцам, канарэйка была папугаем, а Мацюсь на кары дрэва штодня рабіў адну насечку зусім як Рабінзон. Мацюсь заўважыў, што адна цагліна ў сцяне ледзьве трымаецца. Ён пачаў расхістваць яе ўправа-ўлева. Старая вапна крышылася, але нічога не было відаць. Усё засланяў дзікі вінаград. Дастаўшы цагліну, Мацюсь узяўся за другую. Пальцы балелі, пазногці ламаліся, але ён ні на што не зважаў, абы хутчэй скончыць. Перад абедам ён здолеў выцягнуць 4 цагліны, а пасля абеду яшчэ 2. «Калі так пойдзе і далей, праз 3 дні я буду на волі. Выняць цагліны цяпер не цяжка. Але куды іх пакласці? Мацюсь ходзіць па садзе і шукае рыдлёўку». «Чаму не гуляеш у Рабінзона?» – спытаў яго старэйшы вартавы. Салдаты больш не называюць яго каралеўскай вялікасцю, але Мацюсь не абражаецца. Ён перастаў фанабэрацца, як раней. «Прывыкай, дзіця, патроху. Табе нават карысна гуляць у Рабінзона.
Не заўважыш, як гульня стане явай. Чаму не гуляеш, Мацюсь? Хачу выкапаць невялічкі склеп, кажа Мацюсь. Але няма рыдлёўкі. Без пограба ж вельмі нязручна. Упалюю звера, а пакласці няма куды. Мацюсю далі рыдлёўку, нават памаглі капаць. Калі нарэшце яма стала досыць вялікая, Мацюсь склаў яе цэглу і прысыпаў пяском. Але адзін з варты заўважыў гэта. Адкуль у цябе цэгла? Знайшоў у садзе, вунь там, каля альтанкі. Небяспека навісла над ім яшчэ раз, калі начальнік турмы ўчыніў раптам праверку. Салдаты ўскочылі, пакідалі папяросы, пахапалі карабіны, выцягнуліся, як па камандзе смірна. Мацюсь пайшоў між іх, апусціўшы галаву. А гэта яшчэ што за клетка? І начальнік турмы шпурнуў кіем у дзікі вінаград, дзе стаяла клетка. Халодны пот выступіў на Мацюсёвым твары. Праз лістоту выразна праглядалася адтуліна ў сцяне. Але начальнік турмы быў высокага росту і таму не заўважыў яе зверху. А гэта што за падкоп, паказаў ён на склеп. Гэта кладоўка Робінзона Круза, адказаў Мацюсь. Даю дзень арышту за тое, што ходзіце не так, як належыць, і дзень арышту за тое, што дазваляеце вязню нумар 211 капаць яму. Але начальнік турмы толькі палохаў. Ён ведаў, што лепш не заводзіцца, бо Мацюсь яшчэ чаго добрага паскардзіцца каралеве, а каралева і так надавала падарункаў. Ды яшчэ абяцала прыслаць жонцы брыльянтавую брошку, калі ён будзе добра абыходзіцца з вязнем. Зрэшты, Мацюсь хутка паедзе адсюль, хутчэй бы. Адно толькі было нядобра. Салдаты загадалі засыпаць кладоўку, дзе Мацюсь складваў ежу на дарогу. З кожнай порцыі Мацюсь з'ядаў палову, а другую патаемна прыносіў у склеп. Хутка ляцеў час. Мацюсь вымушаны быў выдумляць розныя гульні. Збіраў жалуды, пруткі, рабіў садок каля муру, майстраваў плот, будаваў крэпасць з пяску. І ўвесь час назіраў за салдатамі, ці блізка, ці бачаць. Праца цяпер ішла павольней. Паколькі выцягнутыя цагліны Мацюсю трэба было хаваць пад пінжачком, а потым адносіць у другі канец саду і выкідаць у маленькае акенца склепу пад альтанкай. Маленькая неасцярожнасць, і ўся праца пойдзе на глум. А праца была цяжкая. Пальцы балелі ўсё мацней, пазногці паламаліся, на руках было шмат драпін. Але якая ж была радасць, якое шчасце, калі ён нарэшце дастаў апошнюю цагліну, і рука высунулася за мур. Толькі б не выдаць сябе, толькі б не здарылася непрадбачанага. А такое якраз і здарылася. Калі Мацюсь прасунуў руку ў адтуліну, з таго боку сцяны прабягаў сабака і схапіў Мацюся за руку. Мацюсь ажно сцяўся ад болю, але не выдаў сябе, зрабіў выгляд, быццам нечым займаецца каля дзікага вінаграду. Сабака забрахаў, Мацюсь выхапіў акрываўленую руку і сунуў у кішэнь. «Што ты там робіш?» – гукнулі салдаты, занятыя гульнёй у карты. «Даю канарэйцы салаты», – адказаў Мацюсь, стараючыся выглядаць спакойным. Тут Мацюсь зразумеў, што адкладваць уцёкаў нельга. Адтуліну цяпер відаць з вуліцы. Нават добра, што сабака звярнуў яго ўвагу на такую небяспеку. У аўторак прыйдзе турэмны санітар абразаць пазногці і здзівіцца, чаму ў Мацюся падрапаныя рукі. Як растлумачыць яму, адкуль узяліся гэтыя раны? «Сёння ўночы», – вырашае ён. І так яму добра стала. Мацюсь павячэраў, распрануўся, лёг раней, зманіўшы, што баліць галава. Фортку пакінуў адчыненую. Нібыта яму горача. Накрыўся з галавою коўдраю і пачаў чакаць змены начной варты. Раптам дзверы расчыніліся. Увайшоў начальнік турмы, а з ім дэлегат каралеўскай рады.
Ці не пажадае ваша каралеўская вялікасць сабрацца? Праз гадзіну адыходзіць цягнік на бязлюдны востраў. А вось папера з пячаткаю і подпісамі каралёў. Мацюсь падняўся з ложка і пачаў апранацца. Частка 5. Сёння ўночы ўсё роўна ўцяку, думаў Мацюсь, складваючы ў валізку рэчы. Не з турмы, дык па дарозе. Уся яго праца была змарнавана. Адтуліна ў сцяне зроблена, але што з таго? Болей у сад Мацюсь ужо не пойдзе. Другі б на яго месцы прыйшоў у роспач і страціў надзею, толькі не Мацюсь. Складванне рэчаў не зацягнулася. Начальнік турмы ўвесь час быў у пакоі, а калі пад'ехаў аўтамабіль, папрасіў Мацюся засведчыць, што ён задаволены знаходжаннем у турме. Вашай каралеўскай вялікасці гэта нічога не будзе каштаваць, а мне можа спатрэбіцца. Добра. Прынеслі чарнільніцу, ручку і паперу. І Мацюсь напісаў: «Сведчу, што не маю ніякай крыўды на начальніка турмы, бо ён выконваў тое, што ад яго патрабавалі. Калі перад вайною я арыштаваў міністраў, менавіта яму даводзілася іх пільнаваць. Такі быў мой загад. Пасля вайны ён пільнаваў вязня нумар 211. Такі быў загад каралёў-пераможцаў. Я разбіў парцалянавую вазу, але ён мне не помсціў. Няхай і надалей ён выконвае свае абавязкі, а я свае. Кароль Мацюсь I. Затым прадстаўнік каралеўскай рады пакінуў у кнізе рэгістрацыі вязняў распіску, што ён забраў Мацюся, яны селі ў машыну і паехалі. Мацюсь з цікавасцю глядзеў праз акно аўтамабіля на сваю сталіцу. Толькі што скончыўся спектакль, і людзі вярталіся з тэатра. Каралеўскі прадстаўнік, што сядзеў побач, задрамаў. Вось адчыню дзверкі і выскачу. Не, нічога не выйдзе. Калі б на вуліцы гулялі дзеці, лацвей было б уцякаць, а так адны дарослыя, да таго ж свецяць ліхтары і на кожным рагу стаіць паліцэйскі. На чыгуначным вакзале таксама было цяжка ўцячы. Каралеўскі прадстаўнік узяў Мацюся за руку, хуценька правёў яго праз залу чакання да вагона першага класа. Цягнік праз 5 хвілін павінен быў рушыць за мяжу. Валізу паставілі ля акна, а на валізу клетку з канарэйкаю. Ну, будзем спаць. Яго спадарожнік сапраўды такі Соня, ці толькі прыкідваецца? Не, палкоўнік Дармеска не прыкідваўся. Гэта быў вядомы, нават славуты Соня 4-й дывізіі цяжкай артылерыі. Яшчэ калі ён быў вучнем агульнай школы, то нярэдка спаў на уроках. Таварышы кпілі з яго, але Дармеска не крыўдзіўся. Усе яго вельмі любілі. Аднойчы ён заснуў на уроку закона Божага, аднак святар не раззлаваўся. Хто спіць, той не грашыць. Калі Дармеску было гадоў 16, да іх у госці прыйшоў адзін стары капітан. «Самае важнае ў жыцці – гэта схільнасці», – разважаў ён. «Любіш маляваць – рабіся мастаком. Любіш спяваць – рабіся спеваком. У вайсковай жа службе галоўнае дысцыпліна, паслушэнства». Усё гэта так, пажаліўся бацька. Але што будзе з хлопца, які любіць толькі спаць? Паверце мне, калі хлопец сапраўды мае схільнасці ад усяе душы паспаць, дык абавязкова на гэтым можа зрабіць кар'еру. Аснова ўсяго – гэта схільнасці. І Дармеска паступіў у вайсковую школу. Малады афіцэр усіх здзіўляў сваёй адвагай. Калі атака, ён не лез на ражон, затое у абароне мог заставацца нават адзін. Дармеска акапаецца са сваім аддзяленнем, і няхай сабе там хоць зямля праваліцца, ён не кранецца з месца.
І не боязна табе, пытаюцца таварышы. Ад чаго мне баяцца? Кожны рана ці позна памрэ. Жонкі ў мяне няма, не будзе каму плакаць. Дармеска быў стары халасцяк і не любіў дзяцей. Такім чынам, няцяжка здагадацца, чаму выбралі менавіта яго, каб ён суправаджаў мацюся. Хто ж тут найбольш падыдзе? Ваенны палкоўнік, ды яшчэ не церпіць дзяцей. Няхай ён і едзе. Званне палкоўніка Дармеска атрымаў за мужную абарону 4-го форта смерці. Пораху яму далі дастаткова, бо прадбачылі, што непрыяцель захоча захапіць гэты важны форт. І Дармеска аддаў загад. Страляць дзень і ноч без перастанку, а сам лёг спаць. Салдаты страляюць, а Дармеска спіць. Тут прыйшла падмога, а за ёй і перамога. Дармеску зрабілі палкоўнікам і перавялі ў цяжкую артылерыю крапаснога гарнізона. А цяпер ён ляжыць на канапе, спіць і пасвіствае ў сне. «Свістун ты!» – думае мацюсь. Ён падсунуўся бліжэй да дзвярэй і трошкі адчыніў іх. Нічога не выйдзе. У калідоры стаіць на варце салдат. Мацюсь прычыніў дзверы і на дыбачках падышоў да акна. Акно было без кратаў. Прыемна глядзець у акно без жалезных кратаў. Але як яно адчыняецца? Унізе вісіць невядома для чаго моцная скураная папруга. Уверсе акна таксама нейкая скурка. Мацюсь накрыў ручніком клетку з канарэйкай, каб птушка не спявала, зняў клетку з валізы, паставіў яе на падлогу, сам узлез на валізу і паспрабаваў пацягнуць за папругу. Цягне ўніз, не ідзе. Пхае ўгору, шыба трохі пасунулася, а потым не з месца. І раптам ён успомніў. Аднойчы пры ім адчынялі ў вагоне акно, але тады ён не звярнуў на гэта амаль ніякай увагі, не ведаў, што калі-небудзь гэта можа спатрэбіцца. Мацюсь пасунуў шкло крыху ўгору, пацягнуў на сябе папругу, і шыба апусцілася. Гучна стукаюць колы па рэйках. Высунуўся, глянуў уніз, ці высока, ці можна выскачыць. Выскачыць можна. Трэба толькі дачакацца станцыі. Але што потым? Грошай няма. Каб дабрацца ў сталіцу, трэба хоць трошкі пацілкавацца. А што, калі схавацца ў стрэлачніка? Як добра, што ён наведаў яго, калі вяртаўся пераможцам з вайны. Яго ласкавая жонка, канешне, не выдасць мацюся. Мацюсь зачыніў акно, таму што палкоўнік неспакойна паварушыўся. Відаць, ад халоднага парыву ветру яму зрабілася зябка, і ён ямчэй захутаўся, насунуў на галаву плашч. Так нават лепей. О, як марудна цягнуцца хвіліны. Мацюсь баяўся, каб не правароніць станцыю. А можа, не чакаць і выскачыць зараз? Два маленькія прыпынкі. Станцыя. Не тая. Зноў прыпынак. Нарэшце, вось яна. Яго станцыя. Адчыніць акно, выскачыць было справай адной хвіліны. І вось ён бяжыць, ажно дух займае. Ён вольны. Нарэшце мацюсь схаваўся ў каморы і прыслухаўся, ці не чуваць пярэпалаху. Можа, хтось убачыў яго? Можа, паслалі пагоню? Не. Цягнік спакойна рухаецца далей у дарогу. Няхай начальнік турмы выконвае свае абавязкі, а я свае. Весела паўтарыў мацюсь апошнія словы выдадзенага ім пасведчання. А палкоўнік Дармеска прачнуўся толькі на самай мяжы. Бачыць, акно адчынена, клетка на падлозе, а мацюся няма. Уцёк мацюсь. Нішто сабе гісторыя. Загадана было завесці яго на бязлюдны востраў. Як жа я завязу яго, калі ён уцёк? Я ж яму загадаў, каб ён спаў. Першы раз здарылася такое, каб мой загад не выканалі. Што ж рабіць?
Палкоўнік Дармеска дастаў паперу з партфеля і прачытаў. Неадкладна, пасля атрымання гэтага ліста палкоўнік Дармеска павінен перадаць камандаванне над гарматамі капітану Дольчэ фар Нэнтэ, а сам выехаць у сталіцу Мацюся, каб адвезці яго разам з рэчамі на бязлюдны востраў. Пра выкананне загаду пасля вяртання падаць рапарт. Звязу канарэйку і валізу на востраў, а потым напішу рапарт. Вырашыў палкоўнік. Ён уздыхнуў, пачухаў патыліцу, зачыніў акно, накрыўся плашчом і заснуў. А цягнік імчаўся ўсё далей і далей. Частка 6. 3 дні прабыў Мацюсь пад гасцінным дахам добрага стрэлачніка. Ён разважаў так. Спахопяцца, што я ўцёк, пачнуць шукаць. Пашлюць пагоню, але нікому не прыйдзе ў галаву, што я спакойна сяджу пад самым іх носам. Калі грымнула першая для Мацюся вайна, стрэлачнік выкапаў пад Хлеўчуком яму, каб у небяспечны час было дзе пераседзець. Там Мацюсь і схаваецца, калі раптам заявяцца з вобшукам. А пакуль што ўсё спакойна. Завітаў праходзячы міма прыбіральшчык станцыі і расказаў. Нейкага вязня учора начным цягніком везлі. Бачыў у калідоры вагона салдата. Можа, гэта быў дзяншчык афіцэра? Спытала стрэлачніца. Стрэлачніца старалася быць асцярожнай, бо ўцекачоў часам шукаюць адкрыта, а часам употай. Прыбіральшчык быў добры знаёмы, але пільнасць не пашкодзіць. Хто ведае, што ў яго галаве? Ох, ваша каралеўская вялікасць, скардзілася стрэлачніца. Як нам цяпер вас не стае? Хто хоча, той і кіруе. Кожны табе загадвае, а грошай плаціць не хоча. Перад самай вайною пачаліся гэтыя парадкі. Загадвалі дзецям вадзіць машыны, а дарослым хадзіць у школу. А яшчэ вярзлі, што так загадаў кароль Мацюсь, і знаходзіліся дурні, якія верылі. Я тады ўвесь час казала, пачынаецца нешта нядобрае. Пазайздросцілі сіраце. Пры яго кіраванні болей было шакаладу, чым цяпер хлеба. Можа, зноў нешта пераменіцца. Я веру вашай вялікасці і чакаю. Мацюсь ходзіць па хаце, заклаўшы рукі назад, сунуўшы бровы. Пара канчаць. А то сядзіць тут, нічога не робіць, аб'ядае бедных людзей. Пара збірацца ў дарогу. Яму трэба спяшацца ў сталіцу, каб даведацца, што і як там. Стрэлачнік прынёс ад кума старую залатаную адзежу. Мацюсь перапрануўся, узяў лусту хлеба, сыру браць не захацеў, і грошай роўна столькі, колькі каштуе праезд ад суседняй станцыі. Бо на гэтай станцыі Мацюсь не адважыўся купляць білет. Спакойна адмахаў 15 вёрст, ніхто ў дарозе яго не закрануў. Без усякіх прыгод купіў білет у вагон 3-го класа і над вячоркам быў ужо ў сталіцы. Насунуў на ўсякі выпадак на вочы шапку і ідзе сабе. Гэй, хлопец, час ёсць? Паднясі мне мех, заплачу. З вялікаю ахвотаю. Ад меха ішоў такі пах, што ў Мацюся ажно слінка пацякла. У меху былі каўбасы, сардэлькі, сасіскі, саланіна. Толькі што прыехаў? Толькі што, дакладней учора. Горад ведаеш? Трохі ведаю. Не ведаю, я ж учора прыехаў. А здалёк едзеш? Ды не, ой, вельмі здалёку. Падганяе, а ў Мацюся рукі млеюць, галава кружыцца. Прайшлі ўжо шмат, Мацюсь прытаміўся, усё часцей спыняецца. Слухай, хлопча, калі ты думаеш, як бы гэта ўцячы з мехам, дык пакінь свой намер. Я не з якога-небудзь там сяла, добра ведаю вас.
То вы сёння прыехалі, то учора, то здалёк, то зблізку, круціцеся на вакзале, нібыта валізкі падносіце, а самі выглядаеце, на якім рагу даць драла. Я ўсіх вас пазнаю па такой вось шапцы, насунутай на вочы. Я ж перад тым, як адкрыць каўбасную лаўку, 2 гады ў паліцыі служыў. Мацюсь глуха прастагнаў, нічога не адказаў. Нясе свой груз, рукі здранцвелі, ногі самі ідуць. Гэй, спадар Міхал, навіна! Іх спыніў паліцэйскі. Караля Мацюся вывезлі, толькі нікому ні слова. Разумееш? Службовая таямніца, дзялюся як з сябрам. Як жа гэта? І ў газетах не паведамілі. Баяцца бунту. Ох, шкадуюць людзі Мацюся. І дарослыя, і дзеці. Ды позна, не трэба было вывешваць белых сцягоў. Мацюсь паклаў мех і слухае. Адкуль ты ведаеш, што яго вывезлі? Турэмны вартаўнік казаў. А клю-клю збіраюцца адаслаць да бацькі, як яго там, Бумдрума. І нібыта сумны кароль вырашыў адмовіцца ад кароны і добраахвотна выехаць на бязлюдны востраў. А ты чаго вушы развесіў? Раптам злосна зірнуў паліцэйскі на Мацюся. Гэта мой хлопец, мне мех падносіць. Ну дык ідзіце сабе. Заўтра пасля начной змены ў мяне вольны дзень, дык я завітаю да вас. О, шкада Мацюся. Пачакай, мне здаецца, на гэтым не скончыцца. Мацюсь яшчэ вернецца. Каўбаснік памог Мацюсю ўскінуць мех на плечы. Адбылася дзіўная рэч. Мацюсь забыўся прастому. Мех ужо не здаваўся такі цяжкі. Ідзе жвава, нібы ў яго выраслі крылы. Цяпер ён ведае ўсё. Адно яго толькі здзіўляе. Чаму яго не шукаюць? Чаму не ведаюць, што ён уцёк? Пачакай ты, не ляці. Бач, які лёгкі. Мала ты прайшоў, заходзь у брамку. Ад брамкі 2 прыступкі вядуць да кватэры пры краме. Мацюсь ступіў на прыступку і, відаць, паваліўся б, калі б каўбаснік яго не падтрымаў. Мацюсь збялеў, абапёрся на дзверы, заплюшчыў вочы, увесь задрыжаў. Што з табой зрабілася? Я галодны, прашаптаў Мацюсь і страціў прытомнасць. Ужо ў турме Мацюсь еў мала, палову порцыі хаваў на дарогу. Потым 15 вёрст на адной лусце хлеба. Цяпер вось гэты мех, які так пахне мясам. А да таго ж яшчэ няпэўнасць, боязь пагоні, нечаканае паведамленне, што краіна не забыла пра яго, верыць і чакае. Мацюся паклалі на канапу. Каўбаснік расшпіліў Мацюсёў пінжачок, каб яму лягчэй было дыхаць, і паціху, так ужо заведзена ў паліцыі, пачаў шукаць пашпарт. Намацаў фотакартку, глядзіць нябожчыца каралева і нічога болей. Гэй, малы, напіся малака. Ну, расплюшч вочы. Як цябе завуць? Янка. Дык слухай, Янка, бачу я, што ты з далікатных. Рукі ў цябе белыя, хоць і ў драпінах, і пазногці паламаныя. Ты хоць і дужы хлопец, але галодны і схуднелы, ніякіх папер пры сабе не маеш, толькі фотакартку каралевы. Што ўсё гэта значыць? Душна мне, адказаў Мацюсь. Адчыніце акно. Мацюсь п'е малако, заядае булкаю, да яго вяртаецца сіла. Але ён зноў заплюшчвае вочы, прыкідваецца слабым, а сам неўпрыкмет пазірае ў бок акна, калі што якое будзе ўцякаць. «Пакінь яго зараз у спакоі», – папрасіла жонка каўбасніка. «Ты ж бачыш, дзіця ледзьве дыхае. Няхай лепш выспіцца, заўтра будзе час распытаць». «Не, моя любенькая, я 2 гады ў паліцыі служыў. Ты ўжо мяне не вучы. Няхай ён мне толькі скажа: «Зараз я табе скажу, заткніся, зразумеў? У паліцыі ён служыў недарэка. А чаму цяпер не служыш? Бо выгналі. Іншыя ўжо купу грошай зарабілі, а ты што? Так да смерці і будзеш каўбасой гандляваць? Ну,
Давай хутчэй пакажы, што ты там прывёз. Яны сталі вымаць тавар з меху, а Мацюсь паклаў галаву на стол і заснуў. Пасаромеўся б дурань, такі цяжкі мех на дзіця ўзвальваць, а яго яшчэ Янкам завуць. Янкам звалі яе улюбёнага сына, які загінуў на апошняй вайне. Шляхетнае, мабыць, дзіця, калі захоўвае фатаграфію каралевы. Быў бы які Вісус, дык, напэўна, меў бы здымак Мацюся. Мацюсь спаў чуйна. Праз сон пачуў сваё імя, абудзіўся і слухае. «Пра Мацюся забудзь», – сказаў муж. «Яго ўжо вывезлі на бязлюдны востраў». «Шкада, што раней гэтага не зрабілі. Тады б наш Янка быў жывы. Ох, ужо гэты Мацюсь, каб ён толькі трапіўся мне ў рукі». Разумны быў кароль, адважны, мужны. «Ты перастанеш ці не?» «Не перастану. І што ты мне зробіш?» «А вось што!» І як трэсне яго па лбе каўбасой, ажно каўбаса напалам пераламалася. Відаць, што ў гэтай сям'і не было згоды. І так было паўсюль. Калі муж любіў Мацюся, жонка злавалася. Калі брат хваліў Мацюся, сястра смяялася з іх абодвух. А колькі было боек у школе, нават цяжка падлічыць. Так што прэфект паліцыі нават выдаў загад, што ў тэатрах, парках, школах, наогул ва ўсіх публічных месцах забараняецца згадваць імя Мацюся. За парушэнне грашовая кара або 3 дні арышту. Дзякуючы гэтай забароне, пра Мацюся сталі казаць яшчэ больш. Бо так ужо ўладкаваны свет, што найпрыемней гаварыць і рабіць тое, што забаронена. Частка 7. Мацюсь п'е салодкую гарбату, есць булку з каўбасою, пра нешта расказвае. Чакае, калі зноў пачнуць распытваць, хто ён такі і адкуль прыехаў. Але яго не пытаюць, тым лепш. Прынясі, Янка, падмяці, Янка, падай, адсунь, завяжы, налі. Высвятляюць, ці паслухмяны, ці спрытны, ці кемлівы. Напэўна, уцёк з дома і не хоча прызнавацца. Такая ўжо мода цяпер пайшла, што дзеці зрабіліся непакорлівыя, як што не па іх уцякаюць. Пабудзе трохі, прывыкне і прагаворыцца, а тым часам няхай дапамагае, абы толькі быў сумленны. Сумленны, нічога не скажаш. Рэшту прыносіў, як належыць, калі нешта купляў. Ціхі, мала гаварыў і еў мала. Еш, Янка, бачыш, усяго хапае. Сорам нам робіш перад суседзямі. Худы такі, падумаюць, што мы морым цябе голадам. Не магу, зубы баляць. Мацюсь увесь час пазірае ў люстэрка. Рана ці позна даведаюцца пра яго ўцёкі. Яго будуць шукаць, можа, і цяпер ужо шукаюць паціху. Такім чынам, хоць і пераапрануты, ён не павінен быць падобны да сябе. Яму трэба быць худым, каб ніхто яго не пазнаў. Вось так і жыве Мацюсь. Працуе, а як знойдзе газету, хаваецца і чытае. Цяпер ён ведае пра ўсё. Прэм'ер-міністр, міністр фінансаў выехалі за мяжу, куды яшчэ перад вайною вывезлі грошы і каштоўнасці. Ваенны міністр заснаваў школу танцаў. Міністр аховы здароўя адкрыў аптэчны склад, прадае духмянае мыла, зубны парашок. Высакародны міністр юстыцыі пайшоў у кандуктары, паколькі пасля працэсу Мацюся не захацеў мець ніякага дачынення да судоў. А міністр гандлю трымае краму па продажы садавіны-гародніны і супольна з цырымоніймайстрам кінатэатр. Горш за ўсіх міністру асветы. Ён прадае газеты на вакзале, а доктар памёр ад засмучэння. У Мацюсёвым палацы размясцілася замежная місія.
У горад панаехала з усяго свету іншаземцаў, бадзяг і скандалістаў. Яны займаюць найлепшыя крэслы ў тэатрах, ездзяць на аўтамабілях, п'юць і ядуць без меры, а за ўсё вымушаны плаціць жыхары сталіцы. У будынку парламента дарослых арганізавалі барацьбу сілачоў, а ў парламенце дзяцей выступленні магаў. Казармы перарабілі на бровары, таму што людзі ад роспачы пачалі ўжываць дужа шмат піва. Частка чорных дзяцей засталася камінарамі, а астатнія служаць у кафэ-кандытарскіх, падаюць наведнікам газеты і выціраюць мармуровыя столікі. З чаго ж пачынаць? Думаў і думаў Мацюсь. Я ж павінен хоць каму-небудзь прызнацца, таму што адзін нічога не зраблю. Мацюсь спыніўся перад крамай міністра гандлю. Нельга сказаць, каб ён вельмі шанаваў былога міністра, але аддаваў належнае яго практычнасці. Калі ласка, паўфунта яблыкаў. Міністр пазнаў Мацюся па голасе. Здрыгануўся, глянуў, паўфунтавая гіра выпала з яго рук. «Няхай вашу каралеву...» Мацюсь прыклаў палец да вуснаў. «Ах, што я гавару, дайце мне гіру ці не. Няхай прыказчык прынясе мне папяросы, няхай касірка палічыць грошы, ці ўсё ў парадку», разгублена лепятаў былы міністр. Потым ён падаў Мацюсю знак, каб зайшоў у склад за крамай. «Як можа ваша каралеўская вялікасць падвяргаць мяне небяспецы?» загаварыў ён шэптам. «Я і так атрымаў за сваё. Быў міністрам, цяпер гандлюю яблыкамі. У краіне нават імя караля згадваць забараняецца. Ах, як толькі дазнаюцца. Я вельмі прашу вашу каралеўскую вялікасць больш да мяне не заходзіць, бо іначай, шчыра прызнаюся, буду вымушаны пра ўсё данесці ў паліцыю. Нічога тут не зробіш. У мяне жонка, дзеці. Не магу ж я рабіць сям'ю няшчаснай. Да і я хацеў толькі даведацца». «Разумею, але я нічога не ведаю і нічога не скажу», перапыніў міністр. «Магу даць фунт, 3 фунты яблыкаў ці ігруш, і нічога болей». «Я не жабраваць прыйшоў», адказаў з годнасцю Мацюсь і пакінуў краму. Бедны кароль Туляга. Ужо няма ніякай ахвоты звяртацца да іншых міністраў. Або з'явіцца раптам сярод натоўпу і крыкнуць «Да зброі!», узброіць народ, арыштаваць замежных амбасадараў, акружыць горад акопамі і яшчэ раз паспрабаваць шчасця. Або пайсці ў палац і заявіць «Я Мацюсь першы, няхай высылаюць на бязлюдны востраў». Або заставацца хлопчыкам на пабягушках і чакаць. Было і яшчэ адно выйсце. З'явіцца да сумнага караля. Але гэтага Мацюсь не зробіць. «Пачакаю», вырашыў ён нарэшце. «Нешта ж павінна адбыцца». І Мацюсь застаўся ў каўбасніка. Зранку адчыняў і падмятаў краму, хадзіў з кошыкам на рынак, паліў у печы, абіраў бульбу, разносіў пакункі. «Вазьмі, Янка, 50 сарделек і 10 фунтаў каўбасы і занясі ў рэстаран на Новую вуліцу, што калісьці называлася вуліцай Мацюся рэфарматара». «Ведаю», кажа Мацюсь. Ідзе ён, нясе кошык, бачыць, на вуліцы нейкі незвычайны рух. Усюды шмат салдат, паліцэйскіх. Яны мітусяцца, затрымліваюць людзей дарослых і малых. Глядзіць Мацюсь, на сцяне новая аб'ява, а на ёй вялікімі лічбамі 5 мільёнаў узнагароды. Нарэшце. 5 мільёнаў узнагароды! Былы кароль Мацюсь першы уцёк па дарозе на бязлюдны востраў. Хто схопіць Мацюся або скажа, дзе ён хаваецца, той атрымае указаную вышэй узнагароду. Неабходна, каб кожны меў пры сабе метрыку, асабліва хлопчыкі ва ўзросце Мацюся. Папярэджваем бацькоў, што хлопчыкі без дакументаў будуць арыштаваныя, каб потым не наракалі.
5 мільёнаў, пакруціў Мацюсь галавою. Я зусім не ведаў, што каралі столькі каштуюць. Колькі ж сардэлек можна было б купіць за аднаго караля? Мацюсь узрадаваўся, што нарэшце нешта зменіцца ў яго жыцці. Цяпер вяртацца да каўбасніка няма патрэбы. Вярніся, дык адразу здагадаюцца, хто ён такі. «Адкуль ідзеш?» – затрымаў яго патруль. «Ад каўбасніка. Пасведчанне ёсць?» «Вось». «Пакажы». Мацюсь з нявінным выглядам паказвае каўбасы. «Прыдурваешся? Гэта ж каўбаса. Пакажы які-небудзь дакумент». «Мой гаспадар такой вяндліны не вырабляе». «Няхай ідзе, што з дурнем гаварыць». Прайшоў 2 вуліцы. Зноў тое самае. «Пашпарт, метрыка, пасведчанне». «Прапусціце мяне, я спяшаюся. Мяне чакае гаспадар рэстарана». І гэтыя прапусцілі. Але бачыць Мацюсь, што тут не да жартаў. І як мага асцярожней, бакавымі вулачкамі ён падаўся за горад. «Стой!» Мацюсь нібыта не чуе. Ідзе далей. «Стой! Страляць буду!» Мацюсь ідзе і ідзе. Салдат стрэліў у паветра. Мацюсь не звяртае ўвагі. «Ах ты, нягоднік! Жарты строіш з паліцыі!» Мацюсь паказвае жэстамі, маўляў, глухі. Пусціць яго хіба? Глухі ж як пень. Нават стрэлу не пачуў. «А мне што? Загадалі арыштоўваць? Дык няма чаго думаць. А можа, гэты нягоднік толькі прыкідваецца глухім. Можа, крадзенае нясе». Бачыць Мацюсь, справы дрэнь. Трэба ўцякаць. Не зашкодзіла б мець хоць трошкі правізіі, бо, пэўна ж, давядзецца дзён колькі хавацца ад людзей. Ідуць крок у крок. Салдаты гавораць. Павар'яцелі ад раскошнага жыцця. Уцёк Мацюсь з бязлюднага вострава, а шукаюць яго тут, абы людзей мучыць. Яшчэ 2 хлопцаў схапілі па дарозе. Тыя просяцца, лямантуюць, а салдаты яшчэ болей злуюцца. Ідуць. 3 хлопцы спераду, паліцэйскія ззаду, а побач з Мацюсёвым кошыкам бягуць 4 сабакі. Рамеснікі дужа збяднелі, і сабе няшмат пакладзеш у гаршчок. А тут яшчэ сабак кармі. Вось іх і павыганялі. Таму шмат галодных сабак бадзялася па ўскраінах горада. Мацюсь дастаў з кошыка вязку сардэлек, пачапіў на шыю, перавязаў па поясе, у кожнай руцэ па каўбасе, кошык адкінуў у бок і пабег. «Трымай яго, лаві!» Мацюсь ляціць наперадзе, за ім імчацца сабакі, за сабакамі салдат. Другі застаўся пільнаваць хлопцаў. Кінуў салдат карабін і ўжо вось-вось дагоніць, а Мацюсь азірнуўся і бух! Каўбасу сабакам. Завалтузіліся сабакі. Салдат, як бег, паваліўся на іх. І зарыўся носам у зямлю, а сабакі кінуліся на яго. Мацюсь пераскочыў цераз плот, перабег адзін, другі падворак. Бачыць сад, а ў ім поўна дзяцей. Малыя і вялікія, хлопчыкі і дзяўчаткі. У глыбіні саду дом, веснічкі адчынены, а збоку аднапавярховы домік. За ім кусты. Раптам празвінеў званок. Дзеці пабеглі ў дом. Відаць, гэта школа. І вось сядзіць Мацюсь у кустах і прыглядаецца, дзе б схаваць свае прыпасы. Частка 8. Гэта прытулак для сірот, а не школа. У школе толькі вучацца, а мы тут жывём, спім, ямо. Майго тату забілі на вайне. Твайго, мабыць, таксама? Каб тут застацца, трэба напісаць заяву. Тады толькі прымуць, але ж гэта доўга чакаць. А я табе раю, заставайся, ніхто не заўважыць. Але ж дзеці адразу пазнаюць, што я новенькі, запярэчыў Мацюсь. І што з таго? Старэйшым дасі сардэлькі, каб не прагаварыліся, а меншыя баяцца і слухаюцца нас. А калі што не па-нашаму, дык па зубах, і справе канец. Зрэшты, як хочаш. Можаш пасядзець пакуль што ў кустах. А я параюся са скаўтамі. У вас ёсць скаўты? Узрадаваўся Мацюсь. Якія там скаўты? Толькі завуць сябе так.
смаляць сабе папяросы, а нават папругі са скаўцкім ножом няма ні ў каго. Я ж кажу табе, няма тут ніякага парадку. Расказаў бы я табе нештачка. А не прагаворышся? Ёсць у нас саюз зялёнага сцяга. Кумір у нас, толькі памятай, што гэта таямніца. Кумір у нас Мацюсь. Мы хочам выкрасці Мацюся з бязлюднага вострава. Гэта самы патаемны наш саюз. Зазвінеў званок. Пасядзі пакуль тут. Мне трэба на урок бегчы. Перад першым урокам робяць праверку, а потым можна і не прысутнічаць. Ну, бывай. Праз гадзіну пабачымся. Вазьмі во кавалак хлеба. Мацюсь з'еў хлеб, 2 сардэлькі. Сядзець у кустах і разважае, што рабіць далей. Аж раптам у сад наляцела паліцыя. Будуць шукаць. Але не. Прывялі з турмы, можа, 100 хлопцаў, арыштаваных на розных вуліцах. Бацькі абурыліся, пайшлі да турмы, учынілі скандал, што ого-го, не жадаем, каб дзеці сядзелі разам са зладзеямі. Вось і прывялі хлопцаў сюды, у прытулак. На ганак выбег нейкі таўстун, рукамі махае, злуецца, крычыць. Чаму не папярэдзілі, куды я іх падзену? Ні місак, ні кубкаў няма для іх. Дзе яны будуць спаць? Мы нічога не ведаем, адказалі турэмшчыкі. Нам так загадалі. І яны пайшлі. А тут і дзеці з прытулку выбеглі ў сад. Цяпер ужо ніхто нічога не разумеў. Вынеслі 2 сталы, пачалі перапісваць, хто як завецца і дзе жыве. Я сын адваката, а мой тата жандар. Моя мама артыстка. Мой бацька замежны амбасадар. Раптам пад'ехаў аўтамабіль. Ой, тата прыехаў. Замежны амбасадар пачаў сварыцца на таўстуна. Якое вы маеце права? Што гэта за парадкі? А тут паліцыя прывяла яшчэ каля 40 арыштаваных. «Аддайце мне маё дзіця!» — крычыць жонка замежнага амбасадара. У сад увальваецца натоўп бацькоў. Плач, піск, лаянка. Цяпер ужо бадай што можна вылезці з кустоў, вырашыў Мацюсь. І Мацюсь настолькі асмялеў, што праціснуўся ажно да самага століка, дзе стаяў таўстун і ўсё спрабаваў супакоіць публіку. «Шаноўныя таты і мамы, я дырэктар прытулку для сірот, а не начальнік турмы. Для мяне ўсё гэта прыкрая неспадзяванка. Я вучоны-выхавацель, аўтар навуковых кніжак пра дзяцей. Я напісаў кніжку пад назваю «365 спосабаў, каб дзеці не крычалі». Напісаў і другую кніжку «Што лепей, бляшаныя гузікі ці рагавыя». Трэцяя моя педагагічная кніжка мае назву «Вырошчванне свіней у інтэрнатах». Вы павінны ведаць, што там, дзе жыве шмат дзяцей, застаецца багата шалупіння і памыяў. І ўсё гэта не павінна прападаць марна. У маім прытулку самае кволае парася вырастае ў вялізную свінню. Я атрымаў 2 срэбныя медалі. Мне дастаткова толькі глянуць на дзіця. Я адразу па твары, па вачах, па ўсім магу сказаць, чаго яно вартае. Гляньце хоць бы на гэтую дзяўчынку. І дырэктар паказаў на Мацюся, які стаяў каля стала. Зірніце на яе лагодны тварык, разумныя вочкі. Яна нядаўна тут, але я ведаю яе дасканала. Яе душа не мае для мяне таямніц. Кожную яе думку я чытаю як папісаным. Дырэктар паклаў руку на галаву Мацюся і уважліва глянуў яму ў вочы. І Мацюсь не на жарты перапалохаўся, каб дзіўны таўстун не вычытаў там чаго непатрэбнага. Калі бацькі пераканаліся, што іх дзеці не ў турме, а толькі пад апякунствам вучонага выхавацеля, яны перасталі скандаліць і спакойна разышліся. Праз хвіліну дырэктар зноў выбег і закрычаў: «Паважаныя выхавацелі, праз паўгадзіны адбудзецца нарада, як шукаць беглага Мацюся. Сюды прыедзе шмат вядомых асоб. Прашу перамяніць дзецям бялізну, памыць ім вушы і выцерці насы. Глядзіце, каб не было ніводнага смаркатага носа. І няхай якая-небудзь дзяўчынка ўручыць букет прэфекту паліцыі. Лепей вунь тая з лагодным тварыкам». А сам некуды пабег.
«Дзе тая дзяўчынка, што павінна падносіць букет?» – спытала выхавацелька. «Гэта я?» – адказаў Мацюсь. «Але я хлопец, а не дзяўчынка». «Бач ты, які разумнік!» – накінуліся на Мацюся выхавацелі. «Калі дырэктар гаворыць, што ты дзяўчынка, значыць дзяўчынка. За упартасць і непаслушэнства застанешся заўтра без абеду». І праз паўгадзіны Мацюсь, апрануты ў белую сукенку з ружовым бантам, падаў прэфекту паліцыі букет кветак. Следам за прэфектам прыехалі адразу начальнік следчай паліцыі, суддзя крымінальнай паліцыі, шэф жандармерыі, начальнік контрразведкі і яшчэ, можа, з 20 мясцовых і замежных следчых. «Спадарства», – узяў слова дырэктар прытулку. «Я вучоны-выхавацель і пісьменнік. Мая задача – глядзець, каб дзеці не гублялі насовак і гузікаў і каб не крычалі. Але калі справа датычыць беглага дзіцяці, то самае надзейнае – даверыцца мне, бо ніхто так, як я, не ведае дзяцей. З поўнай адказнасцю я сцвярджаю, што Мацюся няма ў сталіцы. Ён, напэўна, схаваўся ў лесе, і яго соннага падабралі цыганы або якая-небудзь сялянка. Калі Мацюся пазнаюць, я упэўнены, яго выдадуць, паколькі ён усім даўся ў знакі». Мацюсь стаіць каля дзвярэй і слухае. Так загадаў дырэктар, бо раптам нехта папросіць шклянку вады ці нешта ўпадзе на падлогу і трэба будзе падняць. Дарослыя самі не любяць нагінацца, у іх баляць косці. Нарэшце пастанавілі не трымаць арыштаваных дзяцей доўга пад замком. Няхай пераначуюць, а раніцою іх адпусцяць дадому. Бацькам дазваляецца прынесці дзецям абед, каб тыя не былі галодныя, паколькі для іх тут нічога не прыгатавана. Вось і ўсё. Як толькі Мацюсь, зноў пераапрануты ў хлопца, выйшаў на двор, усе абступілі яго. «Пра што там гаварылі? Што рабілі? Ці елі што смачнае? А цябе частавалі? А ты не саромеўся надзяваць сукенку? Калі выпусцяць вязняў, што будзе на абед?» Але Мацюсь казаў, што ён нічога не бачыў і не чуў, нічога не ведае і не скажа. Неўзабаве яго пакінулі ў спакоі, таму што ўсе былі вельмі занятыя. Кожнаму хацелася нешта выцыганіць у арыштаваных. «Калі дасі мне гэты пернік, скажу нештачка цікавае. Бачыш, валасы ў мяне ўвесь час рассыпаюцца. Дай мне гэтую заколку». Не ўсе дзеці клянчылі, але нават назіраць за гэтым незвычайным відовішчам было цікава ўсім. Мацюся перапранулі ў сукенку, якая належала дачцэ дырэктара прытулку, а потым прынеслі хлапечую адзежу, але не тую, што даў яму стрэлачнік. Цяпер ён зусім не адрозніваўся ад іншых. Зрэшты, нікому да яго не было справы. Ажно да позняга вечара прыносілі бацькі пачастункі сваім дзецям. Такога банкету не памяталі нават старэйшыя выхаванцы. Эх, весела! І дзякуючы каму ўсё гэта? «Няхай жыве кароль Мацюсь!» асмеліўся крыкнуць нехта. І ўсе дзеці, нават арыштаваныя, 2 разы з уладным хорам паўтарылі: «Няхай жыве! Няхай жыве!» А Мацюсь ахвотна крыкнуў бы ад сябе: «Няхай жыве палкоўнік Дармеска!» Частка 9. Палкоўнік Дармеска, сам пра тое не ведаючы, зрабіў Мацюсю паслугу, як найлепшы сябра. Мінула 3 дні пасля ўцёкаў Мацюся, Дармеска едзе далей, нібы нічога не адбылося. Варта стаіць у калідоры, пільнуе, а Дармеска спіць. Прыехалі на мора. Выносяць валізу Мацюся, выносяць другую, спадара палкоўніка, выносяць клетку з канарэйкаю. Выходзіць палкоўнік, 5 салдат з аднаго боку, 5 з другога. Камендант порта адкрыта запытаў: «Дзе Мацюсь?» «Ці праўда, што вы сухапутная ці марская ўлада?» Злосна агрызнуўся Дармеска. «Менавіта так», – адказаў камендант. «У такім выпадку вам загадана аказваць мне ўсялякую дапамогу і нічога болей.
Падавайце лодку, і калі сядзем на карабель, адразу ж адпраўляйце. Прыехаўшы на бязлюдны востраў, Дармеска ўзяў даведку пра тое, што рэчы дастаўлены, а сам вярнуўся назад. Спіць неспакойна, мучыць яго сумленне. Прыкра старому службісту не выканаць загад дакладна. Рапарт, як важны гістарычны дакумент, я перадаю даслоўна. Крэпасць. 4-й форт смерці. Загад па першым пункце выкананы. Загад па другім пункце выкананы. 3-й пункт выкананы часткова. Мацюсёвы рэчы ў цэласці дастаўлены на бязлюдны востраў, даведка прыкладваецца. 4-й пункт загаду выкананы дадзеным рапартам. Былы кароль Мацюсь па дарозе ўцёк. Палкоўнік Дармеска. Паслаў ён рапарт з ардынарцам і, стомлены дарогаю, лёг спаць. Тое, што адбылося пазней, было найвялікшым скандалам, які памятае свет. Дармеску пагражалі расстрэлам, разжалаваннем, штрафным батальёнам, цяжкімі працамі. Але ўсё гэта дробязі, галоўнае, што паміж саміх каралёў адбывалася нешта неверагоднае. Праводзіліся 3 паседжанні на дзень і 1 ўночы. Кожнае паседжанне ў новым месцы здаралася адначасова ў 2 розных гарадах. Спачатку ўсё праходзіла патаемна, але потым газетчыкі даведаліся, што Мацюсь уцёк, і кінуліся ўслед за каралямі. Надзвычайныя дадаткі газет выходзілі о 2 і о 3 гадзіне ночы, і людзі ў адной бялізне, як у час пажару, беглі на вуліцу купляць іх. У кінатэатрах паказвалі старыя фільмы пра Мацюся. Паўсюль адно і тое ж: Мацюсь і Мацюсь, цыгары Мацюсь першы, цукеркі Мацюсь першы, гарэлка Мацюсёўка, божухна. Надзвычайны выпуск, рэвалюцыя ў маладога караля. Надзвычайны выпуск, сумны кароль рыхтуецца да вайны. Надзвычайны выпуск, в обшуку каралевы Кампанелы. Надзвычайны выпуск, вайна ў паўднёвай і паўночнай Афрыцы. Надзвычайны выпуск, разрыў сяброўскіх адносін паміж жоўтымі і белымі каралямі. 1012 разоў паведамлялася, што Мацюсь схоплены, і кожны раз хапалі каго-небудзь іншага, або проста хлусілі, каб прадаць як мага больш газет. Узнагароду за галаву Мацюся паднялі ад 5 до 10 мільёнаў. Кожны чакаў, што адбудзецца нешта надзвычайнае. Аднак, што робіцца на самой справе, не ведалі нават каралі. Ясна было адно: калі Мацюся схопяць, дык спакою не будзе. Ні чорныя, ні жоўтыя каралі, ні дзеці не дадуць Мацюся ў крыўду. Усе белыя, чорныя і жоўтыя дзеці былі на баку Мацюся. Толькі моладзь дзялілася на партыі. Дарэмна закрылі фабрыку пёраў Мацюсёк. Дарэмна былі пакараны 12 крамаў за тое, што выставілі паштоўкі з партрэтам Мацюся. Рэдактар зялёнага сцяга сядзеў у каталажцы. На вядомага паэта за гімн у гонар Мацюся завялі судовую справу. Школы былі акружаныя войскамі. Было забаронена прадаваць дзецям зялёны матэрыял на сцягі. За гульню ў зялёных у школах кідалі ў карцер. А славуты сваім глупствам Пафнуцій выдаў указ, што ён, з Божай ласкі імператар і самадзержац, загадвае, каб на працягу месяца ўсе расліны садоў, лясоў і гарадскіх паркаў змянілі афарбоўку. Было і яшчэ горшае. Прынцэса Іёла Бянгальская на баль да караля Людовіка з'явілася ў зялёнай сукні. Сын Арэстаса, малады каралевіч Гэстас, стаў на чале бунту вучняў. На транспарантах, якія пранеслі праз увесь горад, было напісана: «Патрабуем лепшых алоўкаў і крэйды, таму што для дзяцей робяць кепскія алоўкі, якія ўвесь час ломяцца. Папера ў сшытках нікуды не вартая. Дрэнна аформлены школьныя кніжкі, вокладкі адразу адклейваюцца. Далоў адзежу на вырост. Няхай жывуць цукеркі і шакалад. Зубы ад цукерак не псуюцца».
А на выбарчых плакатах у Рэспубліцы Паўночнага Пеўня адна партыя адкрыта аб'явіла барацьбу за раўнапраўе мурынаў і дзяцей. Самі каралі ўжо не ведалі, хто з кім сябруе і хто на каго злуецца. Было падобна да таго, што пачнецца вайна, але кожны баяўся нават вымавіць гэтае слова, таму што ніхто не ведаў, хто чый саюзнік і хто чый вораг. Але што рабіць, калі сварацца каралі? Аказваецца, і на гэта ёсць паратунак. Заўсёды знойдзецца вельмі разумны чалавек, які называецца дыпламат. Ён абяцае, што ўсё вырашыцца добра і біцца не трэба. Вось і зараз узяўся навесці парадак вельмі разумны стары лорд Пакс. Лорд Пакс курыў люльку і вельмі мала гаварыў. Газеты пішуць, што можна жыць спакойна, калі сам лорд Пакс узяўся весці справу, што паабяцаў, тое і зробіць. Усе каралі з'ехаліся на востраў Фуфайку. Лорд Пакс узяў паперу, праверыў, ці ўсе на месцы. Ёсць, хворы, ёсць. Выйшаў у прабіральню, зараз вернецца. Ёсць, няма. Амаль усе каралі на месцы. Цішыня. Усе чакаюць, што паведаміць лорд Пакс, а ён набівае тытунём люльку і зусім не спяшаецца. Цяпер кожны па чарзе павінен сказаць, чаго ён хоча і чым незадаволены. І каралі пачалі. Адзін гаворыць гучна, другі ціха, адзін коратка, другі доўга, адзін заікаецца і чырванее, другі кашляе, трэці сіпіць. Раней паседжанні цягнуліся 2-3 гадзіны, а цяпер зранку і да самага вечара. Лорд Пакс вытрасі попел з люлькі, зноў наб'е тытунём, але нічога не гаворыць. Нездарма яго называюць жалезны стары. Сядзіць, не здрыганецца. Ужо амаль ніхто не слухае, так замучыліся. Усім цікава толькі адно, што скажа Пакс. А ён дакурыў люльку, вытрас попел, пачысціў яе, схаваў і сказаў. Потым агледзеў усіх і дадаў. Заўтра о 7 гадзіне раніцы другое паседжанне. О 7 раніцы сабраліся каралі, раззлаваныя і сонныя. Лорд Пакс ужо сядзеў на сваім месцы і курыў сваю люльку. Паколькі учора вы не ведалі, што скажуць іншыя, а сёння ўжо ведаеце, няхай кожны яшчэ раз па чарзе скажа, чаго ён хоча і чым незадаволены. Каралі зноў пачалі гаварыць. Адны тое самае, што і учора, другія трохі іначай, а некаторыя забыліся, што учора выдумлялі і гаварылі зусім іншае. Зноў трымаў іх жалезны стары да самага вечара і паседжанне закончыў словамі. Вельмі добра. Заўтра збіраемся о 6 гадзіне раніцы. Гэтаксама прайшоў і 3-й дзень, але на гэты раз Пакс загадаў ім сабрацца о 5 гадзіне раніцы. Каралі злосныя, далей няма куды, але ўсе баяліся Пакса і таму прыходзілі. А лорд Пакс не толькі грозна пазіраў з-пад сваіх броваў, але і курыў люльку. Частка 10. 5 разоў загадваў Пакс каралям паўтараць адно і тое ж, бо прыязджалі новыя каралі, якія павінны былі таксама ўсё ведаць. Каралі 4 дні злаваліся, а на 5-й дзень зрабіліся такія пакорлівыя, такія засмучаныя, што ажно кароны іх з'ехалі на бакір. Заўтра нядзеля, ціха прыгадаў малады кароль, калі апошні прамоўца скончыў выступленне пра тое, чаго ён хоча і чым незадаволены. Лорд Пакс падняўся, 2 разы глыбока ўздыхнуў і моцным голасам паведаміў. У панядзелак збіраемся о 4 гадзіне раніцы. Каралі хуценька падняліся, паправілі кароны, накінулі каралеўскія мантыі і задалі лататы.
Адзін з іх спрабаваў угаварыць астатніх сабрацца ў нядзелю без пакса і вырашыць на таемнай нарадзе, што ім рабіць далей. «Пакіньце, ваша каралеўская вялікасць, мяне ў спакоі. Я нічога не ведаю і іду спаць. Можа, да панядзелка яшчэ будзе канец свету». Але канца свету не здарылася, і ў панядзелак усе каралі зноў паселі на свае месцы, з мальбою пазіраючы на люльку пакса. «Вашы каралеўскія вялікасці, мы павінны вырашыць, што рабіць, калі нам удасца схапіць Мацюся, і што рабіць, калі схапіць не ўдасца. Мы павінны вырашыць, што нам рабіць, калі мы схопім Мацюся жывога, і што рабіць, калі даведаемся пра яго смерць. Нарэшце, мы павінны вырашыць, што нам рабіць, калі Мацюсь добраахвотна з'явіцца з мірнымі намерамі, і што рабіць, калі ён выступіць супраць нас са зброяю. Куды Мацюсь уцёк, нам невядома. Калі верыць Дармеску, Мацюсь уцёк у межах сваёй дзяржавы, але палкоўнік Дармеска можа памыляцца. Зусім іншае мы павінны вырашыць, калі Мацюсь раптам узначаліць рэвалюцыю ў дзяржаве маладога караля, нешта зусім іншае, калі апынецца сярод мурынаў, якія аб'явілі вайну белым каралям. Не варта забываць, што з усіх чорных каралёў тут прысутнічае толькі Бумдрум, а з усіх жоўтых каралёў толькі Кіта-Ківа. Вашы каралеўскія вялікасці, гэта яшчэ не ўсё. Мы павінны вырашыць, што нам рабіць, калі за Мацюсём супраць нас пойдуць дзеці, і што нам рабіць, калі Мацюсю ўдасца ўзбунтаваць і дарослых. Зараз зробім перапынак на 5 хвілін, а пасля прагаласуем, які з пунктаў разглядаць першым на сённяшнім паседжанні. Усе ўсхапіліся са сваіх месцаў. Ды ён жа нас замучыць, мы адсюль не выйдзем жывымі. Можа, ён думае трымаць нас тут цэлы год? Кожны кароль шукаў зачэпку, каб уцячы ад пакса. Але калі пакс паведаміў, што 5 хвілін мінула, зрабілася ціха. Хто хоча ўзяць слова? Які з 10 пунктаў першым вынесці на абмеркаванне? Маўчанне. Нечакана пад сталом, за якім сядзелі каралі, нешта заварушылася, і адтуль вылез кароль Мацюсь. Я прашу слова. Каралі аслупянелі і, напэўна, пазвальваліся б з крэслаў, але лорд Пакс нават не вырухнуўся, толькі паглядзеў на іх і, звяртаючыся да сакратаркі, загадаў. Прашу занесці ў спіс прысутных караля Мацюся і там жа прыпісаць: вельмі спазніўся. Лорд Пакс закурыў люльку. Вашай каралеўскай вялікасці вядомы пытанні нашых нарад? Так, я чуў, адказаў Мацюсь. Паколькі я жывы і прысутнічаю тут, то стаўлю на галасаванне пункт 5, у якім гаворыцца, што рабіць, калі Мацюсь з'явіцца добраахвотна з мірнымі намерамі. Вельмі слушна, сказаў лорд Пакс. Мацюсь сеў. Лорд Пакс спытаў: хто яшчэ хоча ўзяць слова? Калі б хто-небудзь з каралёў нават і хацеў нешта паведаміць, то не здолеў бы гэтага зрабіць. Калі ніхто болей не хоча выступаць, спыняю дыскусію і пачынаем галасаванне. Хто галасуе за прапанову караля Мацюся рэфарматара, няхай падыме 2 пальца правай рукі ўгору. Каралі паднялі пальцы ўгору. Прапанова караля Мацюся праходзіць адзінагалосна, абвясціў лорд Пакс. Прашу запісаць у пратакол. Раптам, схамянуўшыся, устаў малады кароль. У мяне фармальнае пытанне. Даём слова маладому каралю. Я хачу запытаць, ці павінны мы называць Мацюся каралём, калі сваімі ж падданымі ён быў пазбаўлены кароны і страціў дзяржаву ў мінулай вайне. Мацюсь наш палонны. Мацюсь страціў каралеўства, якое... Але што з таго? Нечакана перапыніў яго кароль Борух. Хіба не бывае так, што кароль траціць дзяржаву, а потым атрымлівае яе зноў? Я сам 2000 гадоў цярпліва чакаў, пакуль мне вярнулі маю карону. Я сказаў, што Мацюсь наш палонны і павінен быць пакараны за ўцёкі.
Магчыма, можна змякчыць пакаранне, паколькі ён здаўся добраахвотна. Зрэшты, Мацюсь здаўся, бо зразумеў, што мы яго рана ці позна схопім. «Прашу слова», — папрасіў Мацюсь. «Слова мае кароль Мацюсь-рэфарматар», — абвясціў лорд Пакс. «Малады кароль хлусіць, як наняты», — пачаў Мацюсь. «Карона мяне пазбавіла жменька здраднікаў, а не ўвесь народ. 30 баязліўцаў, што спалохаліся адной няшчаснай бомбы, не могуць пазбавіць караля трону. Дарэчы, адзін з іх кінуўся мне ў ногі, прасіў дараваць яму і зноў называў каралём. А паліцыя ваша нікуды не вартая. Я мог бы хавацца яшчэ 100 гадоў. Я скончыў». «Хто яшчэ хоча ўзяць слова?» — запытаў лорд Пакс. «Я», — сказаў Мацюсь. «Кароль Мацюсь-першы-рэфарматар мае слова». «Выношу прапанову. Адкласці паседжанне на заўтра, паколькі каралі павінны абдумаць усё, параіцца. Цяпер яны проста не могуць нічога сказаць». Каралі паўскоквалі з месцаў, загаварылі ўсе разам і ўзнялі такі вэрхал, што нават лорд Пакс не мог даць рады. «Прашу сесці!» Усе стаяць. «Прашу сесці!» — паўтарыў лорд Пакс, і голас яго задрыжаў ад гневу. І выйшла так, што адразу сеў толькі Мацюсь. А калі першы сеў Мацюсь, дык астатнім ужо няёмка было стаяць перад ім. «Стаўлю на галасаванне нечаканую прапанову караля Мацюся адкласці паседжанне на заўтра». «На 10 гадзін», — дадаў Мацюсь. «На 10 гадзін», — паўтарыў лорд Пакс. «Хто згодны, няхай падыме руку». Усе паднялі рукі, акрамя маладога караля і бумдрума. «Хто супраць?» — спытаў лорд Пакс. Усе зірнулі на маладога караля. Той не зварухнуўся. «Хто ўстрымаўся ад галасавання?» «Я», — адказаў малады кароль. «Я супраць усіх прапаноў Мацюся. У нас паседжанне каралёў, а Мацюсь не з'яўляецца каралём. Прашу запісаць у пратаколе вотум сепаратум. Прапанова караля Мацюся-рэфарматара прайшла большасцю галасоў. Паседжанне закрываецца да заўтра». Пакс падаў Мацюсю руку на развітанне і паведаміў: «Вашай каралеўскай вялікасці удалося завалодаць сітуацыяй». Частка 11. Мацюсь адзін пайшоў да мора, сеў на камені, стомлены і засмучаны. Столькі напакутаваўся, столькі выцерпеў, і дзеля чаго. Адна Клю-Клю засталася яму верная, але яна не разумее, не ведае, нават не павінна ведаць, што ў Мацюся прапала ахвота змагацца і працаваць. Не трэба засмучаць Клю-Клю, няхай яна будзе шчаслівая. Але што гэта? Нехта спявае. Мацюсь пазнаў голас сумнага караля. Калі Мацюсь выходзіў з залы паседжанняў, сумны кароль стаяў у калідоры і чакаў яго. Мацюсь прайшоў блізка каля яго, але зрабіў выгляд, што не пазнаў. Мацюсь не злаваўся на сумнага караля, урэшце яму ўсё роўна. Ён хоча, каб усё хутчэй скончылася. Ён папросіць Пакса, каб яго зараз жа выслалі на бязлюдны востраў. «Мацюсь, ты дазволіш мне сесці побач?» — спытаў сумны кароль у Мацюся. «У мяне няма права забараняць. Гэта ж не мой востраў. Але ты першы тут сеў. Я магу пасунуцца?» Яны доўга маўчалі. Сумны кароль дастаў з кішэні жменю арэхаў і падаў Мацюсю. Мацюсь лускае арэхі і кідае шкарлупінкі ў мора. «Дзе ты жывеш, Мацюсь?» «Першую ноч я правёў пад міртавым дрэвам, другую — пад сталом у зале паседжанняў. Усе каралі жывуць у гатэлі, а я зняў пакойчык у рыбаковай хаце. Там 2 ложкі і даволі чыста. Я нічога не мог зрабіць», — сказаў сумны кароль быццам самому сабе. «Мне нават не дазволілі адмовіцца ад кароны і выехаць на бязлюдны востраў. Ты вельмі схуднеў, Мацюсь. Нічога дзіўнага, што цябе не маглі пазнаць. Табе было кепска ўвесь гэты час». Мацюсь паглядзеў сумнаму каралю проста ў вочы. «Кароль», — загаварыў ён,
Як я ўцёк, што рабіў, і як сюды прыехаў, гэта таямніца. І не толькі мая, але і тых людзей, якія свядома ці несвядома памаглі каралю бадзягу. Я не буду адказваць на гэтае пытанне, бо не хачу, каб яны мелі непрыемнасці. Сумны кароль, я цяпер нікому не давяраю, нават табе. Сумны кароль нічога не адказаў, толькі ўзяў скрыпку і пачаў іграць. І з вачэй яго пацяклі слёзы. А цяпер паслухайце, як Мацюсь трапіў на фуфайку і чаму вырашыў ехаць на бязлюдны востраў. Вось жа, мінуў тыдзень, і Мацюсь прызнаўся аднаму з хлопцаў, што ён кароль. Той спачатку не хацеў верыць, але потым усё ж паверыў. Пайшлі яны неяк на прагулку, і ім трапілася на вочы аб'ява, дзе паведамлялася, што за галаву Мацюся можна атрымаць 5 мільёнаў. І хлопцы вырашылі яго выдаць. Але калі яны парамі пераходзілі вуліцу, акурат у той момант у экіпажы праязджала Клю-Клю і пазнала Мацюся. На той час Клю-Клю ўжо выпусцілі з турмы. Яна выказала жаданне наведаць прытулак для сірот, каб пасля вяртання дадому арганізаваць у сябе на радзіме гэтакі ж самы для чорных дзяцей. Яна купіла 5 фунтаў цукерак, напісала Мацюсю ліст, каб ён быў цярплівы, запэўніла, што застанецца вернай яму і паабяцала з дапамогай тых мурынаў, якія аб'явілі белым каралям вайну, вярнуць назад яму карону. І пакуль раздавала цукеркі, неўпрыкмет сунула Мацюсю ў рукі ліст. А неўзабаве Мацюсь міжволі падслухаў размову хлопцаў, што збіраліся яго выдаць. Тады ён уцёк да бабулькі, якая дала яму малака, калі яны лавілі ваўка, што ўцёк з заалагічнага саду. Адчыніў Мацюсь дзверы, але замест бабулькі ў хаце сядзеў яе сын, які прыехаў з далёкага краю, каб забраць матку да сябе. Ён не ведаў Мацюся і падумаў, што перад ім злодзей, бо Мацюсь зайшоў вельмі ціхенька. Той узяў яго за каўнер і пацягнуў у паліцыю. Ды каля брамы яны сутыкнуліся з бабулькаю. Бабулька адразу пазнала Мацюся і павяла яго да сябе. А тым часам каўбаснік данёс на Мацюся ў паліцыю. Уласна кажучы, не ён, а жонка. У паліцыі не вельмі паверылі ёй, бо шмат прыходзіла людзей, якія нібыта бачылі Мацюся. Кожны марыў атрымаць узнагароду. Але як толькі прыйшоў ліст ад хлопцаў, што Мацюсь быў у прытулку, у паліцыі паверылі. Адна за адной пачаліся аблавы. Мацюсь бачыць, што справы кепскія, і напісаў Клю-Клю. Дамовіліся так. Мацюсь паедзе разам з ёю. Але як гэта зрабіць? І Клю-Клю прыдумала. Яна атруціла ўночы свайго сабаку, цішком закапала яго і сказала, што хоча завесці чучала свайго любімца на радзіму. Дзеля гэтага цясляр зрабіў скрыню. Адразу ж прыйшоў сын той бабулькі, нібыта для таго, каб злупіць шкуру з сабакі. І ў мяху прынёс Мацюся. Мацюся паклалі ў скрыню, якую потым пагрузілі ў вагон. Колькі ўсяго перажыў Мацюсь, цяжка перадаць. Далей ехаць было зручна, бо за Клю-Клю не сачылі. У дарозе яны чыталі газеты і даведаліся, што лорд Пакс сабраў каралёў на востраве. Тут Мацюсь і вырашыў ехаць да Пакса. А Клю-Клю адправілася да мурынаў бунтароў. Клю-Клю купіла лодку і замест карабля, які чакаў яе, села з Мацюсём у лодку. І яны паплылі. 2 дні яны веславалі, а на 3-й дзень Мацюсь выйшаў на бераг, а Клю-Клю паплыла далей. Ну, а на востраве было ўжо няцяжка залезці пад стол, бо паліцыі тут не было. Мацюсь схуднеў. А з чаго ж яму добра выглядаць? «Жыві са мною, Мацюсь», – папрасіў сумны кароль. Згода. Папілі яны разам гарбаты, але размова не клеілася. Кожнаму ёсць шмат чаго расказаць, а гавораць мала. «Што значыць
вотум сепаратум, апеляцыя, дыскусія?» – спытаў Мацюсь. «Не забівай галаву глупствам, Мацюсь. Усё гэта панавыдумлялі дурні, каб выдаваць сябе за разумных. А лорд Пакс разумны? Пакса каралі баяцца. Ты не думай, Мацюсь, што я падлашчваюся, але лорд Пакс баіцца цябе. Дарэчы, ён сам табе сказаў пра гэта. А што значыць завалодаць сітуацыяй? Тое і азначае, што ты цвёрда трымаеш іх у сваёй руцэ. Цяпер усё ад цябе залежыць. Адзіны твой вораг – малады кароль, але яго не любіць. Малады кароль храбрыўся і задзіраўся, калі мы былі ўтрох, але цяпер ведай, ты можаш разлічваць на 34 галасы. Будзе так, як ты сам захочаш. Занадта позна, сказаў Мацюсь, падпёршы галаву рукою. Я ўжо нічога не хачу, і нічога мне не трэба. Мацюсь, жахнуўся сумны кароль, я не пазнаю цябе. Заўтра ты можаш вярнуць сабе дзяржаву і карону, а ты, правадыр і кароль, напярэдадні бітвы, якая па ўсім, відаць, будзе тваёй перамогай, сам сабе здраджваеш. І не толькі сабе, але і сваім рэформам, сваёй працы і барацьбе, справе дзяцей. А памятайся, Мацюсь, падумай, застаецца ўсяго адзін дзень. Апошні. Мацюсь сядзеў, падпёршы галаву рукою. «І нашто мне такая перамога?» – спытаў шэптам. «Табе, можа, і не патрэбна, але тваёй перамогі чакаюць дзеці ўсяго свету. Яны табе вераць. Ты абяцаў ім. Назваўся каралём-рэфарматарам. Табе нельга апускаць рук». Частка 12. Паседжанне праходзіла надзвычай бурна. Кожны гаварыў нешта сваё, усе былі ўсхваляваныя. Толькі Пакс спакойна курыў сваю люльку. «Такім чынам, перад намі дзве праблемы», – пачаў лорд Пакс. «Адна – гэта Мацюсь і яго каралеўства. Дзеці не перастануць бунтаваць. Адбудуцца вялікія хваляванні ва ўсім свеце. Пачнуцца непарадкі ў школах. Ужо цяпер каралевіч Естас узначаліў дзіцячыя дэманстрацыі. А што будзе далей? Дзеці могуць абраць Мацюся каралём ці запатрабаваць, каб у кожнай краіне было 2 каралі. Адзін для дарослых, а другі для малых. Што мы будзем рабіць? Таму спачатку павінны вырашыць, ці згодны мы даць дзецям правы і якія». «Правы?» – крыкнуў імператар Пафнуцій. «Калі б мой сын наважыўся далучыцца да бунту, я спусціў бы яму штаны і так бы ўсыпаў, век бы помніў. Цяпер пайшла дурная мода – не біць дзяцей. Трэба біць, а калі не памагае, яшчэ раз біць». «Я зрабіў бы інакш», – сказаў Арэстас. «Я не прыхільнік лупцовак, яны хутка забываюцца. Лепей не даваць есці. Калі хлопец не атрымае сняданку ці абеду і будзе галодны, ён зразумее, што павінен слухацца». «Ніякіх правоў дзецям даваць нельга», – сказаў кароль, прыяцель жоўтых каралёў. «Дзеці легкадумныя і нічога не разумеюць, яны не маюць свядомасці. Біць дзяцей не трэба, бо гэта іх толькі злуе. Не даваць дзецям есці яшчэ большае свінства, яны могуць захварэць і вырастуць слабымі. Ім неабходна ўвесь час тлумачыць, што яны павінны пачакаць, пакуль не паразумнеюць». «Прашу слова», – азваўся сумны кароль. «Не магу пагадзіцца з маімі папярэднікамі. Тое, што мы сёння гаворым пра дзяцей, гаварылася даўней пра сялян, пра рабочых, пра жанчын і мурынаў. Адны такія, другія гэтакія, ніякіх правоў ім даваць нельга, але мы ўсё ж далі ім правы. І хоць не так усё цяпер добра, але ж лепей, чым было. Мацюсь даў дзецям адразу зашмат правоў, а трэба было рабіць рэформы паступова. Дзеці павінны мець грошы, каб купляць розныя рэчы. Зразумела, яны будуць купляць і розную непатрэбшчыну, але ж і дарослыя не заўсёды разумна выдаткоўваюць грошы.
Можна пазычыць дзецям грошы, а калі яны вырастуць, патрабаваць, каб вярнулі. Бо сённяшнія дзеці нібы тыя жабракі. Каб купіць якую-небудзь дробязь, вымушаны прасіць, падлізвацца да дарослых і чакаць, пакуль яны будуць у добрым настроі. Лепш давайце падумаем пра тое, якія яшчэ правы даць дзецям. Яны не горшыя за дарослых. «Прашу слова», — сказала Кампанела. Яна прыехала, як толькі пачула, што мацюсь на нарадзе. Кампанела не паспела яшчэ загаварыць, як пачуўся крык, ды такі жудасны, быццам на пажары. Першы ўсхапіўся з месца бум-друм і падляцеў да акна, а за ім астатнія. «Здрада!» — крыкнуў нехта і хацеў схапіць бум-друма, але было позна. Бум-друм выскачыў праз акно. Не паспелі замкнуць дзверы на ключ, як у залу ўварваліся дзікуны і пачалі вязаць белых каралёў. На чале іх была Клю-клю. «Мацюсь, ты свабодны!» — сказала яна. «Паседжанне аб'яўляецца закрытым!» — закрычаў звязаны і ўжо без люлькі лорд Пакс. «Жоўтага караля таксама вязаць ці не?» «Не ведаю», — адказала Клю-клю. «Цяпер ваш правадыр Мацюсь». Мацюсь пазнаў гэтых мурынаў. Прафесар калісьці казаў, што яны самыя дзікія з усіх людажэраў, настолькі дзікія, што нават бум-друм іх баяўся і дазваляў прыязджаць да сябе толькі нямногім. Бум-друм, які вярнуўся ў залу, стаяў з незадаволенай мінай і хоць гаварыў ціха, але па ўсім было відаць, што ён злуецца на Клю-клю. Людажэры не трацілі марна ні хвіліны. Адны з іх вязалі і складвалі ў кучкі па 5 каралёў, другія звязвалі супрацоўнікаў гатэля і нешматлікіх салдат, што былі на востраве. 3 генералы-дзікуны стаялі перад Мацюсём на карачках і чакалі загаду. Раптам бум-друм нешта сказаў ім і стаў на руках дагары нагамі. Тое самае зрабіла і Клю-клю. Мацюсь зразумеў, што ён таксама павінен стаць на рукі галавой уніз. Ён хуценька падышоў да сцяны, каб трохі абаперціся нагамі, бо інакш стаяць на руках Мацюсь не ўмеў. «Добра», — сказаў бум-друм, — «цяпер стань і ўбрыкні кожнага генерала ў нос». Мацюсь неахвотна, але выканаў загад, бо што зробіш? Кожны з афрыканскіх генералаў кульнуўся назад 5 разоў і стаў на рукі. «Цяпер вазьмі са стала кавалачак святарнага дрэва і абыдзі кожную кучку каралёў 5 разоў, ды не азірайся назад, бо будзе кепска». Мацюсь ідзе наперадзе. За ім бум-друм, генералы мурыны. Мацюсю нельга азірацца, але ён здагадваецца, што дзікуны ідуць за ім на руках. Мацюсь лепей згадзіўся б ляжаць звязаным, чым ісці на чале гэтага вар'яцкага шэсця. Але ён адчувае, што тут не жарты, што ад якой-небудзь маленькай неасцярожнасці увесь свет можа пазбавіцца белых каралёў. Засталося абысці яшчэ 4 кучкі, яшчэ 3. Гэта сапраўднае шчасце, што Мацюсь навучыўся лічыць крокі і хадзіць рознымі спосабамі, таму што бум-друм штохвіліны дае новыя і новыя ўказанні. Цяпер, Мацюсь, рабі вялікія крокі, цяпер малыя, цяпер схіліся ўправа, цяпер падымі кавалачак святарнага дрэва ўгору, цяпер ідзі на пятках. Глядзі, не скінь, Мацюсь, гэтага башка на падлогу, калі пачне прыпякаць. Кавалак дрэва сапраўды рабіўся ўсё гарачэйшым. Апошняя кучка. На самым версе ляжыць звязаная Кампанела. Мацюсь заплюшчвае вочы. «Цяпер выйдзе на двор», — сказаў засопшыся бум-друм. І яму гэты паход даваўся цяжка, ён быў не такі ўжо малады. Мацюсь спускаецца па лесвіцы, дрэва не на жарты пачынае пячы ў рукі. Нібыта Мацюсь нясе шклянку гарачай гарбаты. Нарэшце ён не можа трываць. «Бум-друм, горача! Будзь цярплівы, Мацюсь, зараз усё скончыцца». Нарэшце жрэц людажэраў узяў святарнае дрэва запечаных рук Мацюся. «Што ўсё гэта азначае?» — спытаў Мацюсь у Клю-клю, якая са спачуваннем глядзела на яго пакалечаныя рукі. «Выйшла па-дурному, Мацюсь, але не злуйся.
Я баялася, што белыя каралі зробяць табе што-небудзь кепскае, калі я адразу ж не прыеду на дапамогу. Табе вельмі баляць рукі. Ваенны танец дзікуноў працягваўся 3 гадзіны, а тым часам Бум-Друм, Клю-Клю і Мацюсь выносілі са склепаў гатэля гарэлку, віно і лікёры. Калі скончыцца танец, сказаў Бум-Друм, я пасачу за парадкам, а вы раздавайце ўсім па паўкубка пітва, а ў кожны кубак няхай Мацюсь укіне 1 зярнятка, а ты, Клю-Клю, 3. І ён даў ім мяшэчкі з нейкімі гарошынамі. Бум-Друм пакалоў Мацюсю пухіры на руках і памазаў іх нейкай вадкасцю, бо інакш Мацюсь не здолеў бы ні кубак трымаць, ні гарошыны сыпаць. Рукі Мацюся ўжо млеюць, а Бум-Друм усё распараджаецца. Адных з чаргі ён пасылае да Клю-Клю, другіх да Мацюся. Я не буду гаварыць, як дзікуны паводзілі сябе ў чарзе, як вішчалі нібы вар'яты, якія строілі міны, калі пілі гарэлку разам з півам і віном. Шкада часу, і нават непрыемна расказваць пра такія жудасці. Дастаткова сказаць, што 4 разадралі і з'елі ў сырым выглядзе. Нават пёры з валасоў не выцягнулі. Горш за тыграў. Калі гэта скончыцца, пытаецца Мацюсь і з усё большым сумам думае пра бязлюдны востраў. Няхай робяць, што хочуць, няхай б'юцца, мірацца, даюць і забіраюць правы. Няхай хоць паядуць адно аднаго, але толькі без яго. Частка 13. Дзікуны з'елі каралеву Кампанелу. Просяць прабачэння, ліжуць Мацюсю нос, вушы, куляюцца ад роспачы. Яны, маўляў, думалі, што гэта дазволена. Яны ж усяго толькі з'елі, што жонку рыбака і Кампанелу, а зараз гатовы панесці кару ў адпаведнасці з законамі белых. Няхай іх лічаць за злачынцаў, ну не ведалі, вось дык няшчасце. Цяпер яны паслухмяныя, а маглі ж паесці ўсіх? Па праўдзе кажучы, Клю-Клю ім добра растлумачыла. Яны не вінаватыя. Зразумелі, што ідуць на нялёгкую вайну, што павінны спяшацца, што цяжка будзе перамагчы, што з кожных 10 загіне 9. Мацюсь загадаў адаслаць самых дзікіх мурынаў. Загадаў развязаць белых каралёў, без адзінага слова развязалі. Ніхто пальцам не крануў. Бум-Друма паважаюць, Клю-Клю любяць, ну а Мацюсь у іх нібы кароль сонца. Сумныя сабраліся каралі на паседжанне. Нават лорд Пакс, хоць і не падаваў выгляду, глыбока перажываў страту Кампанелы. «Прашу ушанаваць памяць каралевы уставаннем». Усе ўсталі. «Прашу слова», — падняў 2 пальцы Бум-Друм. «Белыя каралі», — сказаў Бум-Друм. «Мае чорныя браты дзікуны, і я ведаю пра гэта. Яны нашкодзілі вам. Але не я нясу за гэта адказнасць, а вы самі. Вы нібыта далі нам правы, але хіба гэта ўсё? Мы ж не пісьменныя і голыя, нічога не можам зрабіць. Прашу, каб на гэтым паседжанні падумалі не толькі пра белых, але і пра чорных дзяцей. Калі нам старым блага, дык няхай хоць нашым дзецям будзе добра». Лорд Пакс аб'явіў. «Такім чынам, у нас сёння 4 пытанні. Першае пра белых дзяцей, другое пра Мацюся, трэцяе пра каралеўства Кампанелы, чацвёртае пра чорных дзяцей». Але паседжанне праходзіла бязладна. Каралі былі ўсхваляваныя. Больш за ўсё іх непакоіла прысутнасць сотні людажэраў. Якія ў такіх умовах могуць быць абмеркаванні? Няхай Мацюсь паведаміць, чаго ён хоча. Яны згодныя на ўсё. Па-першае, яны абавязаны Мацюсю жыццём. Па-другое, гэтыя людажэры знаходзяцца тут для таго, каб у любы момант кінуцца на абарону Мацюся. Зрэшты, хіба няма ў каралёў іншага клопату, каб толькі дбаць пра Мацюся? Гэта кожны сам сабе разважаў, але ўсе чакалі, што скажа Мацюсь. А Мацюсь маўчаў. «Бедная каралева Кампанела», — думаў кароль Мацюсь.
Я быў нядобры да яе. Колькі яна мела праз мяне засмучэнняў, а цяпер яе з'елі. Чаму я не кіраваў краінай спакойна, як усе каралі? Жыў бы сабе ціха, не было б войнаў і няшчасцяў. Гэта я ва ўсім вінаваты. Нарэшце, страціўшы цярпенне, кароль Альфонс Барадаты запатрабаваў ад Мацюся, каб ён сказаў, чаго хоча. Не, на знак жалобы па каралеве Кампанелі прапаную перанесці паседжанне на заўтра. Адмовіць было няёмка. Усе пагадзіліся, хоць і без вялікай ахвоты. Труны на востраве не было, косці каралевы і рыбачкі паклалі ў скрыню ад віна, і ў маленькай капліцы адбылося адпяванне. Мацюсь сустрэўся з Клюклю пад міртавым дрэвам. Злуеш на мяне, Мацюсь? Дарагая Клюклю, не я, а ты павінна злавацца. Калі б не я, жыла б ты спакойна ў сваёй краіне. Мацюсь, што ты гаворыш? Гэта ж найвялікшае шчасце — жыць, працаваць і змагацца, каб лепей стала на свеце. Мацюсь уздыхнуў. Дык змагайся, Клюклю. А ты? Я еду на бязлюдны востраў. Чаго? Ускрыкнула устрывожаная Клюклю. Гэта моя таямніца. Мацюсь не хацеў засмучаць маленькую Клюклю, але сумнаму каралю расказаў пра ўсё. Раней мне здавалася, што дзеці няшчасныя, але добрыя. А цяпер я пераканаўся, што яны злыя. Я не ведаў дзяцей, а цяпер ведаю. Дзеці злыя, вельмі злыя. І я таксама злы і няўдзячны. Пакуль я баяўся міністраў, цырымонімайстра, гувернёра, я слухаўся і сядзеў ціха. А калі стаў сапраўдным каралём, дык нарабіў глупстваў. І цяпер вось цярплю. І не толькі я. Столькі нявінных людзей пакутуюць праз мяне. Мацюсь грукнуў кулаком па стале, усхапіўся, заклаў рукі назад і пачаў хадзіць па рыбаковай хаце. Дзеці благія, несправядлівыя, зласлівыя, хлуслівыя. Калі нейкае дзіця заікаецца ці трошкі касавокае, калі яно рудое ці кульгавае, ці гарбатае, ці наробіць у штаны, да яго адразу чэпяцца, дражняць, сляпы, кульгавы, гарбаты, кпяць як хочуць. 10гадовы смяецца з 8гадовага, 12гадовы не будзе гуляць з 10гадовым. Калі адзін убачыць, што ў другога ёсць нешта лепшае, чым у яго, ён выцыганіць і ашукае, прысабечыць. Калі ўбачыць, што нехта акуратнейшы за яго, пачынае яму зайздросціць і помсціць. Даверыш каму-небудзь таямніцу, а потым ён пасварыцца з табой і ўсім раскажа. А колькі сярод дзяцей зладзеяў. Калі нешта пазычыш, ніколі не аддадуць, яшчэ скажуць: «Пайшоў прэч, адчапіся, марш адсюль, бо дам па зубах», а выхваляюцца як. Кожнаму хочацца быць першым. Цяпер мне зразумела, чаму правалілася задума з дзіцячым сеймам. Мне стала ясна, я для іх быў добры, пакуль меў сардэлькі, а потым, як іх паелі, мяне прашылі выдаць, а яшчэ называлі сябе рыцарамі зялёнага сцяга. Мацюсь зусім забыўся, што яго слухае сумны кароль. Ён гаварыў сам з сабой. Яму трэба было ў голас выказаць вялікі жаль, які напаўняў яго душу. А сумны кароль тлумачыў Мацюсю, што той не павінен траціць веры ў сябе. Кожны рэфарматар перажывае цяжкія хвіліны, калі яму здаецца, што ўсе яго намаганні марныя. Але гэта не так. Няпраўда, што ўсе дзеці благія. Ёсць сярод іх злыя, ёсць і добрыя, ёсць хлуслівыя і такія, што кажуць толькі праўду. Ёсць задзіры, але ёсць дружныя і прыветныя. Але калі няма парадку між дзяцей, дык добрыя заўсёды церпяць ад кепскіх. Такім чынам, трэба даць ім такія правы, каб добрыя дзеці маглі абараняцца. І Мацюсь пачаў гэта рабіць, але не жадае канчаць. Мацюсь, малю цябе, зрабі так, як я табе раю, інакш потым пашкадуеш. Частка 14. Першы гарматны залп грымнуў о 3:20 хвілін ночы. Кананадны гул не спыняўся некалькі гадзін. Разарвалася 360 снарадаў.
Пасля чаго каманды 3 ваенных караблёў выйшлі на сушу, каб закончыць бітву з людажэрамі. Але не толькі ўсе людажэры былі разарваны на шматкі. Былі яшчэ забіты 3 белыя каралі, а 5 лёгка паранены. Бум-друм і клю-клю зніклі. Але, відаць, іх схопяць на моры. 12 караблям было загадана аб'ехаць мора паміж Афрыкаю і Фуфайкаю і расстрэльваць усе лодкі з чорнымі. Так помсцілі белыя каралі за смерць Кампанэлы. Каб раз і назаўсёды адпала ахвота ў чорнаскурых умешвацца ў справы белых. І Мацюсь таксама няхай не думае, што запанаваў над усім светам. Нішто сабе выглядаў бы свет, калі б ім кіраваў Мацюсь. Каралі пасля таемнага паседжання паслалі тэлеграму флоту з загадам неадкладна плыць на паратунак. Не забыліся дадаць, каб апрача ваенных прыбыў 1 гандлёвы карабель з ежаю, паколькі людажэры пажэрлі ўсе запасы маленькага вострава і выпілі ўсё, што захоўвалася ў склепах гатэля. Каралі былі ў цудоўным настроі. Як бы там ні было, а перажылі яны найцікавейшыя хвіліны. Цяпер да канца жыцця яны могуць расказваць, як у барацьбе з чорнымі ледзь не былі з'едзеныя. «Каралі», – пачаў малады кароль. «Мне прыгадалася, што я прасіў вас не называць Мацюся каралём. Прашу вынесці гэтае пытанне на галасаванне». «А я прашу называць маладога караля толькі наследнікам трону, паколькі ўчорашнія газеты паведамілі, што народ зноў упрасіў кіраваць краінаю старога караля», – спакойна адказаў Мацюсь. Усе збянтэжыліся. «Мацюсь ці там кароль Мацюсь, хіба не ўсё роўна? Няхай скажа, чаго ён хоча, і скончыць нарэшце». Пакс загадаў падаць кнігу з пратаколам суда над Мацюсём і зачытаў. «На старонцы 12 запісана, што сталіца адбірае ў Мацюся трон і карону, але ніжэй чытаем прыпіску. З пастановаю банды здраднікаў і баязліўцаў, якія здрадзілі краіне, не згаджаюся. Я ёсць і застануся каралём Мацюсём I. На старонцы 1043, 12 радок зверху, запісана ў пратаколе наступнае. Адзін з тых, хто падпісаўся на паперы пра пазбаўленне Мацюся кароны, кінуўся на зямлю, абняў ногі Мацюся і, плачучы, маліў: «Кароль родны, даруй мне маю подлую здраду». Такім чынам, з пратакола відаць, гаварыў далей Пакс, што ні сам Мацюсь, ні нават тыя, хто яму здрадзіў, не перасталі лічыць Мацюся за караля. Кароль Мацюсь I рэфарматар хоча ўзяць слова, каб выказаць свае ўмовы. Зрабілася так ціха, што чуваць быў далёкі плёскат мора. Каралі падрыхтаваліся да таго, што Мацюсь папросіць шмат чаго і давядзецца патаргавацца. Але бязмежным было іх здзіўленне, калі Мацюсь сказаў: «Я, Мацюсь I, вельмі вінаваты. Праз мяне шмат людзей аказалася забітымі, разадрана дзікімі звярамі, атручана і нават з'едзена. Мая бабка Сусанна падалася калісьці ў манастыр. Я ж хачу паехаць на бязлюдны востраў. Кіраваць краінай я не хачу, але каралём застаюся. Заваяваныя землі аддаю іх уладарам. Малады кароль можа забраць свой порт назад. Няхай мая краіна застанецца ў тых межах, якія меў мой бацька, каб не гаварылі, што я страціў спадчыну продкаў. А народ няхай выбера сабе прэзідэнта». «А што з дзецьмі?» Мацюсь зморшчыў бровы, закусіў губу, маўчыць. «Можа, я за Мацюся адкажу», – пачаў сумны кароль. Мацюсь вельмі стомлены. Ён жадае ў спакоі абмеркаваць тое, што бачыў і перажыў. А калі ён адпачне на бязлюдным востраве, усё нам выкажа на новай каралеўскай нарадзе. Цудоўна ўзрадаваліся каралі. Кароль Мацюсь стаміўся, яму неабходна адпачыць, але і нам патрэбны адпачынак, бо мы ўжо страшэнна ператаміліся ад паседжанняў. Трэба вяртацца дадому, паглядзець, што там робіцца. Міністры ж, канешне, не могуць там даць рады без нас.
Да таго ж страшэнна ныюць косці пасля таго, як нас звязалі ліянамі і кідалі ў кучы. Лорд Пакс быў незадаволены, але не траціў развагі. Бачыць непарадак. Усе паўставалі з месцаў, не папрасіўшы слова. Крычаць усе разам. Нават у пратаколе нічога немагчыма запісаць. Што тут зробіш? Раней панаваў над абставінамі, а цяпер не пануе. Каралі яго не баяцца. Але ж, вашы каралеўскія вялікасці, неабходна прагаласаваць. Няхай лорд не тлуміць нам галавы. Мы бяром Мацюся на гандлёвы карабель і разам адзначым развітанне сняданкам. Схапілі Мацюся пад пахі і пацягнулі. Мацюсь злёгку ўпіраўся, але няёмка адмаўляць, калі просяць. Усе такія задаволеныя, так яго любяць, зусім як сябры. Колькі разоў Мацюсь сустракаўся з каралямі ці міністрамі, наогул з дарослымі, заўсёды было так, нібыта ён дзіця, а яны дарослыя. А тут упершыню як быццам роўныя. Мацюсь падумаў, што каралі ўсё ж такі добрыя людзі. Нібы ўпершыню іх убачыў. Няма ніякіх цырымоній і этыкетаў. Смяюцца, куляюцца з горкі, ганяюцца адзін за адным. Мацюсь, ты абавязкова павінен выпіць з намі на развітанне. Нічога, што яшчэ малы, зато і адважны. Ды што тут казаць, калі чалавек рэфарматар, ён ужо не малы, а вялікі. Няхай жыве кароль Мацюсь! На гандлёвым караблі былі расстаўлены сталы. Безліч бутэлек з вінамі і каньякамі, сокамі і лікёрамі. Вялізныя споды са смачнымі стравамі, цэлыя кашы садавіны. Мацюся пасадзілі на ганаровае месца, напоўнілі кілішкі. Няхай жыве Мацюсь першы, няхай жыве Мацюсь вялікі. Прызнайся, мілы Мацюсь, хіба менш прыемна сябраваць з белымі каралямі? Як адпачнеш на бязлюдным востраве, вернешся да нас, будзеш жыць, як усе каралі, весела, без смутку, вып'ем за вечнае сяброўства. Выпілі, вып'ем за рэформы, выпілі, вып'ем за правы для дзяцей, зноў выпілі. Але не было сярод прысутных ні Пакса, ні маладога, ні сумнага караля. Яны засталіся ў зале паседжанняў пісаць пратакол. Сумны і малады каралі страшэнна сварыліся. Гэты хоча так, а той інакш. Убачыўшы, што згоды не будзе, кожны напісаў свой пратакол. Няхай Мацюсь сам выбірае і падпісвае, які хоча. Скончыўшы справы, яны селі ў лодку і паплылі на гандлёвы карабель, а там усе перапіліся. Схапілі іх каралі, ціскаюць, цалуюць, дзякуюць, што тыя напісалі пратакол. Вырвалі пратакол маладога караля, падпісалі, што менавіта так і павінна быць. Потым падпісалі пратакол сумнага караля. Гэты таксама добры, ці варта лаяцца за глупства? Ура! Няхай жыве пратакол. Няхай жыве лорд Пакс, які давёў паседжанні да мірнага канца. Няхай жыве малады кароль, няхай жыве сумны кароль. Будзем любіць адно аднаго. Няхай жыве Мацюсь рэфарматар. Частка 15. Цяпер мой аповед будзе зусім пра іншае. Бо з таго моманту, калі Мацюсь высадзіўся на бязлюдны востраў, усё адразу перамянілася. Нібыта зусім іншы стаў Мацюсь. Нібыта ўсё ён бачыць у сне, або, наадварот, нібыта ён сасніў усё, што было раней, а цяпер прачнуўся. Дзіўна Мацюсю. Не турбуюць яго цяпер ні каралі, ні трон, ні мурыны, ні дзеці, абсалютна нішто. Мацюсь сядзіць ля мора, кідае ў ваду каменчыкі, такі прыгожы колер у вады. Так навокал ціха і спакойна, і добра. Нікога Мацюсь не баіцца, ні ад каго не хаваецца, ні з кім не размаўляе, не думае, што будзе заўтра. Мацюсь зрабіўся філосафам. Гэта значыць чалавекам, які пра ўсё думае, але нічога не робіць. Філосаф зусім не значыць гультай. Мысленне таксама праца, нават цяжкая праца. Звычайны чалавек бачыць жабу,
Але для яго гэта ўсё роўна, а філосаф думае, навошта Бог стварыў жабу? Прыкра быць жабаю. Сядзіць мацюсь ля мора, шпурляе каменчыкі, нібы нічога не робіць, а галава яго працуе. Што адбываецца ў галаве, калі чалавек думае? Чаму чалавек спіць? Чаму нельга падпільнаваць, калі засынаеш? І што гэта значыць, калі чалавеку нешта сніцца? Як чалавек памірае? Чаму чалавек расце і робіцца старым? І дрэва жыве. Дрэва таксама расце, старэе, хварэе. Беднае дрэва, яно не можа расказаць, што яму баліць. А мора таксама жыве. Бадай не. Але ў моры багата рыбы. І зноў дзіўна. Чалавек не можа дыхаць у вадзе і памірае. А рыба задыхаецца на зямлі і памірае. Калісьці людзі не мелі аэрапланаў, толькі птушкі маглі лётаць. Як дзіўна! Муха ўмее лётаць, а чалавек не. Выходзіць, муха разумнейшая за чалавека. Але ж і цяпер муха поўзае па столі, па сцяне, па шкле, а чалавек адразу б зваліўся і выцеўся. Цікава, канарэйка спявае словамі ці не? А іншыя канарэйкі разумеюць, пра што яна спявае? Шмат розных пытанняў абуджаецца ў галаве мацюся, але ён стараецца сам даць адказ на іх. І атрымліваецца, што мацюсь нібыта і вучань, і настаўнік адначасова. Так нават лепей. Наогул у мацюся такое адчуванне, што ён не адзін. Напэўна, кожны чалавек мае ў галаве шмат маленькіх чалавечкаў, і кожны з іх ведае нешта сваё, і кожны пра сваё гаворыць. Часам нават сварыцца, часам адзін аднаго папраўляе або дае парады. Напрыклад, мацюсь нешта нечакана прыгадае, пра што даўно забыў. Відаць, чалавечак у галаве спаў, а тут прачнуўся і загаварыў. Дзіўна яны жывуць, такія маленечкія. Але ж мурашкі таксама маленькія, а жывуць, ды яшчэ якія разумныя. А можа, гэта не чалавечкі, а нейкія машынкі, спружынкі ці нешта накшталт фанографа? Не, гэта было б горш, бо машынкі людзі робяць з жалеза на фабрыках, а гэта менавіта чалавечкі. У крыві таксама ёсць нейкія маленькія стварэнні, якіх можна бачыць пад мікраскопам. І ў вадзе ёсць мікробы, якіх простым вокам не ўбачыш. Відаць, людзі не зрабілі яшчэ такіх павелічальных шкельцаў, праз якія можна назіраць за маленькімі думкамі-чалавечкамі. Можа, яны і ў сэрцы таксама. Людзі думаюць, што гэта кроў у сэрца стукае, а гэта чалавечкі там лётаюць. Можа, нават у іх ёсць крылы. І калі ў сэрцы збіраюцца сумныя чалавечкі, чалавеку робіцца тужліва, а калі налятаюць вясёлыя, робіцца весела. Тады вельмі лёгка зразумець, чаму чалавек адзін раз зробіць нешта разумнае, а другі раз якое-небудзь глупства. Можа, нават адны чалавечкі маюць крылцы, гэта анёлкі, а другія маюць рожкі, гэта чарцяняты. Мацюсь думае кожны раз па-новаму і стараецца, каб усё супадала. Мацюсь часам чуў, як у яго галаве адбываецца нібы вайна, нібы сапраўдны бунт. Адны чалавечкі кажуць сваё, другія сваё. Напэўна, у галаве ёсць і войска, і міністры. А самая галоўная думка, нібы пчала каралева. І чалавечкі могуць пералятаць з аднае галавы ў другую. І мацюсь мае ў сваёй галаве пчолак з галавы міністраў, лорда Пакса, Бумдрума і нават з галавы бацькі, маці, бабкі і прадзеда. Часам шмат чалавечкаў пералятае з галавы аднаго чалавека да другога, а часам пералятае цэлы рой разам з каралеваю, і недзе яны паміраюць. Мацюсь падымаецца, ідзе ў лес, там у яго мурашнік. Садзіцца на пянёк, пазірае на мурашоў, на мурашнік гэтак жа прыемна глядзець, як і на мора. Кіне мацюсь кавалачак ліста або кары і сочыць, як мурашы яго цягнуць. А то вынесе мацюсь клетку з канарэйкаю, павесіць на галіне, адчыніць дзверцы і глядзіць і слухае.
Але канарэйкі бязлюднага вострава, вольныя птушкі лесу, не разумеюць канарэйкі з клеткі і не любяць яе. Аднойчы, калі мацюсь выпусціў канарэйку з няволі, мясцовыя канарэйкі пачалі сварыцца на яе, а потым і крыўдзіць, і хто ведае, можа, і задзяўблі б небараку, каб мацюсь яе не абараніў. Мацюсь не бачыць між імі розніцы. І гэта птушка, і тыя птушкі. Канарэйка з клеткі жоўтая, і тыя жоўтыя, і аднолькава спяваюць, але ж павінна быць розніца, калі тыя не прызнаюць яе. Але мацюсь пачынае трошкі здагадвацца. Відаць, яны зайздросцяць, што яна мае залатую клетку, смяюцца, што развучылася лётаць. Прывыкнуць, думае мацюсь. Няма сумнення, што мая канарэйка можа іх шмат чаму навучыць. А тыя ведаюць шмат таго, чаго не ведае канарэйка мацюся. Як дзіўна і як цікава. Мацюсь быццам нічога не робіць, але разам з тым ён страшэнна заняты і не мае часу. Калі надыходзіць вечар, мацюсю шкада класціся ў ложак. Сядзе перад домам і глядзіць на зоркі, нібыта бачыць іх упершыню. Напэўна, зоркі гэтакія ж вялікія планеты, як і наша зямля. Можа, там таксама ёсць людзі, пчолы, мушкі, мурашы, а чалавек такі маленечкі ў параўнанні з акіянам або морам зорак. Спрабаваў мацюсь лічыць зоркі, але гэта яму не ўдавалася. Частка 16. Мацюсёў востраў складаецца з 2 частак. Усходняя частка гарыстая. Гор там, праўда, няшмат, усяго 4, і 3 з іх зусім маленькія. Паміж гэтымі невысокімі гарамі і морам палянка, а з левага боку 4-я гара, высокая, можна сказаць, скала. Пад ёю заліў, тут востраў звужаецца. У гэтым месцы знаходзіцца вусце ракі, якая цячэ з усходняй часткі вострава значна шырэйшай, парослай густым лесам. Там калісьці хаваліся рэшткі жыхароў, што ўцяклі ад адзёру, які лютаваў тады на востраве. Будынак школы на палянцы займаюць мацюсь і палкоўнік Дармеска. У былым доме гандляра жыве варта. Яна ахоўвае караля мацюся і прыслужвае яму. Усе ранейшыя заслугі Дармескі былі ўлічаныя і яго памілавалі, паколькі справа з уцёкамі паважанага палоннага скончылася добра. Недалёка ад вострава высіцца скала, на якой месціцца маяк. Яго даўно ўжо ніхто не запальвае, бо ён сапсаваны. Раз на тыдзень карабель прывозіць сюды пошту, газеты і лісты, усё, што патрэбна. Лістоў няшмат, газет мацюсь не чытае. То няма ахвоты, то не стае часу. Навошта яму навіны, калі трэба абдумаць усё, што з ім здарылася? Мацюсь пачынае новае, іншае жыццё. Але каб цяпер яно ішло сапраўды добра, яму абавязкова трэба прыгадаць усё, што было з ім раней, калі ён быў каралём-рэфарматарам. У яго галаве вуллі няма парадку. Ну, добра. Каралём быць не хачу. А кім я тады хачу быць? Не магу ж я ўсё жыццё шпурляць у мора каменчыкі і назіраць за мурашамі. У турме я хадзіў па двары і лічыў крокі. А цяпер лічу зоркі і каменчыкі, якія кідаю ў мора. Але тады быў я ваеннапалонны і марыў уцячы. А цяпер што? І цяпер у мацюся было жаданне ўцячы, толькі не з бязлюднага вострава. Адкуль, як і куды ён збіраецца ўцякаць? Гэтага мацюсь не ведае, таму што ў яго галаве непарадак. Адзін раз вясёлыя чалавечкі пачынаюць гаспадарыць па-свойму, і мацюсю радасна, а з чаго ён і сам не ведае. А то зноў сумныя чалавечкі перамагаюць, і тады мацюсь згадвае, што ён сірата, быццам толькі цяпер пра гэта даведаўся. Слёзы самі наплываюць на вочы. Мацюсь любіць купацца ў моры. Але часам стане над залівам, пачне распранацца, ды раптам расхоча плаваць. Чаму? Можа, вецер ці вада халодная? Не. Свеціць сонейка, як і ўчора. Толькі мацюсь ужо не такі.
Любіць мацюсь веславаць. Сядзе ў човен і хутка-хутка пачне заграбаць вёсламі. І чым больш томяцца рукі, тым лепш, тым прыемней. А другі раз глядзіць на човен і дзівіцца, што ўчора з такім задавальненнем веславаў. Калі плысці і ведаць, што наперадзе нешта чакае, варта памучыцца. Круціцца ж па коле і вярнуцца на тое самае месца смешна і неразумна. Любіць мацюсь лавіць рыбу. Ды здараецца наловіць, і раптам яму робіцца яе шкада. Няхай бы лепей плавала ў моры, навошта яе крыўдзіць? А каб яго мацюся схапіла на кручок рыба і сцягнула ў мора. Здараюцца хвіліны, калі мацюсь не на жарты злуецца. Як быў каралём, дык аддаваў загады цэламу свету, і ўсе слухаліся яго. А цяпер нават сабе не можа нічога загадаць, бо ўзбунтаваныя чалавечкі, ці пчолы, ці мурашы, хто іх ведае, не хочуць яго слухацца і робяць, што ім заманецца. Няўжо сабе цяжэй загадваць, чым іншым? Маленькія чалавечкі ў галаве мацюся розныя. Адны ўжо старыя, як цырымонімайстар, і яны шмат памятаюць, расказваюць, што адбывалася раней. Другія нібы слугі, нагадваюць мацюсю, што пара апрануцца, памыцца, з'есці сняданак, выкупацца, пайсці ў лес, паплаваць у чоўне. З імі няма клопату, тут усё ў парадку. Але ёсць і іншыя, маладыя, свавольныя, нахабныя. Лётаюць, пырхаюць, робяць, што хочуць, надзвычай неспакойныя, рады ніякай ім не дасі. І тут патрабуецца моцная воля. Тут патрэбна гімнастыка, муштра. Ёсць дзеці добрыя і кепскія адначасова. Такі, напрыклад, Фелік. Увогуле ён не быў кепскі, а што нарабіў? Браў хабар, краў, ашукваў. Можа, і хлопцы з прытулку для сірот неблагія, толькі іхнія чалавечкі свавольныя і недысцыплінаваныя. Моцная воля, нібы той ваенны міністр. Шкада, што мацюсь дакладна не ведае, чым займаецца ваенны міністр, але ён мае генералаў, палкоўнікаў, паслухмянае войска. Трэба і мацюсю збудаваць у сваёй галаве моцныя крэпасці, каб як толькі ён сабе нешта загадае, усе думкі яго слухаліся. Але што ён загадвае? Не ведае мацюсь, што загадаць непаслухмяным думкам, а не ведае, бо мала чаго ўмее, мала ведае. І мацюсь напісаў сумнаму каралю, каб той прыслаў яму як мага больш кніжак. Ён павінен прачытаць усе на свеце кніжкі. Мацюсь паклаў на стале гадзіннік і прыкінуў, ці хутка ён чытае, ці здолее штодня прачытаць новую кнігу. У годзе 365 дзён. Такім чынам, за год мацюсь зможа прачытаць 365 кніг. 365 на 2 – 730. За 2 гады – 730. 365 на 3 – 1095. За 3 гады – 1095. 365 на 4 – 1460. За 4 гады – 1460. Мала. А колькі ўсяго кніжак на свеце? Мацюсь уздыхнуў. Страшэнна шмат працы наперадзе. Усе сумныя чалавечкі накінуліся на мацюся, пачалі даказваць, што ўсё дарэмна, што мацюсь нічога не ведае, нічога не ўмее, што ён столькі часу аддаў на глупствы замест вучобы, што ён страціў бацькоўскую спадчыну, што праз яго столькі людзей загінула, што Стэфан разумны, Юльян цнатлівы, Павел пераможца, Ганна пабожная перакуліліся б у труне ад сораму за такога нашчадка. Мацюсь сядзіць над папераю, на якой зрабіў множанне, і так яму зрабілася ўсё абыякава, што ён нават пашкадаваў, што папрасіў прыслаць гэтыя кніжкі. Але тут нечакана, як грымне кулаком па стале, як крыкне «Прэч!», ажно канарэйка замітусілася з перапуду ў клетцы. Прэч думкі, якія толькі разахвочваюць яго. Яны павінны яго слухацца і годзе. Ён, мацюсь, гаспадар сваіх думак,
і павінен мець волю, каб кіраваць імі. І будзе так, як ён захоча. На злосць усім Мацюсь будзе вясёлы. 3 дні не купаўся, не веславаў, сноўдаўся з кута ў кут. Ці ж так можна? Хопіць, марш да мора. Баязлівыя чалавечкі усе як адзін разляцеліся ў розныя бакі, а Мацюсь, вясёлы, радасны, пабег да мора і плаваў у 2 разы даўжэй, чым звычайна. Дужы, вясёлы і здаровы, ён ведае, чаго ён хоча, і ведае свае сілы. А калі яшчэ возьмецца за чытанне, будзе ведаць яшчэ больш. Цудоўная рэч кніга. Усё самае разумнае, што людзі прыдумалі, напісана ў кнігах. Часам чалавек усё жыццё, гадоў 100 думае, а потым піша кнігу. А Мацюсь за гадзіну прачытае і пра ўсё даведаецца. Навошта мучыцца самому, калі можна мець сотні кніжак настаўнікаў і дарадцаў? Цяпер Мацюсь не хоча быць каралём, але праз год можа зноў захацець. Таму ён павінен падрыхтавацца, павінен усё ведаць і ўмець. Ён даведаецца пра гарады сваёй дзяржавы, вывучыць усе законы, пазнаёміцца з жыццём каралёў і вучоных. Мацюсь ускараскаўся на вяршыню самай высокай гары, і сэрца ў яго моцна закалацілася. Глянуў удалячынь на мора, глыбока ўздыхнуў і адчуў, які ён шчаслівы. А вярнуўшыся дадому, ён запісаў у дзённіку: гартаваць волю значыць рабіць тое, чаго не хочацца рабіць. Кароль павінен умець загадваць самому сабе. Частка 17. Дзённік Мацюся. Мацюсь завёў дзённік. На вокладцы намаляваў домік, пальму, гару і мора ўдалечыні, арлоў у небе і захад сонца. Знізу напісаў: мой дзённік на бязлюдным востраве Белага Д'ябла. Пра што я думаў і што рабіў. На першай старонцы таксама быў малюнак. Але ён не выйшаў, бо Мацюсь спяшаўся. А пад ім былі запісаны 7 кніжак, якія Мацюсь хацеў бы прачытаць. Першая. Кніга, у якой апісваліся б усе навукі, каб можна было выбраць самую патрэбную і цікавую навуку і з яе пачынаць. Другая. Кніга пра каралёў, але не пра дарослых, а калі ім было па 10-12 гадоў. Трэцяя. Кніга пра маленства вялікіх вынаходнікаў, падарожнікаў і разбойнікаў. Чацвёртая. Кніга казак народаў усяго свету. Пятая. Кніга, толькі вельмі тоўстая, пра пчол, мурашоў і пра жывёл. Шостая. Кніга пра розных людзей, добрых і кепскіх, гультаёў і працавітых, вясёлых і сумных, злых і добрых, пра такіх, што задзіраюцца і не даюць спакою. Ці можна што-небудзь зрабіць, каб яны не біліся, не сварыліся, не надакучалі? Сёмая. Кніга, дзе запісаны разумныя законы, якія можна пакінуць, і дурныя, якія неабходна замяніць. І яшчэ я хацеў бы прачытаць кніжку, дзе апісваецца, як дрэсіруюць дзікіх звяроў, і львоў, тыграў і гэтак далей. Сёння я думаў пра тое, што вада можа быць вадою, а калі награваць яе, можа ператварыцца ў пару, калі астудзіць, ператворыцца ў лёд. Такім чынам невядома, чым яна ёсць насамрэч – парай, вадой ці лёдам. Чалавек таксама бывае розны. Сёння я быў у лесе, хацеў аб'ехаць вакол вострава, але гэта вельмі далёка. Высадзіўся на другім баку. Мне здаецца, я бачыў чорнага чалавека. Хтосьці нібы крыкнуў і ўцёк. Бывае, што нават герой часам пужаецца. Ці ёсць на свеце чалавек, які ніколі ні разу не напалохаўся? Сёння дзень майго нараджэння. Сумны кароль прыслаў віншаванне і падзорную трубу. Глядзеў яе на месяц, бачыў горы, а лесу там няма. Не ведаю, 11 гадоў мінула мне, ці 12. Спрабаваў уявіць сябе дарослым. Ведаю, што расту, але не магу паверыць, што некалі буду дужы або стары. Усё гэта так дзіўна. Нядзеля. Быў вялікі шторм на моры.
Вельмі хацелася ўзяць човен і паспрабаваць, ці здолею веславаць, калі мора неспакойнае. Але Валентый не дазволіў. Я не паехаў, хоць вельмі хацелася. Аднак і на скале было цудоўна, бліскавіцы і такія грымоты. Здаецца, хутка адрамантуюць маяк, бо ў такі шторм маяк вельмі патрэбны. Серада. Люблю я сваіх бацькоў ці не? І ці можна любіць мёртвых? Чаму я сірата? Столькі дзяцей маюць бацькоў, а я не. Калі б бацька быў жывы, усё было б інакш. А сваёй матулі я зусім не памятаю. Фатаграфія вельмі паблякла, але я не сумую. Так нават лепей, бо калі мамы няма ў жывых, то і здымак таксама павінен быць трохі пабляклы. З вартай найбольш мне падабаецца Валентый. Сам ніколі першы не загаворыць, а калі запытаеш яго пра што-небудзь, адказвае ясна і цікава тлумачыць сны. Сасніў я аэраплан. Ён сказаў, што гэта азначае небяспеку, і праўда, я паслізнуўся і ледзь не зваліўся са скалы. Так прыемна сядзець там, на камені, над самою безданню. Валентый умее плесці сеткі. Рыбу лепш лавіць сеткаю, яна не раніць яе. А потым можна зноў пусціць у ваду. Тады яна так радуецца, а думала, відаць, што ўжо няма ратунку. Валентый вучыць мяне граць на скрыпцы. Хутчэй бы хоць трохі навучыцца. Сеў бы на сваім камені і граў. Калісьці людзі палілі лучыну. Так, як у бумдрума. Потым свечкі, потым газнічку, потым газ, а цяпер карыстаюцца электрычнасцю. Ці вынайдуць яшчэ нешта больш дасканалае? Як робяцца вынаходніцтвы? Няўжо з кніжак? Зноў доўга думаў, адкуль бяруцца думкі. Можа, ніякіх чалавечкаў у галаве няма? Ды хіба не ўсё роўна? Былі б думкі. Цікава было б убачыць, як гэта адбываецца. Учора хацеў прасачыць, як буду засынаць, але заснуў і не ведаю як. Хацеў спытаць Валентыя, ды сорамна стала. Дарослыя не саромеюцца, а дзеці вельмі сарамлівыя. Можа, таму, што дарослыя з іх часта смяюцца? Вось каб ненадоўга, на адзін дзень, на адзін дзянёк, ну хоць на 3 гадзіны паехаць у сталіцу, пахадзіць па палацы, па парку, па горадзе, схадзіць на могілкі да бацькоў. Тут цяплей і неба сіняе-сіняе, ды ўсё ж хмарнае неба мне бліжэйшае. Такое яно на маёй радзіме. Канешне, пальмы прыгожыя, але мае дрэвы былі нібы мае знаёмыя, а пальмы для мяне чужыя. Самая моя вялікая памылка — гэта тое, што я быў горды. Ці можа кароль любіць увесь народ? Ці толькі хоча, каб яго хвалілі, і тады ён прыкідваецца добрым? Ці можна любіць таго, каго не ведаеш? Я хацеў, каб дзецям было добра, але хацеў, каб яны ведалі, што ўсё гэта зрабіў для іх кароль-мацюсь-рэфарматар. Мне крыўдна было, што я малы, і таму хацеў паказаць, што малы таксама шмат чаго можа. Я ведаў, што дарослыя злуюцца на мяне, але яны павінны былі мяне слухацца. Я завёў сшытак, памылкі майго кіравання і яшчэ адзін. Розныя планы, калі я зноў стану каралём. Дармеска сказаў, чалавек не павінен думаць, а толькі слухаць загады і кожны з іх дакладна выконваць. Калі я аддаю загад, дык мушу быць упэўнены, што ён будзе дакладна выкананы. Але кароль абавязаны ўсё разумець і думаць, якія аддаваць загады, сказаў я. Кароль іншая справа, згадзіўся Дармеска. Відаць, дарослыя не ўсе бываюць разумныя. Чакаю і чакаю, а пошта не прыходзіць. Відаць, нешта здарылася. Не пісаў цэлы тыдзень. Прыехаў сумны кароль. Быў здзіўлены, што я не чытаю газет. Я сказаў, што раней чытаў, і што з таго выйшла. Ён згадзіўся, што я маю рацыю і што лепш чытаць кнігі. Ён вельмі добры са мной, але я не разумею, што ён кажа, а таму адчуваю сябе з ім ніякавата. Ён так мне сказаў. Раней, мой мацюсь, ты адразу ж імкнуўся выканаць тое, што прыходзіла табе ў галаву. Цяпер наадварот, ты толькі думаеш і нічога не робіш. А ў чалавека адны думкі павінны быць для сябе, а другія — для людзей. Выходзіць, што чалавеку неабходна хлусіць? Напэўна, я яшчэ малы.
каб зразумець усё гэта. Зноў даўно не пісаў. Чытаю, ужо крыху граю на скрыпцы. Хацеў бы граць як сумны кароль, або прынамсі як Валентый. З кніжкамі ўсё не так, як я думаў. Чым больш чытаю, тым больш потым думаю. У кнігах шмат можна знайсці, але не ўсё. І трэба самому раскласці ўсё ў галаве. У хуткім часе змагу даплысці да маяка. Бачу ў падзорную трубу дваіх дзяцей. Адно зусім маленечкае, відаць, яшчэ і гаварыць не ўмее. Другое трохі большае, але таксама малое. Калісьці я глядзеў праз агароджу на Феліка і яго гульні. Жалезная агароджа каралеўскага парку аддзяляла мяне ад дзяцей, і я быў самотны. Цяпер ад дзяцей мяне аддзяляе мора, і я зноў самотны. Я сніў, што на сцяне вісіць нейкі малюнак. І шмат людзей глядзіць на яго. Малюнак непрыгожы, я ведаю, які, але не хачу апісваць. І раптам недзе зазванілі, і ўсе пачалі ўцякаць, спалохаўшыся мяне. Я затрымаўся і застаўся адзін. Валентый не ведае, што гэта азначае. Ён не здолеў разгадаць гэтага сну. Частка 18. Нарэшце Мацюсь даплыў да маяка. Калісьці ён вучыўся пісаць, каб даслаць ліст Феліку. А цяпер штодня далей і далей заплывае ў мора. І вось яму ўдалося дасягнуць мэты. Мацюсь прывязаў лодку і падаўся ў бок маяка. Па дарозе ён убачыў дзяцей. Хлопчык вёў за руку маленькую светлавалосую дзяўчынку, якая хуценька і спрытна перабірала ножкамі. «Тата!» – закрычала дзяўчынка і, працягнуўшы ручкі, пабегла насустрач Мацюсю. «Тата, хадзі сюды, але паслухмяная!» Ды раптам зачапілася за нейкі камень ці корань, бразнулася вобзем і заплакала. Хлопец, відаць брат, памог ёй падняцца, паправіў сукенку, а яна зноў ірвецца. Слёзы яшчэ не высахлі, а ўжо смяецца, тэпае да Мацюся і гукае: «Тата!» Брат спыніўся, пазірае, чым гэта скончыцца. Мацюсь таксама стаіць, не ведае, што рабіць. Яму так хацелася даплысці да дзяцей, а вось прыплыў і зусім разгубіўся. «Хадзем да дзядулі!» – гукае малая. «Хадзем, але паслухмяная! Дзядуля там! Хадзем, тата!» І цягне Мацюся. Страшэнна няёмка. Трэба нешта сказаць, а ён не ведае што. «Дзядулька, глядзі, тата!» Стары, прымружыўшы вочы, усміхаецца, гладзіць бараду. Такі добры, нечым нагадвае доктара. «Вітаю дарагога госця», – сказаў ён і зняў шапку з галавы. Не інакш кароль Мацюсь захацеў даведацца, чаму не свеціць маяк? Ужо ўсё ў парадку, сёння запалім. Мацюсь толькі цяпер заўважыў, што ў наглядчыка маяка адна рука. Другую руку забрала ў мяне мора. Але мора бывае і шчодрым, за руку дало мне вось гэтых дваіх. І Мацюсь даведаўся, што наглядчык маяка калісьці быў мараком, што пры крушэнні карабля страціў руку. Затым яго прызначылі наглядчыкам маяка. Не мінула і года, як пасля буры хваля выкінула гэтых дваіх дзяцей. Ён ледзьве выратаваў іх. І самае дзіўнае, што хлопец, нават непрытомны, не выпускаў з рук малую. Хлопца я назваў Алё, а дзяўчынку Аля. Хто яны такія, не ведаю. На мове туземцаў, якія жылі на востраве, Алё азначае сын мора, а Аля – дачка мора. Дзеці, мабыць, з поўначы, бо ўсе паўднёвыя мовы я крыху ведаю, а хлопца ніяк не мог зразумець. Аля нецярпліва пазірала то на старога, то на Мацюся. «Тата!» – усклікнула яна зноў і засмяялася. «Бачыш, дурненькая», – сказаў стары. «Хіба не казаў я, што тата вернецца? Вось табе і тата». «Гэта зусім не тата», – нахмурыў бровы Алю. «Для цябе, можа, і не тата, а для Алі
Тата. І для Алі гэта не тата, а Мацюсь. Мацюсю зрабілася прыкра. Ён зноў не ведаў, што сказаць, а стары марак пазіраў на дзяцей, задаволена ўсміхаўся. «Ну, з дарогі трэба чаго-небудзь перакусіць», – сказаў ён і запрасіў Мацюся ў сваё дзіўнае жытло ў вежы маяка. Мацюсь пашкадаваў, што нічога не прывёз дзецям. Першы візіт праляцеў хутка. Насоўваўся вечар, а Дармеска страшэнна не любіў, калі Мацюсь позна вяртаўся са сваіх вандровак. Дарогу назад Мацюсю асвятляў маяк. Мацюсь плыў нібыта сярод залатых кветак. Добра, што ён не абяцаў прыехаць назаўтра. Рукі ў яго нылі, як у самым пачатку, калі ён толькі вучыўся веславаць. Толькі на 5-ты дзень рушыў Мацюсь у дарогу. За гэты час ён дакладна абдумаў план візіту. Перш за ўсё ён узяў кубікі, галаваломку, лато з малюнкамі, пачак пернікаў, цукеркі, млынок і мячык. Веславаў ён спакойна, з адпачынкамі, каб не стаміцца. Ён папярэдзіў палкоўніка Дармеску, што вернецца толькі пад вечар, і ўзяў правізію на цэлы дзень, каб не быць галодным. Дзеці сустрэлі яго з радасцю. Відаць, не весела ім было на самотнай скале. І стары марак узрадаваўся Мацюсёваму прыезду. Ён зноў расказваў новаму слухачу пра свае падарожжы, а Мацюсь расказваў пра войны. Алё слухаў, седзячы на камені. Аля стаяла каля Мацюся, абапёршыся рукамі на калені, і глядзела яму ў твар, каб лепш разумець. Нічога яна, канешне, не разумела, бо за кожным словам задавала зусім дзіцячыя пытанні. «А кулі? Гэта такія маленькія мячыкі?» – пыталася Аля. Алі здавалася, што вайна – гэта гульня ў мячыкі. Мацюсь тлумачыў, што гэтыя мячыкі робяцца з жалеза і забіваюць людзей. «Аля хоча на вайну!» – раптам просіць яна. «Вайна далёка», – гаворыць ёй наглядчык маяка. «Аля хоча далёка!» Аля яшчэ малая. «Аля вялікая! Аля хоча на вайну!» «Вайна спіць!» «Вайна спіць!» – шэптам паўтарае Аля, кладзе на губкі палец, робіць напалоханы выгляд і больш ужо не прыстае. «Ціха! Вайна спіць! Мячык спіць! Лялька спіць!» Мацюсь са здзіўленнем узіраецца ў малую і стараецца прыгадаць, які ён сам быў малы, калі гэтак жа мала ведаў. Трэба будзе прыдумаць якую-небудзь казку для яе. Штосьці раскажа наглядчыку маяка і Алю, а нештачка прыберажэ і для Алі. Вайна спіць, спіць, вайна заплюшчыла вочкі і спіць, а потым прачынаецца. Не, ён прыдумае іншую казку. І як гэта старому прыйшло ў галаву сказаць, што вайна спіць, каб супакоіць Алю? Сапраўды, вайна нібы абуджаецца ад сну, калі раптам пачынаюць рухацца войскі, страляць гарматы. А перад тым жа стаяла цішыня. Якія правы можна даць самым маленькім дзецям? Пытаецца сам сябе Мацюсь і не можа сказаць. Калі ён хаваўся ў прытулку для сірот, там былі і малыя дзеці, якіх старэйшыя крыўдзілі, білі, чапляліся да іх, кпілі. І Мацюсь не любіў гэтых бэйбусаў у тыя хвіліны, бо малыя плакалі праз іх. А можа, таму плакалі так часта, што не мелі ніякіх правоў і нічога ім не дазвалялася. «Я хачу быць каралём дзяцей», – марыць Мацюсь. «Але я зусім не ведаю малых дзяцей. Забыўся, калі быў малы. Напэўна, і дарослыя ўсё забылі, таму і не хочуць даваць дзецям ніякіх правоў. Заўтра цэлы дзень буду чытаць, а паслязаўтра зноў да Алі і Алю. Трэба ім адвесці малюнкі». Частка 19. Гэты раздзел можна было б назваць так: самы дзівосны раздзел з кніжкі пра Мацюся. Бо сапраўды неяк дзіўна ўсё адбывалася.
Калі Мацюсь вырашыў даследаваць востраў, ён узброіўся рэвальверам і пайшоў у лес. Пераплыў затоку і апынуўся ў тым месцы, дзе за ракой востраў пашыраўся. Хіба не сорам жыць на маленечкім востраве і нічога пра яго не ведаць? Ідзе Мацюсь, ідзе, а лес усё гусцейшы. Уверсе нібы зялёны дах, ажно цёмна. Унізе перапляліся нейкія расліны, і так усё пазарастала, што на кожным кроку нейкая перашкода. Мацюсь не спяшаецца. У торбе, закінутай за плечы, прыпасы на цэлы дзень. Дармезка прывык да далёкіх вандровак Мацюся. Ідзе Мацюсь, ідзе, стаміўся, сеў паснедаць. Адкроіў кавалак хлеба і сыру, падмацаваўся. І толькі цяпер задаў сабе пытанне: а што, калі я заблукаў? Не, ён не баіцца, але ўсё ж прыспешвае крок. Востраў малы, і калі Мацюсь будзе ўвесь час ісці ў адным напрамку, ён рана ці позна дойдзе да мора. У крайнім выпадку вернецца той самай дарогаю, пазнае яе па слядах, па прымятых лістах, па зламаных галінках. Ідзе Мацюсь, прыслухоўваецца, азіраецца, шкадуе, што не ўзяў компаса, які паказвае бакі свету. Адпачне хвілінку і зноў ідзе. Прысядзе, падмацуецца, трохі таму, што галодны, і трохі таму, што торба за спінаю цяжкая. Так ішоў ажно да самага вечара. Мацюсь стаміўся. Відаць, давядзецца пераначаваць у лесе. Трэба толькі выбраць дрэва, уважліва агледзець, ці не прымасцілася там якая-небудзь змяя. Вядома, начаваць у лесе небяспечна, але гэта не самая страшная прыгода з тых, якія ён перажыў. І ўжо спакойным, хоць і стомленым крокам Мацюсь зноў пашыбаваў далей. Як раптам пачуў ці то нейкі плач, ці то крык, быццам хтосьці клікаў на дапамогу. Асцярожна пайшоў на голас. І тут ён раптам убачыў палянку, а пасярэдзіне на ўзгорку вежу. Вежа была каменная, знізу шырокая, а ўгары звужалася. Нейкі голас далятаў з вежы, нібыта спеў, але больш падобны да енку. Абышоў вежу, уваходу няма. Трэба даць нейкі знак, сігнал. Мацюсь стрэліў у паветра. Толькі рэха адказала яму, і зноў цішыня. Стаіць Мацюсь і не ведае, што рабіць. І тут нечакана адсунуўся вялікі камень, і Мацюсь убачыў адтуліну. Здзіўлены ён падышоў, зазірнуў усярэдзіну. Унутры вежы ён убачыў адна над другой 7 лесвіц, якія ўпіраліся ў каменныя выступы. На кожнай лесвіцы па 7 прыступак. Прыступкі першых лесвіц тоўстыя і моцныя, а чым вышэй, тым танчэйшыя. Калі б ступіў на іх чалавек, напэўна, паламаліся б. Мацюсь усё гэта бачыць выразна і не можа зразумець, чаму ў вежы так светла, хоць няма аніводнага акенца. І тут Мацюсь угледзеў. Угары сядзіць нейкі чалавек у чорным палатняным плашчы, падвязаным шнурком. І вось незнаёмы пачаў борздзенька спускацца. Але якім чынам, Мацюсь не зразумеў, бо плашч пакрываў прыступкі, а той рухаўся спрытна, нібы пырхаў. Не відаць, каб станавіўся на прыступкі, яны зламаліся б пад ім. І вось стаіць перад Мацюсём дзядок з вельмі доўгаю барадою і глядзіць такім засмучаным позіркам, якім нават сумны кароль на яго не глядзеў. І Мацюсю невядома адкуль прыйшла ў галаву думка. Мабыць, гэта рэфарматар, якому нічога не ўдалося зрабіць. Дзядок падняў угору руку, і адразу зрабілася цёмна. І Мацюсь пачуў, быццам адразу загучалі 1000 галасоў. Пачуўся крык, плач, смех, такі ўзняўся шум. У цемры ўбачыў Мацюсь дыск гадзінніка з лічбамі, якія свяціліся, і 2 агністыя стрэлкі, вялікую і малую, якія паволі пасоўваліся. Раптам каля самай зямлі
запалілася маленькая зялёная лямпачка, і Мацюсь убачыў жалезныя дзверкі. Дзядок нахіліўся, лёгка адчыніў іх. Уніз вяла яшчэ адна лесвіца, ды такая доўгая, што канца ёй не відаць. Стары пачаў спускацца пад зямлю. Мацюсь за ім. Доўга ідуць. Усё глыбей і глыбей, нарэшце дайшлі да вузкага калідора. Ён быў такі вузкі і нізкі, што старому даводзілася прыгінацца. Так яны выйшлі на самы бераг мора, акурат да месца, дзе была прывязана лодка. Дзядок, нічога не кажучы, паказаў рукою на лодку, а сам знік у лясным гушчары. Мацюсь зачэрпнуў у прыгаршчы рачной вады, напіўся, бо губы ў яго зусім засмяглі, сеў стомлены і разважае, што ўсё гэта значыць. Думаючы потым над дзіўнай прыгодай, ён некалькі разоў задаваў сабе пытанне: «А можа, мне гэта ўсё прыснілася?» Не. Не мог ён заснуць, бо як толькі выйшаў з лесу, адразу ж рушыў дарогу. Акрамя таго, ён помніў дарогу, па якой ішоў. Шмат разоў пазней шукаў ён самотную вежу і старога. Калі аднойчы, ўжо значна пазней, Мацюсю трапілася тоўстая кніжка пра бязлюдны востраў Белага д'ябла, менавіта пра яе гаварыў на паседжанні настаўнік геаграфіі, то на старонцы 467 ён прачытаў: «Адзёр на востраве знішчыў амаль усіх мурынаў, і жменька тых, што засталіся, схавалася ў лесе за ракою. Белым не было чаго рабіць на востраве. Купец перабраўся з сям'ёю ў паўднёва-афрыканскую калонію, настаўнік выехаў у Індыю. Магчыма, на востраве застаўся адзін толькі белы — стары місіянер Пётра. Ён не захацеў пакінуць бязлюднага вострава, але што сталася з ім потым, невядома. Хутчэй за ўсё памёр, таму што быў вельмі стары. Мацюсь нікому не расказаў пра гэту прыгоду. Не надта прыемна расказваць, калі ведаеш, што табе не вераць. Потым ён некалькі разоў шукаў палянку, самотную вежу, пустэльніка. Шукаў вельмі старанна ў лесе каля рэчкі ўваход у калідор, па якім вёў яго да мора стары. Але нічога не знайшоў. Уся прыгода засталася таямніцаю. Частка 20. Калі чалавек устае рана-рана і не ведае, што будзе рабіць на працягу дня, гэта нікуды не варта. Мацюсь склаў сабе план на дзень і на тыдзень. Праз дзень ён будзе плаваць да дзяцей на маяк, але толькі на паўдня. Кожны дзень будзе чытаць па 4 гадзіны. Гадзіну будзе граць на скрыпцы. Апрача дзённіка, ён пачне пісаць успаміны, дзе раскажа пра памылкі свайго кіравання. Гадзіну Мацюсь будзе маляваць, бо гэта часам можа спатрэбіцца. Навучыцца фатаграфаваць. У палкоўніка Дармескі быў фотоапарат і вялізны альбом з фотакарткамі. Усюды, куды б ён толькі не ездзіў, ён рабіў здымкі. Фотакарткі ўсіх знаёмых і здымкі ўсіх войнаў, сабраныя ў альбоме. І таму Дармеска так добра ўсё памятае, а Мацюсь ужо шмат чаго пазабываў. І яго наведванні дзяцей з маяка зменяцца. Мацюсь вырашыў, што будзе вучыць дзяцей. Алё пісаць і чытаць, а вось што рабіць з Аляй, не ведаў. Малюнкі, якія ён прывозіў, яна хуценька і без асаблівай цікавасці паглядзіць і хоча нешта іншае. Мацюсь прыгадаў, што калі сам быў малы, каралева расказвала казкі, складвала домікі з кубікаў, з пяску ці з гліны, рабіла садзікі з кветак і пра ўсё гэта расказвала казкі. Сама малявала розныя рэчы. Мацюсь згадаў, што малюнкі каралевы падабаліся яму нават больш, чым малюнкі ў кніжках. І Мацюсь зразумеў, што каб вучыць малое дзіця, трэба шмат чаго ўмець. У гэтым сэнсе яму лягчэй будзе з Алё.
Так яно і аказалася. Алё хутка навучыўся чытаць. Ужо чытае пясок, Пётра, пяро і піша. Праўда, пакуль што не вельмі прыгожа і толькі алоўкам. Яшчэ больш Алё любіць лічыць. Ён ужо лічыць да 100, і мацюсь можа цяпер гуляць з ім у лато і ў даміно. Вось толькі Аля заўсёды перашкаджае ім. Кладзе абы што, злуецца, калі на яе сварацца. «Глядзі, Аля», – кажа мацюсь. «Тут 1 кропка, а тут 5. Ты павінна прыкласці сюды такое ж самае даміно. У Алі ёсць 1 і 5, а яна хапае костачку з 2 двойкамі і кладзе, да яшчэ даказвае, што робіць правільна. Глядзі», – тлумачыць мацюсь, – «тут 2 кропкі. Ну, палічы. 1 кропка і другая, 2. 1, 2, паўтарае Аля. Нібы згаджаецца з мацюсём, ды раптам раскідае ўсё і пачынае злавацца. «Тата дрэнны! Алю дрэнны! Аля не любіць іх! Аля пойдзе да дзядулі!» І бяжыць скардзіцца, што яе без дай прычыны пакрыўдзілі. Не лепей і з малюнкамі. Закрэмзае Аля лісток алоўкам, а потым патрабуе чыстую паперу. А кружкоў і рысак ні за што не хоча пісаць. Мацюсь і Алю вымушаны хавацца ад яе. Ды дзе ты схаваешся? І часам сапраўды не хапала цярпення. Бегаць хутка Аля не ўмела. Пабяжыць, упадзе і плача. Больш за ўсё любіла слухаць, калі нешта расказваюць. Тады яна уважліва глядзіць, нават рот разявіць, быццам так лепш разумее. Мацюсь гаворыць з ёю, як са сваёю канарэйкаю. Сапраўды мацюсь часта размаўляе з канарэйкаю. Пасадзіць яе на палец і распытвае, ці помніць яна каралеву з каралём, іх палац у сталіцы, Стася, Аленку, Клюклю. А канарэйка так дзіўна часам кіўне галоўкаю, быццам нешта памятае. Гэтаксама размаўляе мацюсь і з Аляю. Цяпер Але трэба выцерці носік, каб быў сухі. Цяпер Аля дасць аловак мне, і я намалюю маяк. Будзе прыгожы малюнак. Аля занясе малюнак дзеду. Аля добрая дзяўчынка. Дзед будзе рады. Дзед скажа: «О, Аля прынесла дзеду малюнак». І так без канца адно і тое ж. Аля забыла пра сум, слухае уважліва і не перашкаджае. Такія маленькія дзеці таксама павінны мець правы, разважае мацюсь. Аднак нічога не можа прыдумаць, каб ім было весела, каб яны не перашкаджалі старэйшым гуляць і вучыцца. Мацюсь быў шчаслівы, што ў яго з'явілася магчымасць назіраць за малым дзіцём. У прытулку для сірот варта было толькі падысці да меншых, як адразу ж старэйшыя пачыналі кпіць, што ён гуляе з малымі. Глядзелі на яго, як на дурнога. Цяпер мацюсь можа рабіць, што захоча, бо ён на бязлюдным востраве. Адно толькі непакоіць мацюся. Не ўсе малыя дзеці такія, як Аля. Успомнілася мацюсю, як у часе Першай вайны іх атрад адпачываў у вёсцы, недалёка ад месца бітвы. Мацюсь тады жыў недзе тыдні 2 ў хаце, дзе быў гэтакі самы хлопчык, як Аля. Ён і гаварыў амаль так, як яна, але дні на вылёт ціха сядзеў каля печы, пазіраў і вельмі рэдка гаварыў. Не плакаў, не круціўся, не перашкаджаў, толькі здаваўся вельмі сумным. І ў сіроцкім прытулку жылі розныя дзеці. Адны немаведама чаго паціху плакалі, іншыя гарлалі без слёз, некаторыя абы на што беглі скардзіцца, а былі і такія, што ўшчыналі бойкі. Неяк мацюсь назіраў, як біліся 2 малых, і падумаў, што гэта таксама вайна. Здараецца, што б'юцца 2 малых дзяцей, а здараецца цэлыя народы. І заўсёды, напэўна, знаходзяцца такія, што самі не б'юцца, а толькі са смехам назіраюць за бойкай. Як дзіўна, што на свеце існуюць розныя людзі, зусім не падобныя адно да аднаго. І столькі розных рэчаў
і столькі людзей трэба спазнаць. Мацюсь, напрыклад, зусім не ведае старэйшых хлопцаў. А яны ж першыя ўзбунтаваліся супраць мацюсёвых рэформаў. Дзеці старэйшага ўзросту абзываюць равеснікаў мацюся шчанюкамі і ўдаюць сябе дарослых. Страшэнна самаўпэўненыя і ганарыстыя, да меншых яны падыходзяць толькі тады, калі хочуць нешта пазычыць ці адабраць. Нават калі яны жартуюць, дык або здзекуюцца, або робяць нешта на злосць, або балюча б'юцца. Неяк адзін са старэйшых хлопцаў ветліва папрасіў у мацюся пазычыць яму ручку. Але калі перад урокам мацюсь папрасіў вярнуць яе, той паслаў яго прэч і замахнуўся, каб стукнуць. А потым настаўнік сварыўся на мацюся за тое, што ён без ручкі з'явіўся на урок. Частка 21. Ураду 5. Караля Мацюся I, рэфарматара, бязлюдны востраў Белага Д'ябла, прашэнне нумар 43. Прашу раду 5 змяніць варту на востраве. Вартаўнікі маюць жонак і дзяцей у сваіх краінах і сумуюць па іх. Кажуць, што сядзяць ужо тут 5 месяцаў, і з іх досыць. Яны ж не вязні, каб сядзець на бязлюдным востраве. Гэта несправядліва. Мне вельмі прыкра, што праз мяне людзі пакутуюць. Будзьце ласкавыя, змяніце варту. І прашу, каб у новай варце не было дарослых, а толькі старэйшыя хлопцы. Тут ёсць лодка, можна купацца, рабіць прагулкі, ім не будзе сумна. А пазней яны таксама змогуць выехаць адсюль. З павагаю, кароль Мацюсь-рэфарматар. Прашэнне караля Мацюся чытаў і не знаходжу падстаў, каб не выканаць яго пажадання. Палкоўнік Дармеска. Пячатка камандавання вострава, паштовы штэмпель. Спачатку Мацюся злавала, што ён вымушаны пісаць пра розныя дробязі ўраду 5 каралёў, якія былі нібыта апекунамі Мацюся-выгнанніка. Але пакрысе ён прызвычаіўся, і так было нават лепей. 43 прашэнні пасылаў Мацюсь, і ні разу яму не адмовілі. Ён нават мае рэвальвер, таму што ён не вязень, ён выехаў добраахвотна. І вось цяпер ён папрасіў замяніць варту і з нецярплівасцю чакае, каго яму прышлюць. Але праз 2 дні пасля таго, як Мацюсь адаслаў прашэнне, яго спасцігла гора. Раптоўна памерла канарэйка. Яна была ўжо старая, апошнім часам зрабілася нязграбная, сумная, не спявала. Неахвотна выходзіла з клеткі, не купалася ў місачцы. Зрэдку падзяўбе чаго-небудзь і больш нічога не есць. Толькі пасля смерці птушкі Мацюсь згадаў, што апошні вечар яна была асабліва сумная. Раскрывала дзюбку, плюшчыла вочкі, нібы задыхалася. І дрыжала, быццам ад холаду. Мацюсь хукаў на яе, баяўся, каб яна не захварэла, а канарэйка была ўжо вельмі хворая. Раніцай яна ляжала нерухома. Ножкі зрабіліся цвёрдыя. Уся яна нібы скамянела, толькі галоўкай яшчэ варушыла, і адно вочка было расплюшчана. Мацюсь паднёс птушачку да губ, зноў пачаў хукаць у дзюбку, потым пабег да Валентыя, хоць разумеў, што гэта канец. Цяпер ужо ў мяне няма нікога. З тугой падумаў Мацюсь і заняўся пахаваннем. Ён выразаў з залатой паперы карону, каб відаць было, што канарэйка каралеўская. Знайшоў невялічкую скрыначку, абклеіў зялёнай паперай. Паклаў усярэдзіну ваты лісточкаў, на іх канарэйку. Усё гэта ён рабіў кратком, бо яму не хацелася, каб нехта бачыў яго гора. Нібы саромеўся, а які ж тут сорам. Канарэйку падарыла яму мама, якой даўно няма. Шмат гадоў пражыла птушка ў кабінеце бацькі, які таксама даўно памёр. Гэтая канарэйка была для яго дарагая як памяць. А ўспаміны пра мінулае шануюць не толькі каралі. Катафалк Мацюсь зрабіў з 2 скрыначак.
прывязаў вяровачку, загарнуў усё ў паперу і выйшаў. Ён падаўся на гару, што высока ўздымалася над марскім берагам, каб выканаць апошні абавязак перад сябрам па выгнанні. Дайшоўшы да сярэдзіны гары, дзе дарога была раўнейшая і дзе ніхто ўжо не мог яго бачыць, Мацюсь паставіў катафалк, паклаў на яго труну і пацягнуў за вяровачку. Невялікі цяжар для рук, ды вялікі цяжар для сэрца. Мацюсь знайшоў прыгожае роўнае месца пад дрэвам на самай вяршыні гары і выкапаў скаўцкім нажом магілу. Яму захацелася яшчэ раз паглядзець на птушачку, а раптам адбудзецца цуд, і канарэйка ажыве. І цуд адбыўся, толькі зусім іншы. Калі Мацюсь нахіліўся, каб паглядзець на сваю птушачку, нечакана пачуў спеў канарэйкі, але такі гучны і звонкі, як ніколі. І Мацюсь не ведаў, ці гэта спявае прыяцелька нябожчыцы, ці наадварот, тая, што сварылася з ёю, а цяпер просіць прабачэння. А можа, гэта душа памерлай канарэйкі спявае ў той, што жыве? Мацюсь закапаў скрыначку, зрабіў з каменчыкаў пагорачак і задумаўся, можна паставіць крыж ці не. Ізноў чамусьці ўспомніў матулю, бацьку, успомніў пра тое, што так далёка адсюль іх магілы і што малітвы Мацюся не такія, якія павінны быць. Заўсёды толькі ўрачыстая імша, з міністрамі, цырымонімайстрам, замежнымі амбасадарамі. Гэтак было ў касцёле, гэтаксама на магіле бацькоў. Хто ведае, можа, прыемней ляжаць поруч з канарэйкаю на высокай гары ля мора, пад пальмаю. І сам, не ведаючы навошта, Мацюсь зрабіў яшчэ 2 магілы. Потым задумаўся, і ўзнікла яшчэ адна магілка для кампанэлы. Цяпер было 4 магілы. Так узнік могільнік Мацюся. Праз 2 дні ён паехаў на маяк да дзяцей, а пасля абеду хацеў схадзіць на свой могільнік, але дзьмуў страшэнны вецер, і Мацюсь затрымаўся на маяку ажно да вечара. А потым Мацюсь ужо і не помніў, у якой з магіл пахаваная канарэйка, бо на кожнай ён укапаў маленькі крыжык. Мацюсь зрабіў агароджу з каменчыкаў. Магілкі былі маленькія, усё роўна як для 4 птушак. Вядома, усё, калі на яго глядзець здалёку, здаецца малым, а магілы бацькоў так далёка. З гэтага дня Мацюсь яшчэ больш палюбіў горы ля мора. Тут быў яго могільнік, тут ён граў на скрыпцы. Тут ён правёў доўгія гадзіны ў роздуме пра самотную вежу і пустэльніка. А часта Мацюсь ні пра што не думаў. Яму толькі здавалася, што адбываецца нешта добрае, што і гэтыя магілкі, і жывыя канарэйкі на дрэве, і скрыпка, і самотная вежа, і аля-залю, і мора з клю-клю, і зоркі, што ўсё гэта разам і ёсць Мацюсь, неба і зямля. У тыя хвіліны яму здавалася, што ён блізка ля сталіцы, што ён бачыць, ведае і разумее ўсё. І так яму было сумна і прыемна, нібыта ўсё на свеце ён ведае. Ведае, што чорныя каралі вядуць з белымі вайну, ведае, што краіна чакае вяртання Мацюся, ведае, што сумны кароль зноў пасварыўся з маладым каралём, і ведае, што новыя вартаўнікі, якія сюды прыедуць, вельмі пакрыўдзяць яго. І будзе яшчэ горш, чым цяпер. О, куды горш! Мацюся чакае яшчэ столькі пакут і смерць. І Мацюсь не ажэніцца з клю-клю. Але не з газет, не з кніжак ведае Мацюсь пра ўсё гэта. Адкуль жа? Ён сам не ведае адкуль. Ён адчувае, што чорныя з белымі б'юцца марна, і таму не спяшаецца ў краіну, дзе чакаюць яго звароту, і не шкадуе, што папрасіў новую варту, якая прынясе яму столькі засмучэнняў. І смерці Мацюсь не баіцца. Ён спакойны і, бадай, шчаслівы, не думае ні пра што.
На фуфайцы яму таксама было ўсё роўна, калі ён выказаў жаданне ехаць на бязлюдны востраў. Але тады Мацюсь адчуваў боль, нібыта быў паранены. У ім шалела нейкая бура, а цяпер ён спакойны. Мацюсь не ведае, якая цяпер у яго думка каралева, але ведае, што яна ёсць, бо пчолы яго духу спакойныя, вясёлыя. Мацюсь нічога не сказаў аб прашэнні Валентыю і іншым салдатам. А навошта? У свой час стане вядома. Але Мацюсю было прыемна, калі прыплыў карабель, і варта даведалася, што настаў час вяртання дадому. Толькі цяпер зразумеў Мацюсь, як сумавалі яны. Яны мітусіліся, бегалі, пакаваліся, быццам ім не хапала часу. Аднак вядома, якое багацце ў салдата: валізка, міска, лыжка і нічога болей. У 5 гадзін раніцы палкоўнік Дармеска прыслаў ардынарца. Палкоўнік пытаецца, ці не зробіць ласку ваша каралеўская вялікасць даць яму аўдыенцыю. Дармеска ўвайшоў у адпрасаваным мундзіры, а ўвесь час хадзіў у халаце. Што б гэта значыла? Я прыйшоў, каб аддаць вашай каралеўскай вялікасці развітальны рапарт. Вы таксама пакідаеце мяне. Вось загад. І ён падаў Мацюсю паперу. Мацюсь прачытаў загад, глянуў на пустую клетку канарэйкі, і так яму стала сумна, быццам там, на гары над морам, вырасла сама па сабе яшчэ адна магілка. Добры, далікатны Дармеска. Ён згаджаўся з усімі Мацюсёвымі пажаданнямі, падпісваў усе яго паперы. Што цяпер будзе? Частка 22. Ахову узначаліў ротмістр уланаў маркіз Амарый, малады, энергічны і вельмі прыгожы мужчына. Сюды яго выслалі, каб пакараць. За адну ноч ён умудрыўся правесці ажно 3 двубоі і да таго ж зняважыў генерала. Акрамя 2 дарослых пісараў і ардынарца, ён прывёз 10 хлопцаў на змену варты. У сваім рапарце ён паведамляў: згодна з пажаданнямі вашай каралеўскай вялікасці прывезена 10 падлеткаў для вашай асабістай аховы. Рады 5 прыняць кіраўніцтва вострава загадана мне. Мацюсь прабег вачамі рапарт і напісаў унізе. Чытаў. Усё на востраве перамянілася. Усё адразу. Хлопцы занялі пакой побач з Мацюсём. Амарый пасяліўся ў доме, дзе да гэтага жыла варта. Канцылярыя кіраўніцтва дасылала Мацюсю штодня па некалькі розных папер. Гэта былі цыркуляры, загады па распарадку дня, інструкцыі. І ўсё Мацюсь павінен быў чытаць і падпісваць. Яго маглі пабудзіць уночы або знайсці ў лесе і сказаць: папера ад кіраўніцтва вашай каралеўскай вялікасці. Мацюсь 2 дні цярпеў, а на 3-й дзень выклікаў ротмістра да сябе. Той з'явіўся адразу ж. Не прывітаўшыся з Мацюсём, першы плюхнуўся ў крэсла, закурыў цыгарэту. Спадар ротмістр, пачаў Мацюсь, абураны яго фамільярнасцю. Я выклікаў вас па службовым пытанні. У такім разе мне давядзецца прыйсці потым, калі ваша каралеўская вялікасць апране вайсковы мундзір. І падаўся да выхаду. Кроў кінулася Мацюсю ў галаву. Я не збіраюся апранацца ў вайсковы мундзір, сказаў ён гнеўна. І папярэджваю вас, што папер вашых ні чытаць, ні падпісваць не буду. Я не вязень. Ваше апякунства мне не патрэбна. Палкоўнік Дармеска... Палкоўнік Дармеска паехаў, суха перапыніў яго Амарый. Палкоўнік Дармеска не толькі не пакінуў ніякіх папер і рахункаў, але не здагадаўся нават намаляваць план вострава. Палкоўнік Дармеска не здолеў адказаць на пытанне, ці сапраўды гэты востраў бязлюдны. Палкоўнік Дармеска не выканаў ніводнага са сваіх службовых абавязкаў.
Адпаведнае данясенне падрыхтавана ўжо і хутка будзе адаслана. Усе загады вашай каралеўскай вялікасці, якія адпавядаюць правілам, я буду выконваць. Спрэчныя ж пытанні будзем дасылаць ураду 5. Вашай каралеўскай вялікасці дазволена скардзіцца туды. Мацюсь застаўся адзін. З суседняга пакоя пачуўся прыглушаны смех. «З мяне смяюцца», — падумаў Мацюсь. Ну і няхай. Амарый штодня прысылаў паперы на подпіс. Мацюсь іх адпраўляў назад. Не чытаў і не падпісваў. Раніцай і вечарам Амарый прыходзіў з пытаннем: «Як здароўе вашай каралеўскай вялікасці?» Мацюсь маўчаў. Амарый хоча правесці вучэнне варты, ардынарац пытаецца: «Ваша каралеўская вялікасць дазваляе правесці вучэнні?» Мацюсь каротка адказвае: «Не». Так працягвалася 5 дзён, да самага прыходу карабля. На гэты раз прыехалі розныя рабочыя, якія павінны былі адрамантаваць дом, дзе жыў ротмістр. Па ўсім лесе звіняць сякеры, сякуць, пілуюць. Па загадзе ротмістра будуюць ганак перад домам, альтанку, яшчэ нейкае збудаванне. Людзі мітусяцца, Амарый нешта выдумляе, усіх лае, усе сварацца, бегаюць. Ніякага Мацюсю спакою. Кармілі з кожным днём горш і горш. Мацюсь галадаў. Раней фінікі і інжыр былі для яго ласункам. Цяпер жа без бананаў і інжыру ён не здолеў бы выжыць. І вось здарылася, што яму зусім не прынеслі абеду. Але горш за голад была размова, якую Мацюсь пачуў з суседняга пакоя. «Яны будуць сварыцца, а мы здыхаць з голаду?» Мацюсь стукнуў дзверы. Гэта быў дамоўлены знак, каб зайшоў ардынарац. «Вы сёння абедалі?» – запытаў Мацюсь. «Мушу далажыць, што вось ужо 3 дні кухня нічога не гатуе. Ротмістр без подпісу вашай каралеўскай вялікасці не мае права выдаваць правізію». Мацюсь апрануўся ў вайсковы мундзір і выклікаў ротмістра. «Прашу прыслаць мне на прагляд усе паперы канцылярыі кіраўніцтва і прашу выдаць варце абед». «Слухаю, ваша каралеўская вялікасць». Праз 5 хвілін прынеслі на подпіс загад на прыгатаванне абеду. Мацюсь падпісаў. Яшчэ праз 10 хвілін з суседняга пакоя пачулася 3-разовае віват і звон лыжак. Пасля таго прынеслі абед Мацюсю, які ён адаслаў назад. Яму не хацелася есці, зрэшты, і часу не было. Трэба было неадкладна прачытаць паперы. Лоб Мацюся пакрыўся халодным потам. Сярод папер была скарга на дармезку, што палкоўнік не пакінуў ніякіх дакументаў на дасланыя яму прадукты і рэчы. «Нічога не вядома», – пісаў Амарый. «Невядома, колькі павінна быць крэслаў, сталоў, ложкаў, прасцін, талерак і нажоў. Не ведаю, куды падзелася прысланае мыла, малако, цукеркі, кніжкі і цацкі. Мне паведамілі, што ў дзяцей з маяка шмат украдзеных у караля Мацюся рэчаў. Няма ніводнай квітанцыі, ніякіх рахункаў. Былі і 3 скаргі на Мацюся. Але скаргі выглядалі так, нібыта ротмістр дбаў і клапаціўся пра здароўе караля-выгнанніка. Здароўе караля благое. Ён раздражнёны і прыгнечаны. Ён не хоча ні чытаць, ні падпісваць паперы кіраўніцтва вострава і гэтым ускладняе працу, не дазваляе праводзіць вучэнне варты. Другая скарга. Кароль робіць далёкія прагулкі на лодцы, вяртаецца стомлены і раздражнёны, лазіць на гару, адкуль можна зваліцца і забіцца, ходзіць па лесе, у якім ёсць дзікія звяры, змеі і, магчыма, людажэры. Трэцяя скарга. Кароль дазваляе варце шумець да позняй ночы, і іх крыкі чуваць па ўсім востраве. Хлопцы перашкаджаюць працаваць рабочым, скралі ў іх пілу і 2 сякеры. Вядома, што хлопцам такога ўзросту наогул цяжка даць рады. Не ведаю, чым усё гэта можа скончыцца. Хлопцы сапраўды вельмі шумелі,
Курылі папяросы, лаяліся брыдкімі словамі, сварыліся і біліся так, што Мацюсь не мог ні граць на скрыпцы, ні спаць уночы. Мацюсь не размаўляў з імі, не ведаў, як іх завуць, акрамя свайго ардынарца Піліпа. Піліп быў дужы хлопец, але чымсьці не падабаўся Мацюсю. Ён быццам і паслухмяны, прыходзіў на кожны выклік, па-вайсковаму паварочваўся на пятках, але неяк непрыемна пазіраў проста ў вочы. Знешне ўсё нібы нічога, але аднаго разу Мацюсь, калі стаяў спіною да Піліпа, убачыў на сцяне яго цень. Піліп ззаду пагразіў яму кулаком і высалапіў язык. Мацюсь не быў упэўнены, што такое было сапраўды. Можа, яму здалося, навошта Піліп так рабіў? За што ён гразіў Мацюсю? Мацюсь часта чуў праз дзверы, як Піліп супакойваў таварышаў. «Ціха! Не даяце каралю спаць! Што вы, хамулы, каралю перашкаджаеце!» Але Мацюсь не любіў гэтага супакойвання, нават больш, чым калі яны крычалі. І здзіўляўся, чаму Піліп так крычыць, бо той добра ведаў, што побач усё чуваць. І так неяк дзіўна вымаўляў «Кароль!», быццам здзекаваўся, зайздросціў ці яшчэ што. Цяпер Мацюсь стараўся як мага менш сядзець у пакоі, радзей бываў каля дома. Ён або прыбіраў кветкамі могільнічак на гары, або плыў да маяка, або сядзеў ля мора і думаў: трэба нешта рабіць, трэба напісаць ураду 5, але што? Ён не мог напісаць, што хоча, каб было па-старому, бо атрымае адказ, што ён сам не ведае, чаго просіць. Трэба было б пагаварыць з тымі хлопцамі, пазнаёміцца з імі, пастарацца палюбіць іх. Але навошта хлусіць самому сабе? Ён зусім не хоча іх любіць, ён марыць пазбыцца іх. Калі яны кураць папяросы, дык наўмысна пускаюць дым у яго пакой праз замочную шчыліну. Ён чуе іх шэпт і сцішаны смех. Але раптам Піліп як гаркне на ўсё горла: «Супакойцеся, жывёліны! Кароль спаць хоча! Каралю нельга перашкаджаць, калі ён хоча спаць!» Частка 23. Жыццё на востраве змянілася. Адразу змянілася. Наступны карабель прывёз некалькі дарослых, якія прыехалі вымераць востраў і зрабіць яго план. Прыехалі 2 жанчыны рабіць замалёўкі вострава. Прыехаў доктар, агледзеў Мацюся, запісаў нешта на паперы і адразу ж адплыў на тым самым караблі. Пачалі будаваць яшчэ адзін дом, спецыяльна для канцылярыі. Прывезлі духавыя трубы, на якіх умелі граць пісары рабочыя і 2 хлопцы з варты. Зайграў аркестр, ротмістр, каморнік, і 2 жанчыны пачалі танцаваць. А Мацюсь ляжаў у ложку і плакаў. Мацюсь страшэнна сумаваў па палкоўніку Дармеску. Яму не ставала Валентыя, які ўмеў тлумачыць сны. Кепска і маркотна было на душы. Каб не дзеці з маяка, ды не могільнік на гары, апрануўся б і пайшоў у густы лес, адшукаў бы самотную вежу і там застаўся. І раптам Мацюсь адчуў, што нехта бегае па коўдры. «Напэўна, мыш?» – падумаў ён. Не, гэты звярок быў большы за мыш, руды, з маленькім хвосцікам і маленькімі лапкамі. Але самае дзіўнае было тое, што на шыі ў яго вісеў ланцужок з нейкай гіркаю. Не, гэта не гірка, а арэх. І ў ім ліст ад Клюклю. «Дарагі Мацюсь», – пісала Клюклю, – «сэрца мне падказвае, што табе блага на бязлюдным востраве. Нікога з белых я цяпер не бачу, таму што ў нас з імі ідзе вялікая вайна. Бум-друм забіты. Цяпер я такая ж сірата, як і ты». Далей ішло дакладнае апісанне, як ён павінен укласці адказ у арэх, як заклеіць яго, каб папера не намокла, калі пацучок будзе плысці па моры. Мацюсь зразумеў, што гэты звярок
служыць нібы паштовым голубам. У сваім адказе Мацюсь супакойваў Клю-Клю. Напісаў, што яму тут добра, што ён яшчэ не ведае, ці застанецца на востраве. Прасіў, каб яна часта яму пісала. А на могільніку Мацюся з'явілася яшчэ адна магілка. Мацюсь пашырыў агароджу з каменчыкаў. Калі ўжо на могільніку пахавана канарэйка, то бацькі даруюць яму, што і яго сябра, хоць і людажэр, будзе ляжаць поруч. 1, 2, 3, 4, 5. Палічыў Мацюсь. Сеў у лодку і паплыў на маяк. На дзіва добра сустрэлі яго дзеці, а ён нічога ім не прывёз. Яму не хацелася звязвацца з ротмістрам, які з самага ранку быў злосны і крычаў на ўсіх. Таму і прыехаў Мацюсь з пустымі рукамі. Затое Алё падарыў яму прыгожую ракавінку. Аля — круглы каменчык. І Мацюсь зразумеў, што яны застануцца яму на ўспамін, таму што болей сюды ён ужо не праплыве. Вярнуўся Мацюсь, а ў пакоі яго чакае Амарый. «Ах, як добра, што ваша каралеўская вялікасць вярнулася! Я непакоіўся! Гэй, Піліп!» З'явіўся Піліп і выцягнуўся ў струнку. «Няхай вартасць бярэцца ля канцылярыі. Зразумеў? Пакой замкні, ключ аддай мне. Зразумеў? І калі каму з вас прыйдзе ў галаву падслухоўваць нашу патаемную размову з яго каралеўскай вялікасцю, жыўцом скуру злуплю. Зразумеў? Ідзі!» Піліп пайшоў у суседні пакой, адтуль пачулася гамана, і ўсе выйшлі. Піліп прынёс ротмістру ключ. «Дарагі кузен», — пачаў ротмістр, — «мне хочацца жыць з вамі ў згодзе. Асмельваюся прасіць у вас прабачэння і спадзяюся, што вы даруеце мне». Амарый кінуўся на калені перад Мацюсём. «Прашу ўстаць», — сказаў Мацюсь. «Я не святы, каб укленчваць перада мною, і вашых слоў я не разумею. Дарагі кузен, я праўнук Эльжбеты Шалёнай, роднай цёткі Генрыха Імклівага. Мы з вамі крэўная радня, таму сумны кароль і дазволіў мне прыехаць сюды. Я буду паслухмяны, нібы ягня. Я не выдаў абеду вашай каралеўскай вялікасці, дарагі кузен, толькі таму, што павінен мець у парадку ўсе рахункі. Але я атрымаў таемны загад, і цяпер мы будзем жыць у дружбе. Кароль, калі ты мне не даруеш, то глядзі». І маркіз Амарый прыставіў сабе да скроні пісталет з яўным намерам стрэліць. «Ну, добра», — усклікнуў напалоханы Мацюсь. «Я таксама хачу жыць у дружбе з кузенам». Амарый кінуўся Мацюсю на шыю, і той зразумеў, што ротмістр п'яны. Мацюсь згодны на ўсё. Яму шкада кузена, але ён хоча, каб той хутчэй пайшоў ад яго. «У маіх жылах цячэ каралеўская кроў. І за што я цярплю такое? Я не мог не выклікаць на двубой, бо мяне абразілі. Я вымушаны быў таксама аблаяць генерала. І што я такога сказаў? Што ён апошні дурань? Але ж ён сапраўды дурань. Ну скажы мне, дарагі кузен, сам скажы, дурань ён ці не?» «Дурань», — згадзіўся Мацюсь. «А ці мог я не біцца на двубой? Ну скажы, ваша каралеўская вялікасць». «Не, не мог». «Дык за што ж мяне сюды саслалі?» І ён зноў схапіўся за рэвальвер. «О, пры мне ёсць патаемны загад сумнага караля. Кожнае пажаданне Мацюсю выконваць, як маё ўласнае. Вось ён, патаемны загад. Не, не гэты, бо ёсць яшчэ адзін патаемны загад. О, вось ён. Гэта загад маладога караля. Пасылаю доктара, няхай ён агледзець Мацюся і напіша, што Мацюсь звар'яцеў. Аб'явіць гэта ўсенародна, і на гэтым усё скончыцца. Вось, мой дарагі кузен, якія ў вас каралёў сябры». «Малады кароль быў мой вораг, а не сябра», — адказаў Мацюсь. «Сапраўды, а Клю-Клю...
Не клюклю, а гэты нягоднік з маяка выдае сябе за сябра, а сам накраў столькі цацак, 2 галаваломкі, паяцца, 4 кніжкі, 6 каляровых алоўкаў. Хто за гэта заплаціць? Дарагі кузен, ласкава сказаў Мацюсь, каб яго супакоіць. Усё гэта я сам падарыў ім. Ваша каралеўская вялікасць такі далікатны. Ваша каралеўская вялікасць тоіцца ад мяне, але я ўсё ведаю. Гэтыя хлопцы-мярзотнікі крычаць і не даюць спаць вашай каралеўскай вялікасці. Наўмысна падкідаюць муху каралеўскую гарбату і напускаюць блох вашай каралеўскай вялікасці. Яны скралі 2 сякеры і паўфунта цвікоў. А хто за гэта адкажа? Я, небарака, праўнук каралевы Эльжбеты. Мацюсю ледзьве ўдалося адабраць у яго рэвальвер. Ён паклаў маркіза на свой ложак, упусціў праз акно варту і сказаў, каб клаліся паціху спаць. Маўляў, у ротмістра баліць галава. Зусім знясілены, Мацюсь прысеў. Адразу столькі дазнаўся. Вось чаму шмат мух было ў гарбаце. Яму знарок іх падкідалі. Вось чаму прыязджаў доктар, каб зрабіць яго вар'ятам. Вось чаму яго так заядаюць блохі. І за ўсё, што знікае, павінен плаціць ротмістр? Ну, добра, але хто тады плаціць за жыццё Мацюся, які зусім нічога не робіць, а прагулкі, карабель, маяк, усё гэта дорага каштуе? Ці праўда, што Амарый даводзіцца яму кузэнам? Мацюсь зразумеў. Доўга ён на бязлюдным востраве не затрымаецца. Ён паклаў на стол ракавінку Алю і каменчык Алі. І адразу забыў пра ўсё. Гэтая маленькая ракавінка адзіная такая ў свеце. Мацюсь ведае, на беразе такіх ракавінак 1000 і болей, але менавіта гэтую даў яму Алю, сказаўшы пры гэтым: «Бяры вось, за тое, што ты мяне вучыў». І гэты звычайны каменчык таксама адзіны ў свеце. Дала яго Аля і усміхнулася і каменчыку, і Мацюсю. У цэлым свеце няма больш каменчыка, у якім была б усярэдзіне у душы усмешка маленькай Алі. Мацюсь не спіць, хоць на двары ноч. Яму няма дзе прылегчы, бо ложак заняты. Ён узяў ручку і запісаў у дзённіку. Я лічыў, што ротмістр нядобры, а ён проста няшчасны чалавек. Калі б малады кароль расказаў мне ўсё, што ён думае, і калі б я расказаў яму пра ўсё чысценька, што думаю я, можа, не былі б мы ворагамі. І далей. Было б добра, каб кожны меў самотную вежу у густым лесе. І яшчэ. Якія розныя бываюць на свеце людзі. Мацюсь схіліў галаву на стол і заснуў. Частка 24. Тое, што Мацюсь не заводзіў гаворкі з хлопцамі, адбывалася галоўным чынам таму, што ён не ведаў, як звяртацца да іх. Ён хацеў бы жыць з імі так, як некалі з Фелікам, але не мог дазволіць называць сябе на «ты». Але аднойчы ён выпадкова сустрэўся з самым спакойным і старанным з вартаўнікоў. Той таксама, як і Мацюсь, часта хадзіў на бераг мора, і не дзеля таго, каб вудзіць рыбу, а проста так, пасядзець. Спаткаліся яны нечакана і так блізка, што абодва спыніліся на вузкай сцяжынцы. «Дзень добры», — сказаў Мацюсь. «Дзень добры. Хораша ў лесе. І ціха. Раней на ўсім востраве было ціха. Гэта цяпер так стала. А вы любіце цішыню?» «Люблю». «Чаму ж у вас заўсёды гвалт?» Адчувалася, што для яго гэтае пытанне было непрыемнае. Ён не адказаў, не хацеў абгаворваць таварышаў. «Як вас завуць?» «Стэфан». «Майго бацьку таксама звалі Стэфан». «Ведаю, я вучыў гэта па гісторыі». Слова за слова, і Мацюсь шмат пра што даведаўся. Бацькі Стэфана
былі бедныя. Калі бацька застаўся без працы, сын падаўся на востраў, каб памагчы сям'і. Працаваць на цяжкай працы ён не можа, бо ў яго хворае сэрца. Усю плату ён адсылае бацьку. Сумуеце? Трохі. Ды што з таго суму? Так трэба. Ну, а іншыя? Не ведаю добра. Адзін сірата, служыў у вайсковым аркестры, другі сын краўца, 9 малых дзяцей у сям'і, нястача вялікая. Трэці з вёскі, хацеў вучыцца, прыехаў у горад, але нідзе не мог уладкавацца. У 4-га айчым злосны, ледзь не выгнаў яго з дома, а пра астатніх не ведаю. Не ведае ці не хоча гаварыць? Якія розныя людзі на свеце, падумаў Мацюсь. І раптам запытаў: «Паслухайце, Стэфан, вы курыце папяросы?» «Не, не куру». «А дым вас не душыць, калі хлопцы кураць?» «Ага, трохі», — закашляўся Стэфан. «Паслухайце, вы можаце спаць у мяне». «Дзякуй, ваша каралеўская вялікасць, няхай застанецца усё як было». «Чаму?» «Дражніць будуць». «Чаму ж?» «Хлопцы скажуць, што падлізваюся». «Ну і няхай сабе гавораць». «Не, крыўдна. Дзякуй, ваша каралеўская вялікасць». І сабраўся пайсці. Мацюсю зрабілася сумна. «Чаму вы ўцякаеце?» «Так, убачыць яшчэ, пачнуць дражніць». «А цяпер не дражняць?» «А за што дражніць?» Амаль са злосцю вымавіў Стэфан і пайшоў. Прыкра было Мацюсю, шкада хлопца. Што рабіць? «Паеду да Алі», — вырашыў Мацюсь. Ён пайшоў на бераг і хацеў узяць лодку, але не знайшоў вёслаў. Тады ён пабег скардзіцца ротмістру. «Вёслы зніклі!» «Зараз знойдуцца», — сказаў ротмістр. «Паклікаць варту». «Што вы хочаце рабіць, пане ротмістр?» «Морды біць. Я не дазваляю». «Тады вёслаў не знойдзеце». Панурыўшыся, Мацюсь паплёўся дадому, а насустрач яму Піліп. «Ваша каралеўская вялікасць, я знайшоў вясло, але толькі адно, там у кустах», — паведаміў ён. «А другое?» «Другога няма, але я распытаю і знайду». «Паслухай, Піліп, а ці не ты ўзяў вёслы?» «Я!» — здзівіўся Піліп. «Я? Далі Бог не я! Каб я з месца не сышоў! Няхай ваша каралеўская вялікасць пераканаецца!» І чым больш ён кляўся, тым больш упэўніваўся Мацюсь, што вёслы скраў менавіта ён, Піліп. А тым часам Піліп бегаў, распытваў, рабіў заклапочаны выгляд, а вечарам у суседнім пакоі пачуўся крык. «Усё гэта ты, Стэфан! Ну, пачакай, злодзей! Колькі мне яшчэ цярпець за цябе? Ты будзеш красці, а я ў турме сядзець!» Мацюсь прыслухаўся, чакаў, што скажа Стэфан, але той маўчаў. А назаўтра знікла лодка. Парваўся ланцуг, і яе знесла ў мора. Хто знойдзе лодку ў бязмежным моры? Алё і Аля, напэўна, чакаюць. Не прыедзе Мацюсь. Не прыедзе ён ні сёння, ні заўтра. Мацюсь вярнуўся дадому, падрыхтаваў на дарогу ранец. Засталося толькі развітацца з гарой, а ўночы ён рушыць. Няхай будзе, што будзе. Падымаецца Мацюсь на гару, а на душы неспакойна. Можа, зноў штосьці здарылася. Ідзе паспешліва, нібы хоча некаму перашкодзіць ці забараніць зрабіць благое. Так і ёсць. Піліп на месцы злачынства, ён топча Мацюсёў могільнік. І тут адбылося штосьці такое, чаго Мацюсь ніяк не мог зразумець. У галаве памутнела, усё замільгала перад вачамі, рука сціснулася ў кулак і ўдарыла. Піліп схапіў Мацюся за руку, але Мацюсь нібы наліўся сілаю. Ён намерыўся біць. І біў. Некалькі разоў Піліп ухіліўся ад удараў, але Мацюсь схапіў яго за кашулю і біў, аж пакуль не засопся. Піліп прыгнуўся, зноў схапіў Мацюся за руку,
Але толькі на момант. Мацюсь адвярнуўся і адчуў удар. Толькі цяпер Мацюсь усвядоміў, што мае права на сапраўдную барацьбу. Дагэтуль яго спыняла тое, што Піліп абараняўся, хапаў за руку, але сам не біў. Мацюсь абвіў рукамі яго шыю і пачаў бароцца, брыкацца. Потым зноў 2 разы стукнуў Піліпа і сам атрымаў 2 ўдары ў грудзі. Размахнуўся, але схібіў. Тады яшчэ размахнуўся і проста ў нос. На зруйнаваны ў бойцы могільнік капнула кроў. Нарэшце яны апамяталіся. «Трымай», — падаў Мацюсь праціўніку насоўку. Твар у Піліпа распух і меў вінаваты выгляд. Раптам ён весела усміхнуўся, пакруціў галавою. «Я і не думаў, што каралі ўмеюць гэтак біцца. Калі на тое пайшло, раскажу пра ўсё. Чаго хавацца? Слухай, гэта я пускаў дым. Я наўмысна сапсаваў гадзіннік. Я ўкінуў у суп цэлую жменю мух. Я скраў лодку і вёслы. Шкодзіў, помсціў. Але і мяне заўсёды крыўдзілі, і мне помсцілі». Піліп трапіў у папраўчы дом за крадзеж, калі яму споўнілася 10 гадоў. І было яму там кепска. Ён галадаў, яго білі ўсе, і наглядчык, і вартаўнік, і майстар, і старэйшыя хлопцы. Там ён навучыўся гуляць у карты, курыць папяросы, лаяцца. Там навучыўся помсціць, рабіць зло, сварыцца, выкручвацца і ашукваць. «А што я табе благога зрабіў?» – спытаў Мацюсь. «Чаму ты мне шкодзіў?» «Хіба я ведаю. Мяне злавала, што адзін кароль, а другі злодзей. Я хацеў, каб кароль паскардзіўся ротмістру і каб нам усім усыпалі бізуноў». «Усім? Значыць, і табе?» «Ну і мне. Бяда вялікая. Гэта толькі спачатку непрыемна, а потым усё роўна». «Слухай, Піліп, ты не злуеш, што я цябе збіў?» «Хіба гэта бойка? Вось толькі ў нос ніхто не б'е». «Я не ведаў». «Ясна. Бойка — нялёгкая навука. Трэба ўмець так біць, каб балела, але каб не было ні крыві, ні знакаў». «Паслухай, Піліп, у мяне да цябе просьба. Не чапляйся да Стэфана». «Няхай абараняецца. Чаму ён такі цяльпук? З яго здзекуюцца, а ён нават не абзавецца. Вось і дражнім. Ён хворы, кашляе. Ну і што з таго? Гаварыць жа ўмее. Няхай языком абараняецца, бо з выгляду ён надта фанаберысты. Лічыцца са мной не хоча». «А калі не ўмее абараняцца?» «То няхай навучыцца». «А калі не хоча?» «Няхай не ўпарціцца». «Дык не абяцаеш, што не будзеш чапляцца да яго?» «Ну, добра. Надта патрэбны ён мне». Яны падалі адзін аднаму рукі. Памятай. Частка 25. Мацюсь пакінуў ротмістру запіску, каб яго не шукалі. Ён не палонны і не вязень. І можа рабіць, што захоча. Для рады 5 так будзе нават лепей. Не трэба выдаткоўваць на яго грошы. А Марый вернецца дадому, а ўсе няхай думаюць, што Мацюсь памёр. Напісаў Мацюсь запіску і пайшоў. У цёмную ноч, куды вочы глядзяць. У лесе ён выбраў такі напрамак, каб яго не знайшлі ў выпадку пагоні. Ён трымаўся рэчкі, вада заўжды спатрэбіцца, але ішоў не па самым беразе, а заглыбіўся ў лес. А лес густы, у такім не надта знойдуць. Колькі прайшоў Мацюсь, ён і сам не ведаў. Часам даводзілася прадзірацца скрозь гушчар, і ён вымушаны быў пасоўвацца паволі, крок за крокам. Часам дарога была раўнейшая, і ён ішоў жвавей. Зрэшты, яму не было куды спяшацца. Голаду ён не баіцца. З прачытаных кніжак ведае, якія плады можна есці, якія расліны маюць салодкі сок і могуць замяняць цукар, якія грыбы прыдатныя для яды, якія карэнчыкі па смаку падобныя да морквы і салаты. Спаць на дрэвах вельмі зручна, нават прыемней, чым у ложку.
Густыя ліяны аплялі дрэвы і ўтварылі калыскі, зялёныя, духмяныя. А ўпасці проста немагчыма, нават калі ў сне варочаешся з боку на бок. Мацюсь хацеў наведаць самотную вежу, але не знайшоў яе. Да і навошта яна была яму? З першага разу было відаць, што пустэльнік не хоча з ім размаўляць, бо адразу ж яго выправіў. Першы тыдзень Мацюсь запісваў, колькі дзён ён знаходзіцца ў дарозе, а потым кінуў: навошта? Няхай сабе мінае дзень за днём. Але і ў лесе знайшоў яго паштовы пацучок. Мацюсь узрадаваўся. Як усё ж дзіўна, такое маленечкае стварэнне, а мае нос разумнейшы, чым вочы ў людзей. У пацучка адна лапка была адгрызена, і ён кульгаў. Відаць, нехта напаў на яго ў дарозе. Мацюсь прамыў і перавязаў ранку. «Дарагі Мацюсь», – пісала Клюклю, – «я паслала табе 100 паштовых арэхаў, але не атрымала адказаў. Калі ты не вельмі далёка, дык павінен быў атрымаць ужо 10 лістоў. Нашы жрацы падлічылі, што з кожных 10 пацукоў 9 гіне па дарозе. Іх хапаюць рыбы, калі яны плывуць па моры, а на зямлі дзікія звяры. І толькі 1 з 10 дойдзе куды трэба. Напішы, дзе ты цяпер і ці патрэбна табе дапамога. І не вешай пацучку арэшка, пакуль ён сам не дасць зразумець, што адпачыў і можа вяртацца. Назаўжды твая Клюклю. Вайна з белымі дагэтуль не спыняецца». Лечыць Мацюсь паштовага пацука і чакае, калі той падасць знак, што гатовы назад. Пацучок удзячны Мацюсю за лекаванне. І хоць баліць прамытая рана, але ён ліжа руку і так міргае вачаняткамі, нібы дзякуе. Мацюсю шкада адсылаць маленькага прыяцеля. З ім ён не адчувае самоты ў дрымучым лесе. Мацюсь кладзецца спаць, і пацучок залазіць да Мацюся ў рукаво, высуне носік і шморгае, быццам тэлефануе Клюклю. Куды Мацюсь, туды і ён смела за ім ідзе, або сядзіць у Мацюся на плячы. Калі ж пацучок застаецца адзін, то робіцца надзвычай асцярожны. Як толькі пачуе шамаценне, адразу знікае, схаваецца пад лістом і толькі кончык носа высоўвае, нібыта пытаецца, ці мінула небяспека. Калі лапка яго загаілася, Мацюсь напісаў ліст Клюклю, паклаў яго ў арэх і дзеля спробы павесіў пацучку на шыю. Упершыню запішчаў пацучок, ды так жаласліва паглядзеў на яго, што Мацюсь адразу ж зняў з шыі ланцужок. Відаць, няма ў яго яшчэ сілы на дарогу. А можа, ён адчуў нейкую небяспеку. Мацюсь не мог успомніць, ці прасіў яго не пасылаць назад папярэдні пацучок. Магчыма, ён тады не звярнуў увагі на гэта, бо не да пацука яму было. Мацюсь зразумеў, што калі не клапаціцца пра малых, яны нічога табе не скажуць. Калі ж будзеш уважлівы, дык нават каменчык і ракавінка загавораць. Відаць, і пацучок хоча нешта сказаць, бо так ужо варушыць носікам. І Мацюсю прыйшло ў галаву, што ён можа паслаць пацучка на маяк. Аднойчы Мацюсь заўважыў, што пацучок паводзіць сябе вельмі неспакойна. Уночы круціўся ў рукаве і ўздыхаў, бегаў, падскокваў на 3 лапках, не хацеў есці, выразна паказваў, што ён адпачыў і хоча рушыць назад. Тады Мацюсь паслаў ліст да Алі і Алё, расказаў, што ў яго скралі лодку, і ён больш да іх не прыедзе. І ўжо вечарам таго ж дня Мацюсь меў адказ, але папера намокла, бо арэх быў няўмела склеены. Усяго некалькі слоў мог прачытаць Мацюсь. «Шкада, вучуся адзін, шукалі, чакаем». Мацюсь пацалаваў гэты лісток і схаваў разам з фотакарткай маці, апошнім кавалачкам салаты, які ела канарэйка, у адным месцы нават відаць былі сляды дзюбкі, разам з каменчыкам і ракавінкаю. Пацучок не супакоіўся. Што для яго гэтая дарога? Нейкія 2-3 мілі. Ён круціўся, пішчаў і шукаў арэх.
Што ж зробіш? Адправіў яго мацюсь назад. Каб не сумаваць у самоце, рушыў і сам уверх па рацэ. Мацюсь дайшоў да возера і напаткаў там дзікіх жыхароў вострава. Пасярэдзіне вострава была маленькая выспачка, і 3 дзікуны чэрпалі ваду шкарлупінамі какосавага арэха. Мацюсь не спалохаўся, а наадварот узрадаваўся. Ён памахаў ім белай хусцінкай на знак міру, але яны яго не зразумелі. Толькі на 3-й дзень адзін з іх сеў на бервяно і, нязграбна адпіхваючыся кіем, падплыў да берага. Пасланец дзікуноў прывёз бляшаны гузік, абгарэлую запалку, кавалачак, можа, на паўлокця чорнай ніткі і корак ад бутэлькі. Мацюсь здагадаўся, што гэта яны прыслалі выкуп, каб толькі ён іх не чапаў. Так адбылося знаёмства Мацюся з самымі дзікімі людзьмі, якія, аднак, не былі людажэрамі. Ён пасяліўся з імі на выспе пасярод возера. Дзікуны палюбілі Мацюся, клапаціліся пра яго, нічога не дазвалялі яму рабіць. Яны працавалі, а Мацюсь цэлымі днямі ляжаў і думаў пра розныя рэчы. Толькі цяпер задумаўся Мацюсь пра Амарыя, Стэфана, Піліпа. Добры быў Амарый ці кепскі? Ці ўдасца Піліпу выправіцца? Чаму гэтыя людзі, сярод якіх ён жыве, дзікуны, але не людажэры? Нават лукаў і стрэл у іх няма. Мацюсь запісаў у дзённіку. Бываюць людзі спакойныя і неспакойныя. Дармеска быў спакойны. Мацюсёва мама спакойная. Той хлопчык, якога ён бачыў у час вайны ў хаце, спакойны. Дзікуны, з якімі ён зараз жыве, спакойныя. І цырымонімайстар, і канарэйка, і кампанэла. А неспакойны быў Фэлік, неспакойныя Амарый і Аля, і Піліп, і нават малады кароль, і Мацюсь таксама неспакойны, і Клюклю. Неспакойныя людзі ваююць, спакойныя вымушаны іх слухацца. Вось чаму сумны кароль хоць і спакойны, але вымушаны ваяваць. І паштовы пацучок неспакойны. Пацучок хоча прыносіць карысць, і Мацюсь таксама. І Мацюсь занатаваў у дзённіку. Неспакойны чалавек можа быць добры або дрэнны. Калі на свеце шмат неспакойных і добрых, будзе лад. Калі ж больш неспакойных і дрэнных, будзе кепска. Але не ведае Мацюсь, што было б, калі б усе былі спакойныя, калі б зусім не было неспакойных людзей. Мацюсь трымае сшытак на каленях, слініць аловак, не ведае, што напісаць, а дзікуны сядзяць наўкола на кукішках, шырока паразяўлялі раты і так глядзяць на Мацюся, нібы разумеюць, што ён заняты важнаю справаю. Вачамі баяцца міргнуць, каб не перашкодзіць. І Мацюсь так ім удзячны, і так яму іх шкада. Частка 26. Бум-друм не ведаў, чым скончыліся нарады на фуфайцы. Да яго дайшлі чуткі, што Мацюся адправілі на караблі на бязлюдны востраў, але ён не дапускаў думкі, што Мацюсь выехаў добраахвотна. Таму ён страшэнна разлаваўся на белых каралёў за здраду. Гэта свінства так помсціць за адну каралеву. Самі рабілі выгляд, што не гневаюцца, ім жа растлумачылі, што выйшла памылка, а тым часам цішком выклікалі караблі. Ну няхай сабе сурова пакаралі чорных, але ж Мацюсь ні ў чым не вінаваты. Ён ім жыццё ўратаваў, а яны што зрабілі? І Бум-друм аб'явіў вайну ўсім белым каралям. Ядналіся мурыны з поўначы і поўдня, захаду і ўсходу і пайшлі вайной на белых, каб выратаваць Мацюся. І пабеглі пасланцы з краіны ў краіну цераз лясы, рэкі, пустыні і горы. Усе чорныя, да зброі. Толькі жанчыны засталіся дома, каб даглядаць старых і дзяцей, а мужчыны на вайну.
Зразумела, белыя каралі даведаліся пра ўсё хутчэй, чым усе чорныя. Спачатку яны спалохаліся, а потым вырашылі, можа, так і лепей. Прынамсі, адразу скончаць з гэтым і раз назаўсёды правучаць дзікуноў. Дамовіліся, хто колькі зможа даць войска і караблёў. Вялікія каралі далі па 15 000 салдат, а драбнейшыя па 5 або па 10. На караблях пераправіліся ў Афрыку, акапаліся на беразе мора і чакаюць. Войска набралі няўдалае і не вельмі зладжанае, п'яніц, зладзеяў і іншых нягоднікаў. Каралі меркавалі, што калі нават яны прайграюць, дык не будзе каго шкадаваць. Наадварот, пазбавяцца ад тых, каму цяжка даць рады. Што ж да чорных, дык у іх няма караблёў і ніякай шкоды ад іх Еўропе не будзе. Няхай толькі паспрабуюць выехаць на лодках у мора. І пачалася бітва. Нават не бітва, а разня. Такога даўно ўжо не апісвалі вучоныя. Называлі яе бітваю рас. Гэта азначала, што не белы народ б'ецца з белым, а ўсе белыя б'юцца з чорнымі. Але ніводны вучоны не думаў, што адбудзецца такая жудасная бітва. Адных чорных каралёў загінула бадай што 50, і сярод іх бум-друм. Але на гэтым усё не скончылася. За мужчынамі пайшлі ваяваць жанчыны. І пачалася новая бітва. У гісторыі яна завецца бітвай чорных жанчын. Тым часам белыя каралі занепакоіліся. Надта шмат сярод чорных ахвяр. Як ні круці, а чорныя ўсё ж патрэбны белым. Дзякуючы ім ёсць какава, інжыр, фінікі, більярдныя шары са слановай косці, галёшы і страусавыя пёры, лекі рыцына, а яшчэ цынамон, ванілін, папугаі, прыгожыя ракавіны, чарапахавыя грабянцы. І белыя каралі вырашылі прыкінуцца перад дзікунамі, што не лічаць іх такімі благімі і не хочуць забіваць жанчын. Гэта вы маглі з'есці кампанелу, бо вы дзікуны, а мы далікатныя і нічога вашым жанчынам не зробім. І тады адбылося сумнае. Клю-клю выправіла ў бой дзяцей. Я называю гэта сумнай падзеяй, таму што дзеці нічога не маглі вырашыць і нават не здолелі дайсці да мора. Больш за палову іх загінула па дарозе. Бедны, бедны Мацюсь. Тое, што ён убачыў, было жахліва. У лагер, дзе былі галодныя, хворыя, няшчасныя дзеці, якіх, здавалася, ўжо нічога не выратуе, раптам з'явіўся Мацюсь, якога выклікала Клю-клю. Яшчэ перад бітваю жанчын Клю-клю атрымала паштовы арэх і адразу ж паслала 4 пасланцоў, каб тыя выкралі Мацюся з вострава. Паштовы пацучок прывёў іх да Мацюся. 2 пасланцоў па дарозе з'елі акулы, а 2 дабраліся да вострава. Як загадала Клю-клю, яны вылезлі з чоўна за 5 міль ад вострава і плылі пад вадой, дыхаючы праз трысняговую трубачку. 2 дні ішла падрыхтоўка да ўцёкаў. Давялося сапсаваць маяк, каб уночы было цёмна. Мурыны зрабілі гэта. Заставалася змайстраваць човен, вёслы і схаваць іх на беразе мора. Калі ж усё было падрыхтавана, яны адразу рушылі ў дарогу. Мацюсь пакінуў засмучаным дзікунам бляшаную скрыначку, парцалянавы кубак, 4 малюнкі, пярсцёнак, спражку ад папругі і павелічальнае шкло. Яны доўга не маглі паверыць, што Мацюсь сапраўды назаўсёды дарыць ім столькі скарбаў. Ноч стаяла цёмная. «Як вам удалося сапсаваць маяк?» – спытаў Мацюсь. «Гэта вельмі лёгка. Акул каля вострава няма, мы плылі пад вадою толькі канец трысцінкі наверсе. А праз дзірку ў сцябліне мы дыхалі. 2 гадзіны чакалі, пакуль стары не пайшоў з дзецьмі лавіць рыбу. Тады перарэзалі дрот, як нам было загадана, а на стале паклалі твой ліст». Мацюсь загадзя напісаў ліст,
боючыся, што стары будзе падазраваць Алю і пачне сварыцца на яго. А так скажа, што пацукі перагрызлі электрычны дрот і ніхто не дазнаецца праўды. Ноч стаяла цёмная. Мора было спакойнае. Мацюсь сеў каля руля, а мурыны веславалі. Калі ўсё пойдзе гладка, за 2 дні яны даплывуць да берага, а там чакаюць каралеўскія сланы, каб забраць іх. Цёмна. Так ціха і добра плысці. А ў памяці паўстаюць дні, праведзеныя на востраве. І разумее Мацюсь, што хоць было тужліва, аднак ён быў шчаслівы. Разумее Мацюсь таксама, што больш не жыць яму спакойна. Не будзе ў яго часу, каб назіраць за мурашамі, кідаць у ваду каменчыкі і расказваць казкі маленькай Алі. Яго чакае новая, цяжкая праца, і хто ведае, колькі пакут. Частка 27. Мацюся правялі ў каралеўскі шацёр. І хоць падарожжа страшэнна стаміла Мацюся, Клю-клю ў тую ж ноч вымушана была расказаць яму, што ў іх адбылося. А зрэшты, ён і сам усё ўбачыў. Балюча было глядзець на лагер няшчасных дзяцей. Ежы не заставалася ніякай, бо нічога ў паход не было падрыхтавана. Паўсюль плач і стогны хворых. Няма сілы ісці далей, а заставацца на месцы значыць загінуць. Хто мог, той даўно ўцёк з лагера, астатнія чакаюць, што скажа Мацюсь. «Памятаеш, Клю-клю, як ты ганяла вавёрку па дрэве?» – спытаў Мацюсь. «А не забылася яшчэ, як выбіла Антыку зубы?» «Памятаю», – адказала Клю-клю і нават не ўсміхнулася. Калі вясёлы чалавек раптам засмуціўся, яго вельмі тады шкада. Яны доўга маўчалі. «Колькі дзяцей у лагеры?» «Цяпер ужо сама не ведаю. Частка памерла па дарозе, частка разбеглася». «Як ты лічыш, пратрымайцеся яшчэ тыдзень?» «Павінны. Трэба нешта рабіць, а не траціць час марна. Мне неабходна перш за ўсё дабрацца да горада Белых, дзе ёсць тэлеграф. Паклічу Белых на дапамогу». «А ці згодзяцца яны?» «Іншага выйсця няма. Урэшце, калі яны паказалі сябе такімі высакароднымі ў бітве з чорнымі жанчынамі, то, напэўна ж, і дзецям памогуць». «Рабі, Мацюсь, што хочаш. Я ўжо нічога не магу прыдумаць». Калі афрыканскія дзеці ўбачылі, што Мацюсь пакідае іх, яны пачалі жаласліва плакаць і прасіць: «Выратуй нас, не кідай нас». Мацюсь узлез на дрэва, каб бачылі, і сказаў: «Не бойцеся, я вас не кіну. Пачакайце тыдзень, а можа, нават дні 3. Чым хутчэй я выпраўлюся ў дарогу, тым раней прыйдзе вам дапамога». І чорныя дзеці паверылі. Яны тут жа супакоіліся, а некаторыя з іх нават пачалі спяваць, праўда, паціху, яны ж былі галодныя. І Мацюсю яшчэ страшней зрабілася, што яны так на яго спадзяюцца. Бо што можа быць горш, калі ты даеш слова нешта зрабіць, а сам не ўпэўнены, што табе гэта ўдасца. Лагер з дзецьмі размясціўся на вялікай афрыканскай рацэ, у вусці якой, Мацюсь добра ведаў, быў порт белых людзей. Ён не траціў надзеі, што і ў бліжэйшых гарадах знойдзецца тэлеграф. Мацюсь плыў даволі хутка. Ён згадаў свае прагулкі да маяка і толькі цяпер адчуў, які ён дужы, і зразумеў, чаму перамог Піліпа. «Я загартаваўся», – падумаў Мацюсь. Галодны, сонны і змучаны, ён ляцеў, як на крылах. І сам не ведаў, ці то пакуты дзяцей, ці то абяцанне дапамагчы падганялі яго. Ён ляцеў на чоўне, нібы віхор. 2 прыгоды адбыліся з ім па дарозе. Першы раз ён на хвілінку задрамаў, і човен плыў сам. Плынь аднесла яго да берага і ледзь не загнала ў пашчу бегемота. Добра, што ён не ўпусціў у сне вёслаў. Другі раз човен ледзь не перакуліўся, наскочыўшы на вялікага кракадзіла. Калі б Мацюсь апынуўся ў вадзе,
дарэмна чакалі б чорныя дзеці дапамогі. Спачатку Мацюсь склаў план, што ён зробіць, калі дабярэцца да мэты, а потым перастаў думаць, нібыта ён не чалавек, а нейкая машына, што рассякае ваду вёсламі, або жалезны карабельны вінт, які ён бачыў у час падарожжа да Бумдрума. Ён не здзівіўся і не ўзрадаваўся, калі ўбачыў на беразе ракі горад. Вось белыя людзі, пошта, белы гарнізон, тэлеграф. Тэлеграфіст быў яшчэ дома. Прыгожы дамок месціўся недалёка ад ракі, у садочку. Не, вы толькі падумайце, недзе такое няшчасце, столькі дзяцей гіне, а тут жывуць сабе людзі спакойна і нічога не ведаюць. Тэлеграфіст палівае кветкі на клумбе, а каля яго ў белай сукеначцы весела бегае такая ж маленькая дзяўчынка, як Аля, і есць хлеб з мёдам. Ці не вы часам тэлеграфіст? Я? А што? Мне неадкладна трэба паслаць тэлеграму. Пачакайце, малады чалавек, яшчэ няма 12. Я хачу паліць кветкі, бо потым будзе горача. А мне няма калі чакаць. Мацюсь не можа чакаць. Вось-вось ён упадзе і засне. І праспіць 100 гадоў, а там далёка чакаюць дзеці. Я кароль Мацюсь. Кароль Мацюсь? Я не спаў 2 ночы. Там паміраюць дзеці. Патрэбна дапамога. Тэлеграфіст паставіў палівачку. Мацюсь схапіў яе і выліў ваду на галаву, каб асвяжыцца. Хутчэй, бо я засынаю. Ну, добра, хадзем. Тут да яго прычапілася жонка. Міхал, ты яшчэ не снедаў. Але Мацюсь схапіў тэлеграфіста за руку і не пускае. Хутчэй! Нарэшце тэлеграфіст сеў за апарат. Ну, дык што перадаць? Не ведаю, прастагнаў Мацюсь. Як толькі прыйдзе адказ, адразу ж пабудзіце мяне. Тэлеграфіст азірнуўся, а Мацюсь ужо спіць. Што за ліха? Ён пазваніў у паліцыю. Паліцмайстар яшчэ спаў. Учора гуляў позна на балі ў губернатара. Тады ён паслаў тэлеграму каменданту порта. А 8 гадзіне раніцы з'явіўся незнаёмы белы хлопчык, брудны, абшарпаны, страшэнна стомлены і сказаў, што ён кароль Мацюсь, што дзесьці паміраюць нейкія дзеці, патрэбна дапамога. Цяпер сядзіць і спіць. Загадаў пабудзіць, калі прыйдзе адказ. Праз паўгадзіны прыйшоў адказ. Адразу ж усё праверыць, выклікаць губернатара, паставіць варту, хлопца нікуды без нагляду не пускаць, чакаю звестак. Праз 5 хвілін прыйшла новая тэлеграма. Чакаю звестак. Кароль Мацюсь уцёк з бязлюднага вострава. Праверыць, ці сапраўды Клю-Клю аб'явіла вайну чорных дзяцей. Дзе месціцца іх лагер? Тэлеграму даслаў сакратар рады 5. Праз 5 хвілін апарат зноў пачаў стукаць. Ці сапраўды Мацюсь прыбыў з лагера чорных дзяцей? Калі так, то дзе гэты лагер? Колькі там дзяцей? Што ім патрэбна? Сакратар Чырвонага крыжа. І яшчэ праз 5 хвілін. Адразу ж паведаміце пра стан здароўя Мацюся, сумны кароль. Разарвацца мне ці што? У, д'ябл! Узлаваўся тэлеграфіст, пачуўшы зноў званок паліцмайстра. Што робіць гэты хлопец? Спіць? Дзе спіць? На лаве? Дыхае? Дыхае. Зноў званок. Гаворыць губернатар. Пашалелі яны ці што? Я яшчэ не снедаў. То за цэлы дзень ніводныя тэлеграмы, то канец свету. У мяне ж не 4 рукі. Гэй, хлопча, кароль Мацюсь, ці як цябе там? Дыхаеш? Глядзі, каб дыхаў. Паліцмайстар загадаў. А сам зноў да апарата. Пад вокнамі ўжо стаяць салдаты з карабінамі, усё адно як перад боем. Прыбегла перапалоханая жонка тэлеграфіста. Уцякай, страляць будуць! Дачка тэлеграфіста плача, а Мацюсь спіць, не варухнецца. Прыехаў тым часам губернатар і параўноўвае соннага з фотаздымкам Мацюся. Як быццам ён. Праўда, фатаграфія была зроблена год назад, а хлопцы ў гэтым узросце растуць хутка. Навошта яму маніць? Давайце тэлеграму, што гэта Мацюсь. І зноў па дроце бяжыць у далёкі свет паведамленне. Здаецца, гэта сапраўды Мацюсь. Пабудзіць яго немагчыма, ледзьве расплюшчыць вочы і адразу зноў засынае.
Прыплыў на афрыканскім чоўне адзін. Паклікалі доктара, каб прывёў яго ў прытомнасць. Доктару удалося пабудзіць мацюся. Ачомаўся і ўзрадаваўся тэлеграме Чырвонага крыжа. Прадыктаваў адказ. Неабходна ежа і шмат лекаў. Дзеці хворыя і галодныя. Трэба спяшацца, бо могуць усе загінуць. Дзяцей шмат. Колькі не ведаю, таму што ў лагеры быў усяго некалькі гадзін, і то ўночы. Вымушаны быў спяшацца. Прашу паратунку для няшчасных. Можаце зрабіць са мною, што захочаце, але ім вы павінны дапамагчы. Кароль Мацюсь. Доктар прыклаў слухаўку, паслухаў сэрца Мацюся і сказаў: «Пакіньце яго ў спакой. Няхай спіць, бо можа атрымаць запаленне мозгу, і тады будзе горш, пачне плесці абы што, і вы нічога не здолееце дабіцца ад яго». Мацюсю далі шклянку малака, распранулі, паклалі ў ложак. Мацюсь праспаў цэлы дзень і прачнуўся аб 11 гадзіне вечара. Частка 28. Паведамленні прыходзілі радасныя. 4 судны, нагружаныя харчамі, ўжо ў дарозе. І хоць супраць плыні ісці цяжка, праз 2 дні яны змогуць дабрацца да горада, дзе спыніўся Мацюсь. Адзін шпіталь выехаў адразу ж, 2 дактары і 14 сясцёр міласэрнасці. Са шпіталём паслалі бяздротавы тэлеграфны апарат, каб перадаваць паведамленні з лагера. Калі Мацюсь дасць слова, што ў лагеры няма засады на белых, то можна пад яго кіраўніцтвам паслаць 200 салдат і рабочых. Губернатар ужо атрымаў адпаведнае указанне. Добра было б напісаць зварот да белых дзяцей, каб яны ахвяравалі сняданкі, цацкі, грошы і кніжкі з малюнкамі, падумаў Мацюсь. У той жа самы дзень ён напісаў зварот. «Дарагія браты і сёстры, белыя дзеці, цяпер, як ніколі раней, вы зможаце паказаць сваю дабрыню. Хто хоча мець правы нароўні з дарослымі, той павінен даказаць усім, што мае розум і добрае сэрца. Няшчасныя чорныя дзеці адчуваюць патрэбу ў дапамозе, дык дакажыце, што вы хочаце ім дапамагчы. У вас ёсць прыгожыя сукенкі, вы ясце смачныя стравы, гуляеце, ходзіце ў школу, паліваеце кветкі. Вы можаце есці хлеб з мёдам. А чорныя дзеці хварэюць і паміраюць з голаду. Мне даводзілася бываць у розных краінах, на розных войнах. Я пабачыў шмат няшчасцяў, але ўсё гэта нішто ў параўнанні з бядой чорных дзяцей. Спяшайцеся з дапамогаю. Кароль Мацюсь I». Судны былі невялікія, і запасаў ежы на іх было не надта шмат. Але на пачатку і гэта добра. Цяжка апісаць радасць чорных дзяцей, калі Мацюсь вярнуўся. Салдаты хуценька разгрузілі судны, якія, не мародзячы ні хвіліны, рушылі назад па новыя прыпасы. Мацюсь хацеў накарміць спачатку самых маленькіх, але Клюклю параіла, каб першымі падсілкаваліся старэйшыя, якія ў далейшым змогуць ім памагаць. Малако і іншыя прадукты былі ў бляшаных банках, і нічога, акрамя вады, не трэба было гатаваць. Замест салдацкіх сухароў прывезлі смачнае белае салодкае печыва, таму што ў дзяцей былі хворыя страўнікі. Сняданак быў такі, якога дзеці ніколі ў жыцці не елі. Пад вечар наладзілі нарэшце станцыю бяздротавага тэлеграфа, і Мацюсь паслаў тэлеграму, што чорныя дзеці дзякуюць за сняданак. А ўночы прыляцелі 2 аэрапланы, на якіх доктар прывёз самыя неабходныя лекі. Калі праз 2 тыдні прыбыло галоўнае кіраўніцтва Чырвонага крыжа, паважаныя спадары не хацелі верыць, што яшчэ нядаўна дзеці сапраўды былі ў жудасным стане. Але шэрагі магіл за лагерам пераканалі іх, што ўсё было праўдаю. А белыя дзеці, якія адразу ж пасля закліку пачалі збіраць што толькі можна, ужо на другі дзень атрымалі тэлеграму Мацюся з падзякай за першы сняданак. Яны думалі, што іх дары так хутка дайшлі. Гэта надзвычай падахвоціла іх, і яны пачалі прыносіць яшчэ больш. І як гэта звычайна здараецца, адны давалі тое, што сапраўды патрэбна,
а другія спіхвалі тое, што ім надакучыла, ці было паламанае і нікуды не вартае. Прысылалі лялек без галоў, гармонікі, якія не гралі, спісаныя нататнікі, паламаныя зубныя шчоткі, лато, дзе не хапала фішак, абажуры з ружовай папяроснай паперы, закладкі для кніг, скураныя пасачкі для лыжаў, перапаленыя электрычныя ліхтарыкі, падраныя мячы, малаткі для кракету, вэлюмы, пачкі ад папяросаў. Шмат клопату было з усім гэтым, але чорныя дзеці радаваліся. Нейкая дзяўчынка прыслала гаршчок з кветкаю, якая засохла па дарозе, а адзін хлопец прыслаў усе школьныя падручнікі, пытаючыся ў лісце, ці любяць чорныя дзеці вучыцца, бо ён не вельмі. Цяпер працаваў ужо не адзін, а 3 шпіталі. Але чорныя дзеці надзвычай вынослівыя. Яны адразу ўсе паправіліся. Настаўнік гімнастыкі арганізаваў першы аркестр духавых інструментаў і вучыў еўрапейскім танцам. Афрыканскія дзеці былі такія здольныя, што праз месяц адбыўся першы футбольны матч. Ежы цяпер хапала ўсім. Пачалі дасылаць адзежу, прыслалі цэлае судна сурвэтак і рукавічак, потым капы для ложкаў, фіранкі і, нарэшце, кашулі. Узнік новы клопат, бо да капаў патрэбна яшчэ і ложкі, і не адна векавая пальма ўпала пад бензапілой. Сурвэткі перарабілі на фартушкі для дзяўчатак, а фіранкамі завешвалі малых дзяцей на ноч, каб закрыць іх ад камароў і маскітаў. Афрыканскія маткі пачалі патроху забіраць сваіх дзяцей. І дзеці, набраўшыся ведаў, весела вярталіся дадому. І чым менш заставалася дзяцей, тым больш прыязджала белых, каб іх ратаваць. «Ну што, Клю-клю», — сказаў Мацюсь, — «усё скончылася так, як ты хацела. Белыя полюбілі чорных і прыязджаюць з кожным днём усё болей і болей. Многія нават кажуць, што застануцца тут назаўсёды. Заўтра прыбудзе судна з кінаўстаноўкай і грамафонамі. Ну што, Клю-клю, ты задаволена?» «А ты не, Мацюсь?» Мацюсь уздыхнуў. Ён радаваўся, што дапамог афрыканскім дзецям, але яму шкада было бязлюднага вострава, і, трэба сказаць праўду, ён сумаваў па белых дзецях. З кожнай поштай прыходзілі яму лісты з радзімы. То адзін, то другі напіша і парадуецца, што Мацюсь знайшоўся, што ён здаровы і працуе. Але не забывалі спытаць, чаму ён не вяртаецца ў сваю краіну. Напісала Ірэнка, што яе вялікая пад самую столь лялька пабілася. Антык расказаў, як яму кепска жывецца. Стась напісаў, што застаўся на 2 год, бо настаўнік арыфметыкі несправядліва паставіў яму 2. А Аленка ўнізе прыпісала: «Ці помніш, Мацюсь, як мы пабіліся за грыб? Што тут і казаць? Кожнага цягне да свайго. Хаця б на адзін дзянёк апынуцца ў сваёй сталіцы, паглядзець на палац і каралеўскі парк». Каб абмеркаваць справы дапамогі афрыканскім дзецям, Мацюсь пачаў збірацца ў падарожжа па Еўропе. Ён параіцца з каралямі, што яшчэ можна зрабіць для чорных людзей, каб ніколі больш не было войнаў. Мацюсь узышоў на карабель, зайграў аркестр. Дзеці стаялі на беразе ракі са сцяжкамі, спявалі, крычалі, няхай жыве, і не па-свойму, а на роднай мове Мацюся. Мацюсь плыве з камфортам. У яго утульная каюта, ён спіць на матрацы. Зноў шчасце павярнулася да яго. Прыбылі ў порт. Перад тым, як перасесці на другі карабель, Мацюсь апынуўся ў гатэлі. «Што яшчэ чакае мяне?» — пытаецца ён, нібы здагадваецца, што не ўсё пакуль скончана. Ён ніколькі не здзівіўся, калі нечакана ўночы нейкія 2 чалавекі ў масках на тварах завязалі яму ў сне рот ручніком, хусткаю перавязалі вочы, накінулі плашч і вывелі босага. Шпарка памчалася па вуліцах машына з Мацюсём.
Гэта малады кароль загадаў мяне схапіць, здагадаўся Мацюсь. Я ў яго ў палоне. Так яно і было. Частка 29. Напраўду, так і было. Маладога караля прымусілі, каб ён вярнуў захопленыя землі Мацюся, нават порт яму не пакінулі. Але самае горшае, яму загадалі аддаць бацьку трон і карону. Калі чалавек кепскі, да яшчэ і дужы, ён б'ецца з усімі і робіць, што яму хочацца. А слабы і лжывы пускае плёткі. У кожнай школе ёсць такія, каго завуць плеткарамі. Каралёў жа, паколькі яны каралі, называюць не плеткарамі, а інтрыганамі. Малады кароль хацеў выдаць Мацюся за вар'ята, але яму гэта не ўдалося. Цэлы свет цяпер убачыў, што Мацюсь значна паразумнеў і загартаваўся на бязлюдным востраве. Гэтак хутка арганізаваў дапамогу чорным дзецям. Няўжо той, хто ўсяго гэтага дамогся, можа быць вар'ятам? Дарослыя цяпер усё часцей пагаворвалі, што дзецям трэба даць правы. У некаторых школах увялі самакіраванне, выпускаліся школьныя газеты. У шматлікіх гарадах адкрылі клубы для дзяцей. Настаўнікі збіраліся і раіліся, як дасягнуць у класе цішыні, каб пры гэтым не біць дзяцей лінейкамі, не цягаць за вушы, не ставіць у кут. Зноў было дазволена прадаваць фотаздымкі Мацюся, а за зялёны сцяг не саджалі ў каталажку, а толькі злёгку сварыліся. Зразумела, не ўсе былі задаволеныя, але знаходзіліся нават і такія, што казалі, нічога благога не здарыцца, калі дзеці будуць мець уласнага караля. У горадзе Кікікор адбыўся першы з'езд школьнікаў усяе краіны, па адным з кожнай школы. І з'езд гэты выглядаў амаль як парламент. Бачыць малады кароль, што не па-ягонаму выходзіць. Ён больш ужо не кароль, толькі наследнік трону, а бацька стары зусім згаджаецца. Сабраў ён гэтакіх інтрыганаў, як і сам, і пачаў раіцца патаемна, што рабіць з Мацюсём. У банду маладога караля ўваходзілі адзін шпіён, адзін генерал, адзін палкоўнік, адзін начальнік турмы, 2 адвакаты, жонка міністра і некалькі звычайных хуліганаў. Яны якраз і схапілі Мацюся і пад чужым прозвішчам пасадзілі ў самую горшую турму. Турмы, як і школы, бываюць розныя. Адны лепшыя, другія больш суровыя. Турма, куды пасадзілі Мацюся, размяшчалася ў старой зруйнаванай крэпасці і прызначалася для самых небяспечных злачынцаў. Толькі 2 разы ў год там давалі каву, а звычайна толькі ваду ды жытні хлеб. Прагулак аніякіх, адны цяжкія працы найчасцей пад зямлёю. У час працы размаўляць забаранялася, за кожнае слова білі розгамі. 10 слоў – 10 розгаў, 100 слоў – 100 розгаў. Падземныя працы нагадвалі здабычу вугалю. Па даўжэзным калідоры трэба было выносіць вугаль, але ніякага вугалю тут не здабывалі. Тое, што выносілі праз адзін уваход калідора, другая партыя людзей мусіла адразу ж заносіць праз другі. Вязні бачылі, што ўся іх праца нікому не патрэбная, і таму ім рабілася яшчэ цяжэй працаваць. А наглядчыкі падганялі бізунамі. І нічога дзіўнага, тут былі вязні, якія па 3 разы сядзелі ў звычайных турмах і цяпер не хацелі ўжо мяняць свайго жыцця. У турме Мацюсь спазнаў найгоршых людзей, якія толькі ёсць на свеце. Праўда, Мацюсь не ведаў, за што яны тут сядзяць, бо не размаўляў з імі. Але дастаткова было зірнуць на іх агідныя твары, каб здагадацца пра ўсё. Любы іншы на Мацюсёвым месцы памёр бы са страху. Але Мацюсь пабачыў столькі людажэраў, што без страху спускаўся з вязнямі ў сутарэнне. Наглядчыкам плацілі тут у 2 разы больш, чым у звычайных турмах.
Цяжка было з гэтымі скандалістамі, увесь час трэба пільнаваць іх і ўвогуле непрыемна жыць разам з імі. Так што не вельмі хто рваўся працаваць тут, хіба толькі такія, што нажываліся на вязнях. І вось сюды трапіў Мацюсь з краіны зялёных пальмаў і прыгожых птушак. Сюды, дзе няма ніводнага лісточка, адзін толькі вугальны пыл навокал. Ён, які дагэтуль дыхаў паветрам мора і лясоў, вымушаны працаваць у душных сутарэннях і спаць у каменнай нары на мокрых цаглінах. Ён, які не горш за клюклю лазіў па дрэвах, цяпер пляцецца крок за крокам, цягнучы цяжкія кайданы. А замест шолаху лісця чуе свіст бізуна, замест спеву канарэйкі брудную лаянку. Злачынцы вельмі здзівіліся, калі ўбачылі яго. Адзін ажно не вытрымаў і спытаў: «Колькі ж ты забіў людзей, што цябе сюды пасадзілі?» Мацюсь сабраўся быў адказаць, але другі крыкнуў: «Не адказвай, дзіця, бо за кожнае слова атрымаеш розгу. Не суйся, куды не просяць, не здохні ад некалькіх розгаў». Пачалася сварка, дайшло і да кулакоў. А наглядчык тым часам запісваў, хто колькі слоў сказаў. Запісаў і Мацюся, хоць той не вымавіў ні слова. Носіць Мацюсь свой кош і дзівіцца, што ён лёгкі, а вязні кладуць яму замест вугалю кавалкі лёгкага торфу і толькі зверху сыплюць крыху пылу. А вечарам адзін з вязняў сунуў яму ў руку нешта чорнае і сказаў шэптам: «Толькі схавай падалей». «Што гэта?» – спытаў Мацюсь. «Цукар», – адказаў вязень таямніча. Гэта быў драбочак цукру, але такі брудны, ну проста чорны. Мацюсь ведаў, што есці яго не будзе, аднак схаваў на памяць. Калі вечарам ён з'явіўся ў канцылярыю, куды яго выклікалі на пакаранне, зноў адзін вязень сунуў яму нешта ў руку. Гэта была засушаная кветка канюшыны. Мацюсь доўга аглядаў яе, пакуль здагадаўся, што гэта за кветка. Вязні шкадавалі яго і аддавалі яму самае дарагое з таго, што мелі. А з канцылярыі даносіліся крыкі тых, каго лупцавалі. Нарэшце надышла чарга Мацюся. «Ідзі, шчанюк!» – крыкнуў наглядчык, схапіў Мацюся за каўнер і падняў угору адной рукой. У другой руцэ ён трымаў раменны бізун. Наглядчык зачыніў дзверы і сказаў Мацюсю: «Калі я скажу табе крычы, ты крыкні, вой баліць. Зразумеў? Біць я цябе не буду, толькі глядзі, не выдай мяне. Здымай кашулю ціхенька. Ну, крычы!» «Вой баліць!» – закрычаў Мацюсь, а наглядчык стукнуў бізуном па лаве. «Як цябе завуць, небарака?» І Бог бізуном па лаве. «Вой баліць!» – крычыць Мацюсь. «Мацюсь мяне завуць! Вой, баліць, баліць!» А наглядчык стукне па лаве і малюе на мацюсёвых плячах чырвонай фарбай доўгую паласу, нібы ад бізуна. «Вой, баліць!» – закрычаў Мацюсь, калі наглядчык зноў ударыў па лаве і правёў на спіне паласу чырвонай фарбаю. «Цяпер цішэй крычы, быццам мацней ужо не можаш, а потым прыкінься, што самлеў. Тваё шчасце, што сёння няма начальніка, не кожны дзень такое выпадае. Ну, а цяпер цішэй, заплюшч вочы». І ён узяў Мацюся на рукі і нібы самлелага панёс у камеру. А на ноч падсялілі да яго яшчэ аднаго вязня, каб даглядаў хворага Мацюся. Пад вечар начальнік турмы рабіў абход. «А тут хто?» – спытаў ён. «Гэты малы новы вязень. А чаму ён не адзін?» Ён самлеў, калі яго білі. «Пакажы». З Мацюся сцягнулі кашулю і пры цьмяным святле ліхтарыка паказалі спаласаваную спіну. «Не бяда, прывыкне. Можаш зняць з яго кайданы, не ўцячэ», – засмяяўся начальнік турмы і выйшаў. «Гэй, хлопец!» – пазваў Мацюся вязень. «Не прыкідвайся, табе ж не баліць». «Ой, баліць!» – прастагнаў Мацюсь, асцерагаючыся падману. «Не прыкідвайся,
Ты ж толькі размаляваны. Наглядчык забараніў табе гаварыць, каб начальнік не здагадаўся. Калі ўсё рабіць, як тут загадваюць, дык і году не пражывеш. Вось мы і вымушаны хітраваць. Для слабейшых і хворых у нас лёгкія кошыкі і фарба замест розгаў. Мы па голасе пазнаем, хто сапраўды крычыць ад болю. Пажывеш тут, дык шмат чаго даведаешся. За што цябе пасадзілі? За вялікае злачынства. Хацеў даць дзецям правы, і праз гэта шмат людзей пазабівалі. Колькі? 3-4? Больш за 1000. Але, сынок, часта так бывае, што чалавек хоча адно, а выходзіць зусім іншае. І я некалі быў маленькім хлопчыкам, хадзіў у школу, чытаў кнігі, а бацька, вяртаючыся з працы, прыносіў мне цукеркі. Ніхто не нараджаецца ў кайданах, толькі пазней людзі надзяваюць на сябе жалеза. І нібы пацвярджаючы свае словы, бразнуў ланцугамі. Апошняя думка Мацюся, перш чым ён заснуў, была, як дзіўна ён гэта сказаў. Тое ж самае кажа і сумны кароль. Частка 30. Такі ўжо ўрадзіўся Мацюсь, што нідзе яму не было блага, калі мог ён убачыць нешта новае. І першы тыдзень, хоць зняволенне і здавалася невыносным, праляцеў для яго хутка. Наглядчык абзываў яго шчанюком і грозна замахваўся бізуном, але не біў. З Мацюся знялі кайданы, і яму было нават трохі сорамна, што для яго аднаго зрабілі выключэнне. І злачынцы не здаваліся цяпер яму такімі страшнымі. Калі хто-небудзь брудна вылаецца, яму адразу ж скажуць: «Зусім сумленне страціў, лаешся пры дзіцяці, як апошняя халера». А то зробяць з хлеба розныя цацкі і аддаюць Мацюсю. Узамен у нядзелю Мацюсь аддаваў ім свае папяросы. І ўсё гэта адбывалася неяк таямніча і хораша. Вязні нічога не казалі, але па ўсім было відаць, што яны любяць Мацюся. Біліся яны таксама неяк дзіўна. Паб'юцца аж да крыві, але няма ў іх злосці, нібы б'юцца з суму і нудоты. Гэта лёс нас б'е, пачуў раз Мацюсь. Ён доўга думаў, лежачы на тапчане, што такое лёс. Праз тыдзень яму памянялі камеру на лепшую, у якой стаяла печ і было не так холадна. Смешна, лепшымі камерамі лічыліся тыя, дзе ёсць печы, хоць іх ніколі і не палілі. А ўсё ж прыемна, калі стаіць печ у куце, нібыта ёсць надзея, што некалі яе напаляць. Некаторыя вязні ўпотай кралі вугольчыкі, і калі назапашвалася жменька, часам яе збіралі па 2 месяцы, распальвалі. На 10 папярос, што ім выдавалі раз на тыдзень, яны атрымлівалі 7 запалак. У нядзелю дазвалялася 20 хвілін размаўляць. Часцей за ўсё размова вялася пра каву. Кажуць, што сёлета будуць даваць па 3 драбочкі цукру. Штогод так гавораць. Ужо гадоў 20, як я тут сяджу. Можа, і павінны даваць, ды яны, д'ябал іх бяры, самі яго зжыраюць. Чаго лайся ў нядзелю, хамула? Забыўся. Дык не забывайся, чорт цябе забірай. Неяк раз начальнік турмы паехаў на цэлы тыдзень па справах у сталіцу. І хоць нічога не змянілася, але ўсе ўзрадваліся. Гэтаксама цягаюць кашы з вугалем, гэтаксама бразгаюць ланцугі, гэтаксама свішча бізун і нельга размаўляць. І ўсё ж неяк вальней. І ў Мацюся абудзілася надзея. Пад вечар наглядчык накінуўся на яго. «Ты што думаеш, лепшы за іншых? Думаеш, яшчэ дзіця? Тут няма дзяцей, адны вязні. Кайданы яму знялі, дык ён і нос задраў. У канцылярыю!» Зноў крычаў Мацюсь: «Вой, больш не буду, вой, баліць». Зноў ляскаў бізун па лаве, ажно рэха разлягалася. Зноў наглядчык загадаў самлець ад болю і панёс яго, але не ў камеру, а да сябе дадому.
Паслухай, малы, толькі без дурняў. Ці праўда, што ты кароль? Праўда. Мне ўсё роўна, хто ты, кароль ці не кароль. Але ж вельмі ты падобны да майго нябожчыка сынка. Адзінае шчасце меў я ў гэтым сабачым жыцці і тое страціў. А потым вось да чаго дакаціўся. Ведай што? Уцякай ты адсюль на ўсе 4 бакі, зразумеў? Калі не, дык... Па звычцы ён ляснуў бізуном у паветры. Калі не ўцячэш, дык ведай, што тут кожны праз год пачынае хварэць на сухоты, а праз 2 гады працягвае ногі. Мала хто жыве 5 гадоў, і толькі 6 вытрымалі гадоў па 10. Але ж тыя мужыкі, дубы, а не такое птушанё, як ты. Бяжы адсюль, бяжы, кажу табе, як бацька родны, і памаліся там на волі за душу майго дзіцяці, бо малітва вязня і Богу не міла. Ён дастаў з куфра адзежу памерлага сына і, апрануўшы Мацюся, тройчы пацалаваў яго. Такія самыя вочы, як у цябе, меў і ён, сучын сын, і пыску такую ж прыгожую, і заплакаў. А Мацюсь сам не ведаў, што яму казаць, што рабіць, ці радавацца, што ён вольны. Ён моцна абхапіў шыю наглядчыка. Пайшоў прэч! Адпіхнуў яго вязень наглядчык і з сілаю сцебануў бізуном па лаве. Але ўцячы з камеры лягчэй, чым вырвацца з крэпасці, акружанай высокім мурам і глыбокім ровам, якую ахоўвае патройная варта. Цэлы тыдзень хаваў наглядчык Мацюся ў хлеўчуку за дошкамі, побач з былой пляцоўкай для ваенных вучэнняў. Яшчэ 4 дні праседзеў Мацюсь у старой вартаўнічай вышцы на турэмным муры. Ночы якраз былі месячныя, і ўцякаць не было як. Мацюсь потым даведаўся пра тое, як усё адбылося. Наглядчык далажыў у канцылярыі, што Мацюсь памёр пад бізунамі. «І навошта было гэтак біць шчанюка?» – скрывіўся фельчар. «Што будзе, як умяшаецца суд?» «Хіба я ведаў, што ён такі слабы? Першы раз здалі мне дзіця. Вось менавіта. І трэба было запытацца ў мяне, як яго біць. Ніхто нават не параецца, як трэба ўсыпаць розгаў. А хто павінен галаву ламаць, каб паперы былі ў парадку?» Фельчар наліў у шклянку спірту, выпіў, хукнуў і напісаў: «У такі дзень агледзеў памерлага вязня. Як яго звалі?» Наглядчык назваў прозвішча, пад якім Мацюся запісалі ў турме. Рабіў анатаміраванне трупа. Рост 1 метр 30 сантыметраў, узрост гадоў 11. На скуры і на касцях аніводнага следу пабояў і ніякіх сінякоў. Скура гладкая, як і мае быць. Гэта значыць, вязня добра кармілі. У лёгкіх знайшоў шмат дыму ад папяросаў, сэрца расшыранае ад гарэлкі. Смерць надышла ад таго, што вязень у маленстве курыў і быў п'яніцам. Выяўлена сэрца п'яніцы, вантробы п'яніцы. Нябожчыку 3 разы была прышчэплена воспа, ён атрымліваў розныя лекі з турэмнай аптэкі, але выратаваць яго не ўдалося. Фельчар зноў выпіў паўшклянкі спірту, падпісаўся і прыклаў 2 пячаткі, адну турэмную, другую бальнічную. «На, трымай, а другі раз, калі не параіся, напішу абавязкова памёр ад пабояў. Будзеш тады ведаць. Зразумеў?» «Зразумеў, спадар прафесар». Мацюсь сам прачытаў пасведчанне, якое наглядчык прынёс яму на вышку. «Чытай, Мацюсь, а калі табе зноў давядзецца стаць каралём, будзеш ведаць, як людзі пакутуюць. Мы не самыя лепшыя, што праўда, то праўда, але і дрэнным людзям патрэбна справядлівасць». 4 дні прабыў Мацюсь у сваім сховішчы. Забіўшыся ў куток, ён нічога не рабіў, а толькі слухаў, як завывае вецер у байніцах. На 5-й дзень вярнуўся начальнік. Сабраў усіх вязняў і пачаў крычаць: «Як толькі сюды прыедзе камісія і пачне пытацца, ці быў сярод вас маленькі вязень,
каб адказвалі, што не было. Зразумелі? Калі хто скажа, што быў, атрымае 200 бізуноў. А калі скажаце, што не было, дык на Вялікдзень кожны атрымае па 4 драбкі цукру да кавы. Зразумелі? Не буду вас ашукваць, гэты малы злачынец трапіў сюды неафіцыйна. Але мы яго адаслалі ў іншую турму. Запомніце разы назаўсёды, яго тут не было. Зразумелі? Чаго тут не зразумець? Толькі заўсёды лягчэй запомніць, калі трошкі вып'еш, сказаў вязень-дэлегат. Добра, атрымаеце па кілішку гарэлкі. Сядзіць Мацюсь на сваёй вышцы і радуецца, што праз яго небаракі будуць мець хоць маленькую уцеху. Частка 31. Чаго тут гадаць, разважалі каралі. Мацюся захапіў малады кароль. Той прыкінуўся абражаным. Калі Мацюся выкраў я, дык шукайце. Сапраўды, я не любіў яго, але хіба адзін я? І сярод мурынаў у Мацюся былі ворагі. Колькі чорных праз яго загінула. Белыя каралі таксама не ўсе любяць яго. Арэста злосны на Мацюся. Імператар Пафнуцій цярпець яго не можа, бо пасля прыгоды на фуфайцы ён ніяк не можа паправіцца, страціў сон, часта кволіцца, скардзіцца на галаўны боль. Але малады кароль адчуваў, што пошукаў Мацюся не пазбегнуць. І хоць Мацюсь у турме, але ўсё роўна яго могуць знайсці. Таму вестка пра смерць Мацюся яго ўзрадавала. Нарэшце будзе спакой. Тым часам каралі дазналіся, куды завёз аўтамабіль Мацюся. Дапыталі гаспадара гатэля, рыбакоў-перавозчыкаў, докераў, маракоў. Нейкая кабета бачыла, як аўтамабіль звярнуў направа, потым спыніўся, бо лопнула шына. Нарэшце знайшоўся след, дзе Мацюся перасадзілі з аўтамабіля ў лодку. Нават даведаліся, на якім караблі яго везлі. А ўся праўда раскрылася зусім выпадкова. Адзін адвакат хацеў напісаць навуковую кніжку пра турмы ўсяго свету. Колькі ў якой дзяржаве вязняў, за што іх пасадзілі, па колькі гадоў сядзяць, ці выпраўляюцца, ці добра з імі абыходзяцца, ці паміраюць яны ў турме. І так ужо неяк павялося, што калі хтосьці піша навуковую кніжку, усе яму дапамагаюць. Гадоў 10 ездзіў гэты вучоны па ўсіх краінах свету, і ўсюды яму дазвалялі праглядаць розныя дакументы. І акурат у гэты час ён быў у сталіцы маладога караля. Ціхі, запылены ад папер, якія чытаў цэлыя дні на вылёт, ветлівы адвакат увесь час пытаўся, ці не перашкаджае каму, за ўсё дзякаваў, сядзеў сабе, пісаў, падлічваў нешта і перапісваў. Ад чытання вочы яго сапсаваліся, і хоць на носе ў яго было 2 пары акуляраў, ён нікога не пазнаваў. Да прыслугі звяртаўся спадар-дырэктар, дырэктару дэпартамента даваў на піва, яму здавалася, што перад ім лёкай. А то макне пяро ў гарбату, якую яму паставіць добры чалавек, убачыўшы, што ён з раніцы галодны. Прабачце, калі ласка, я не перашкаджаю. Яшчэ не чытаў медыцынскіх пасведчанняў. Даруйце, калі ласка, можа, у вас няма часу? Не турбуйцеся, гэй, рассыльны, падай спадару з 14-й шафы 2 пуды паперы, тыя, на якіх больш пылу. Служыла ў аддзеле турмаў жанчына, якая толькі што купіла новую блузку і страшэнна непакоілася, каб не выпацкаць яе. Таму яна ўзяла навейшыя, яшчэ не запыленыя паперы, што паступілі за апошні тыдзень, і сказала: «Пачытайце лепш гэтыя. Тут хоць менш пылу. Заадно даведаецеся, што адбываецца цяпер, а не 100 гадоў назад. Вельмі ўдзячны спадарыні. Для мяне і новае важна, і старое вельмі абавязаны. Спадарыня так стараецца. Дзякуй». На самым версе ляжала пасведчанне пра смерць Мацюся. Рост 1 метр 30 сантыметраў. Узрост гадоў 11, вязень у маленстве курыў і быў п'яніцам.
Стары вучоны меў сына, які таксама быў адвакатам. Ён напісаў яму ліст пра вельмі цікавую знаходку. У самай суровай турме памёр на дзіва малады вязень. Я невыказна ўзрадаваўся, дарагі сын, што пра такі цікавы выпадак змагу паведаміць у сваёй навуковай кнізе. А сыну раптам у галаву прыйшла здагадка. Выпадкам, ці не мацюсь гэта быў? Што рабіць? Не хацелася яму ехаць у далёкі свет, але паехаў. Калі ўсё пацвердзіцца, я стану адразу самым славутым адвакатам на зямлі. Стары дакладна перапісаў усё гэта пасведчанне. А сын, было не было, паслаў яго ў газету. Тое, што ў кніжках напішуць праз 10 гадоў, газета надрукуе адразу ж, у той самы дзень. Малады кароль абараняўся як мог. Глядзець дакументы дазваляў, а ў турму не пускаў нікога. Але мала цяпер у яго было правоў. Кароль жа быў яго бацька, ён і дазволіў наведаць турму. Фельчар выкручваўся як мог. Вязні штосьці мыкалі, начальнік турмы енчыў. Па ўсім было відаць, што справа нячыстая. Нарэшце штосьці высветлілі. Свет дазнаўся, што мацюсь памёр. Не ўсё раскрылася, а калі дакладней сказаць, праўда была раскрытая не для ўсіх. А было так. Старога караля надзвычай шанавалі і не хацелі сароміць яго. Таму вырашылі сказаць, што яго сына, маладога караля, ублыталі ў гэтую справу, а вінаваты ва ўсім генерал. Затым паведамілі, што мацюсь ужо на бязлюдным востраве быў нездаровы, а потым страшэнна змучыўся ў лагеры чорных дзяцей і нават заразіўся нейкай хваробаю. Далей схлусілі, што мацюсь памёр не ў турме, а ў шпіталі, недалёка ад турмы. Вязні пераблыталі мацюся з сынам рамесніка, які рамантаваў кватэру начальніка турмы. У турме ж мацюсь быў толькі 1 дзень. Паабяцалі, што той генерал будзе пакараны, хоць і ён не вінаваты. Выйшла непаразуменне. Малады кароль паслаў тэлеграму, каб ліквідавалі перашкоду, а генерал зразумеў, што трэба схапіць мацюся. Ва ўсім жа вінаваты тэлеграфіст, бо не там, дзе трэба, паставіў коску. Газеты сварыліся, і кожная пісала па-свойму. «Злачынства ці няшчасце», пісала найбуйнейшая ў свеце газета. «Перад намі трагічная таямніца. Усім сэрцам хочацца верыць, што кароль мацюсь-рэфарматар памёр сваёй смерцю, а не быў забіты. Гэты маленькі кароль-пакутнік, першы кароль дзяцей. Бурнае жыццё не магло не адбіцца на яго здароўі. Бліснуў, як вялізная зорка, і патух. Цяжкая страта, горкія слёзы, балючы ўздых, але ўдар быў бы куды страшнейшы, калі б ён загінуў ад рукі ката». Другая газета пісала: «Ці не ўсё роўна, ад чаго памёр мацюсь? Адзінае пэўна, мацюся няма. Пакуль мы гэтага не ведалі, усё здавалася важным. Кожнае новае паведамленне выклікала надзею ці сумненне. Няхай спачывае ў спакоі, заслужаны змагар, рыцар без папроку, арол і леў пустыні. Ён пакінуў гэты негасцінны свет», пісала трэцяя. «Кароль-сірата. Мы памятаем, што залатая карона вянчала галаву дзіцяці-сіраты. Мы памятаем, што пад пурпуровай каралеўскай мантыяй тужліва білася сэрца дзіцяці-сіраты», пісала чацвёртая. Мацюсю даравалі ўсё. Калі адна газета дазволіла сабе заўважыць, што мацюсь у палітыцы часам рабіў памылкі, усе накінуліся на рэдактара, і цэлы тыдзень той не выходзіў на вуліцу, баючыся, каб яго не забілі. У школах пачалі збіраць грошы на помнік мацюсю. 17 000 тэлеграм было прыслана ў яго сталіцу. У дні жалобы шлём усяму народу словы спачування. У няшчасці, якое вас напаткала, няхай вас усцешыць пачуццё гонару, што вы мелі такога караля. Ваш кароль атрымаў найвялікшую перамогу, заваяваў сэрцы ўсяго свету». Хтосьці, не памятаю дакладна хто, напісаў, што для ўшанавання мацюся добра было б правесці якую-небудзь рэформу.
Даць дзецям права адно з тых, за якое Мацюсь змагаўся. Яму адказалі, што ён вярзе глупства. Калі зрабіць тое, чаго хацеў Мацюсь, дзеці ўзрадуюцца. І выйдзе, нібыта дзеці радуюцца Мацюсёвай смерці, а гэта зусім не пажадана. Дзеці павінны смуткаваць, што іх абаронца памёр, а Мацюся хваляць не таму, што ён хацеў даць дзецям правы, а таму, што быў вялікі рэфарматар. Частка 32. Мацюсь крочыў па цёмнай шашы на сваю радзіму. Нявесела было яму. Адна думка круцілася ў галаве, што вось і з турмы яго выгналі. Цяжкае было там жыццё, ды хіба лягчэй думаць пра будучыню, чым насіць кашы з вугалем. Ён цвёрда вырашыў працаваць, бо не хацеў есці дарэмны хлеб, калі нават і давалі. І хавацца не будзе таксама. Нельга, каб праз яго ўвесь час вяліся войны. Ён затрымаўся і запісаў у сваім дзённіку: «Жыццё — гэта турма». І нібы ў адказ пачуў спеў салоўкі. Мацюсь зайшоў у карчму. Крыху падсілкаваўся. Ён вырашыў ісці пехатою. Невялікіх яго грошай хопіць на дарогу. Цягніком ехаць не хацелася. Ён вернецца ў краіну босы і пешкі. Так нават зручней. Пра сваю смерць Мацюсь даведаўся з газеты ў мястэчку, праз якое праходзіў. Што ж, так нават лепей, прынамсі не стануць яго шукаць. У дарозе ён то з адным загаворыць, то з другім. Здаралася, падвозілі, пачуўшы па гаворцы, што ён аднекуль зблізку. Надакучыла Мацюсю хлусіць. «Сірата я, вяртаюся туды і туды». На іншыя пытанні адказваў. Гэта доўгая гісторыя. І цікаўныя больш не распытвалі яго. Так Мацюсь дайшоў да краіны, дзе калісьці быў каралём. Стаў на калені і пацалаваў родную зямельку, нібы вітаў яе ці прасіў прабачэння. Памежнік затрымаў яго. «Ты адкуль?» «Здалёку». «Куды ідзеш?» «Да хаты». «А дзе твая хата?» «Дзе моя хата, не ведаю». «Дакументы ёсць?» Мацюсь прыпомніў, што наглядчык даў яму нейкую фальшывую паперу. Падаў яе. «Сын турэмнага наглядчыка?» «Не», — усміхнуўся Мацюсь. «Сын караля». «Хо-хо, высокага роду. Ну, праходзь». Не паверыў. А Мацюсю ўсё адно. Ён стаміўся. Нічога яму пчолкі думкі больш не падказваюць, а ногі самі нясуць яго, змучанага і галоднага, у сталіцу. У кішэні ні гроша, уся яго маёмасць, гэта фотаздымак маці, такі пашарпаны, што толькі адзін Мацюсь пазнае на ім каралеву. Ракавінка, каменчык, чорны драбок цукру, кавалак алоўка і сшытак дзённік. Мацюсь наняўся ў пастушкі. Цяпер яго завуць Марцінак. Ён пасе 2 кароў. Жывёліны спакойныя і любяць яго. І людзі таксама яго любяць. Ціхі, паслухмяны, паслужлівы і сумны, асабліва калі ўсміхаецца. Мабыць, дзіця вялікую бяду перажыло, па вачах відаць. Раніцы халодныя, а Мацюсь у полі каровы пасвіць. Ідуць дажджы, сыпле град, у спякотныя дні, здаецца, язык прысыхае. Мацюсь нібы не заўважае гэтага. Ні разу, як іншыя хлопцы, не спакусіўся збегаць у лес па суніцы, ажыны, чарніцы. Ні разу яго каровы не ўлезлі ў шкоду. А на што ён здатны, сяляне спазналі, калі на вёску навалілася нейкая гарачка, нядобрая хвароба. 2 дні трасі ад холаду, косці ломіць, ажно выеш, у галаве шуміць і такі кашаль, што, здаецца, грудзі разарве. А затым чалавек так слабее, што ледзь ногі цягае. Хто тыдзень хварэў, хто даўжэй, і з усяго сяла хіба адзін Мацюсь дня не пралежаў. Усім памагаў, любая праца гарэла ў яго руках. Упадабалі Мацюся і ўгаварылі застацца ў іх зімаваць. Мацюсь згадзіўся. З хлопцамі ён мала гаварыў, бо тыя ўсё дапытваліся, а што, а як, а адкуль. Спрабавалі ўцягнуць яго ў сваю кампанію.
Хадзем, дурны, ў грушы, садоўніка няма, не пайду. Пакінуць хлапчукі сваіх кароў на Мацюся, ведаюць, што ён не адмовіць нікому, а вярнуўшыся, расплачваюцца. Трымай грушу, чаму не бярэш? Таму што крадзеная. Калі сам не бярэ чужога, дык, відаць, на нас данясе, думалі хлапчукі. Але Мацюсь ні на каго не даносіў. І рваў і грушы шыбенік, дапытваўся садоўнік. Не рваў? А ведаеш, хто рваў? Можа, я ведаю, але не скажу. Ну і тып. Пільнуйце гэтага прыблуду, гаспадары. У ціхім балоце чэрці водзяцца, сказаў садоўнік і грукнуў дзвярыма. Мне пайсці? Пытаецца Мацюсь. Ці табе кепска ў нас? Добра, ды садоўнік злуецца на мяне. Таму што ты ўпарты. Трэба казаць тое, што бачыў. Мацюсь сумна усміхнуўся. Хіба раскажаш, што бачыў. Надышла зіма. Можна мне ў школу хадзіць? Калі возьмуць, дык хадзі. Узімку працы мала. І Мацюсь пайшоў у школу. Ідзе сабе, заходзіць з хлопцамі ў клас, сядае за парту. Гэта маё месца, я тут заўсёды сяджу. Праганяюць яго з кожнай парты, ды яшчэ і смяюцца. А што, хіба настаўніца запісала цябе? Якая настаўніца? Мацюсь стаў каля сцяны, а хлопцы акружылі яго. Вось дык дурань! Ну і няхай стаіць, паглядзім, што настаўніца скажа. Празвінеў званок. Усе селі за парты, чакаюць. Уваходзіць настаўніца. А ты хто такі? Марцінак. Што табе трэба? Хачу вучыцца. Усе засмяяліся, настаўніца ўзлавалася. Хто яго сюды прывёў? Ніхто, сам прыйшоў. Ён каровы пасіў цэлае лета і грушы краў, знайдыш, прыблуда, валацуга. А Мацюсь ні слова, быццам не пра яго гавораць. Хлопцы крычаць, а настаўніца глядзіць на Марцінка і стараецца прыгадаць, да каго ён падобны. Ты ведаеш мяне, Марцінак? Не, першы раз бачу. А я цябе ўжо недзе бачыла. Ён прыблуда, ваўкалак. Усе зарагаталі. Сядай, Марцінак, на першую парту. Дайце яму кнігу. Умееш чытаць? Умею. Хлопцы падалі яму кніжку дагары нагамі, каб пасмяяцца з яго. Мацюсь прачытаў без адзінай памылкі. Цяпер раскажы. Мацюсь пераказаў прачытанае сваімі словамі, нічога не прапусціў. Ты вывучаў гісторыю? Так, трохі. Чуў пра Паўла Пераможцу? Мацюсь расказвае больш падрабязна, чым у кніжцы. Замежныя мовы ведаеш? Хлопцы ўжо не смяюцца, а з цікаўнасцю пазіраюць. І зусім ціха зрабілася, калі настаўніца спытала: «А ты можаш расказаць што-небудзь пра расліны і жывёл трапічных краін?» Мацюсь глядзіць у акно і нібыта бачыць тое, пра што расказвае. Вось так выглядаюць пальмы, а так ліяны. Такія плады мае інжыр, а такія вось костачкі — фінікі. Бананы якія смачныя, а какосавыя арэхі вось такія, а насарог прыблізна такой вышыні. Маладыя меншыя. Леў, тыгр, гіена, леапард, слон, кракадзіл, малпа, папугаі, канарэйкі — пра ўсіх расказаў Мацюсь. Мабыць, ты на свае вочы ўсё гэта бачыў, сказалі хлопцы. Гэтак з кніжак не раскажаш. Частка 33. Марцінак застаўся ў настаўніцы, каб падвучыць арыфметыку і потым перайсці ў старэйшы клас. Настаўніца полюбіла Мацюся Марцінка, а хлапчукі ставіліся да яго насцярожана. Яны і так, і гэтак спрабавалі выклікаць яго прыхільнасць. То нешта раскажуць, каб рассмяшыць яго, то штурхне каторы і чакае, ці будзе Мацюсь біцца. А некаторыя імкнуліся пасябраваць, каб дазнацца, хто ён такі, чаму адзін. І ўсе чакалі, калі ён нарэшце раззлуецца, ці асмялее і пачне сваволіць. Ты не бойся, настаўніца табе нічога не зробіць. Настаўнік — іншая рэч, а яна добрая. Добрая. Вымаўлялася так,
быццам здзекаваліся з настаўніцы. Кожны хацеў перацягнуць Мацюся на свой бок. Калі ж гэта не ўдавалася, сёй той кідаў зняважліва прыблуда. Адзін абзаве яго ціхім балотам, другі святошам, трэці падлізаю, чацвёрты паненкаю. І Мацюсю ўспомнілася канарэйка з клеткі і вольныя канарэйкі бязлюднага вострава. Там было тое ж самае. Настаўніца бачыла ўсё гэта, але спадзявалася, што справа наладзіцца. Неяк адзін з хлопцаў заліў сшытак Мацюся атрамантам. Гэта ўжо было занадта. «Ах вы нягоднікі!» – закрычала настаўніца, расчырванеўшыся ад злосці як ніколі. «Чаго вы хочаце ад яго? Вы зайздросціце яму, бо ён больш за вас умее, ён лепшы за вас». «А чаму нам зайздросціць? Хіба што яго дзіравым ботам?» – сказаў сын вясковага багацея. Яму купілі новую шапку, і ён страшэнна ганарыўся ёю. Вялікі задавака, гультай, ён быў вельмі дужы. Яго хоць і не любілі, аднак баяліся. «Вы ахоўваеце яго, нібыта свайго жаніха. А ты чаго так глядзіш?» «Маю вочы, вось і гляджу», – адказаў Мацюсь і злёгку пачырванеў. «А я не хачу, каб ты на мяне глядзеў». Ён устаў і падышоў да Мацюся. Устаў і Мацюсь, прыжмурыў вочы. «Бач ты яго, яшчэ і жмурыцца!» Мацюсь прыгадаў бойку з Піліпам на бязлюдным востраве. Тады ён таксама адчуваў, як нешта нязвыклае адбываецца ў сэрцы, у галаве, у руках. «Ну, чаго ўтаропіўся?» «Таму што маю вочы», – паўтарыў Мацюсь і паклаў руку на парту побач з чарнільніцай. «Біцца хочаш?» «Не хачу». «Хочаш атрымаць па зубах?» «Не хачу». «Дык атрымаеш». Мацюсь даўно не стрыгся і меў доўгія валасы. Хлопец схапіў Мацюся за валасы і з усяе сілы выцяў кулаком у грудзі, а потым галавой аб парту. «Б'юцца, б'юцца!» – закрычаў увесь клас і рынуўся паглядзець, як яны будуць біцца. У клас уляцеў настаўнік, злосны проста жах, і накінуўся на настаўніцу. «Што гэта за новыя парадкі? У класе павінна стаяць цішыня. Вы дазваляеце бойкі на уроках? Вы залішне добрыя. У мяне хапае клопатаў са сваім класам, а тут яшчэ даводзіцца чужых галаварэзаў пільнаваць». Мацюсь уважліва слухаў, сунуў бровы, заклаў назад рукі. Адчуў, што неабходна дапамагчы настаўніцы. Пасля апошняга ўрока Мацюсь падаўся ў настаўніцкую. «Чаго ты хочаш, Марцінак?» «Я хачу папрасіць у пані дазволу зрабіць адну рэч, або я перастану хадзіць у школу. Усё роўна вам праз мяне адзін неспакой». «А што ты хочаш зрабіць?» «Не ведаю яшчэ». Увайшоў настаўнік. «Што ты тут робіш? Хіба не ведаеш, што вучням у настаўніцкую заходзіць забаронена?» Мацюсь пайшоў. «Гэта незвычайны хлопчык», – сказала настаўніца. «У вас усе вучні незвычайныя», – пажартаваў настаўнік. «Адзін таленавіты мастак, другі вялікі матэматык, а ўсе разам надзвычай распушчаныя хуліганы. Ужо 2 шыбіны сёлета разбілі». Ад школы да дома 2 вярсты. Мацюсь, заклаўшы рукі назад, ідзе, разважае, і раптам да яго падыходзіць той самы таленавіты мастак. «Ты не бядуй», – сказаў ён. «Яны хутка адчэпяцца. Да мяне на пачатку таксама чапляліся». «За што?» «Не любіць, калі хто робіць нешта лепш за іх». «Чаму?» «Відаць, ад зайздрасці. Не ўсе такія, толькі некаторыя, а за імі і астатнія. Ведаеш што? Я намалюю табе карцінку. Хочаш? Што табе намаляваць? Ты так хораша расказваў пра дзікія краіны. Калі б ты яшчэ раз расказаў, я намаляваў бы табе Мацюся на бязлюдным востраве». Яны зірнулі адзін аднаму ў вочы. «Але ж Мацюсь памёр?»
Ну дык і што, калі памёр? Маляваць можна. Хочаш, прыйду да цябе ўвечары. Спытайся ў гаспадароў. Напэўна ж дазволяць. У мяне добрыя гаспадары. Кніжкі купілі і ўсё астатняе. Можа, яшчэ і чаравікі купяць. Ты падумай, якая, аднак, свіння. Уздумаў выхваляцца новай шапкаю. Ды яшчэ здзекуецца, што нехта мае дзіравыя чаравікі. Добра, што ты з ім не біўся. Яго бацька багацей, таму ён і дазваляе сабе ўсё, бо ведае, што бацька сябруе з настаўнікам. Але мы яго так адлупцуем, навек запомніць. Не ў школе, а дзе-небудзь падпільнуем. Ну добра, не забудзься пра карцінку. Дзякуй. Ідзе мацюсь і думае. Падае густы снег. І чым хутчэй ён сыпляцца, тым жвавей рухаюцца пчолкі думкі ў мацюсёвай галаве. Раней быў каралём і кіраваў цэлым народам, а цяпер не магу даць рады аднаму класу. Раней выступаў у парламенце і не саромеўся, а цяпер саромеюся пагаварыць з хлопцамі. Цяпер разумею, чаму Франак не хацеў з імі звязвацца. Горш за ўсё, калі да цябе чапляюцца і насміхаюцца. Назаўтра Мацюсь склаў для сябе цэлы план. Адразу ж на першым уроку ён папрасіў слова, падняўся і сказаў: «Я знайдыш, прыблуда, і ў мяне дзіравыя чаравікі. Калі вам так не хочацца, каб я хадзіў у школу, дык я магу не хадзіць. Навошта настаўніцы мець праз мяне непрыемнасці? Давайце прагаласуем. Калі большасць не хоча мяне бачыць, я пакіну клас. Не думайце, што я спужаўся. Калі хто жадае біцца, давайце, толькі не ў школе. Дамовімся, у якім месцы, і будзем біцца пры сведках. Настаўнік вас б'е, і вы слухаецеся. Я лічу, што трэба слухацца, і калі не б'е. Пакуль дзеці не перастануць біцца і кідацца камянямі, не спыняцца войны, і будуць сіроты, бацькоў якіх заб'юць на вайне». У час мацюсёвага выступлення чуліся галасы. «Ого, як разгаварыўся! Што гэта лекцыя? Знайдыш, хоча быць у нас прафесарам, вар'ят. Няхай правальвае адсюль». Пад канец Мацюсь сказаў: «Думаеце, я не чуў, што вы бурчалі сабе пад нос? Але ведаеце, мяне гэта ніколечкі не хвалюе. Я ўстаў і ў голас выказаў свае думкі. А вы ведаеце, што праўда не на вашым баку, і толькі бурчыце самі сабе пад нос. Таму што вы баязліўцы, і вам няма чаго сказаць. Такім чынам, хто не хоча, каб я хадзіў у школу, няхай падыме руку». Ну і паднялі. Настаўніца хацела нешта сказаць, хацела затрымаць яго, але Мацюсь сабраў кніжкі, сшыткі і, не марудзячы, выйшаў. Ужо ў дарозе яго дагнаў хлопец і сказаў, каб Мацюсь вярнуўся, бо выйшла памылка, не ўсе зразумелі, што да чаго. Ён, напрыклад, таксама падняў руку, бо думаў, што галасуе за тое, каб Мацюсь застаўся. «Вось пабачыш, яны больш не будуць да цябе чапляцца. Мы цяпер ведаем, хто бунтаваў супраць цябе хлопцаў. Вярніся, Марцін, ці табе цяжка, чаму ты такі ганарлівы?» Мацюсь нібыта не чуў, што казаў таварыш. Шкада яму настаўніцы і школы, адусюль яго гоняць. Нават у турме, у самай суровай турме, яго не хацелі трымаць і прагналі. Як тады маглі яго цярпець у школе? Адно зразумела: Мацюсь памёр. Навошта ж тады ён блукае між людзей? Так добра было яму ў каўбасніка, так добра было на бязлюдным востраве. А хіба кепска было б яму ў апельсінавым гаі каралевы Кампанелы? Нават злачынцы добра ставіліся да яго, а цяпер яму так самотна, так горка. Вярнуўся Мацюсь дадому і паведаміў: «Мяне выгналі са школы». Ён дастаў з патаемнага месца дзённік і запісаў: «Жыццё на смак горкае», — гаварыў Валентый. «Тады я не разумеў, што гэта значыць. Цяпер разумею». Частка 34. Зноў скандал. Ды такі, што ого-го! Дзе б не з'явіўся Мацюсь,
усюды пачынаецца сумятня. Быў каралём, вядома, што з таго выйшла. Сярод мурынаў і белых, каралёў, дарослых і дзяцей усюды ўводзіў новыя парадкі, мяняў звычкі, і ў людзей быццам вочы раскрываліся. Ціхая вёсачка гула, нібы вулей. Дзеці падзяліліся на прыхільнікаў Марцінка і яго праціўнікаў. Гэты прыблуда гаварыў у класе, што настаўніка не трэба слухацца, бо ён б'ецца. Казаў, што будзе біць усіх, хто мае добрыя чаравікі і новыя шапкі. А настаўніца сказала, трэба, маўляў, прасіць яго, каб ён хадзіў у школу. У кагосьці знікла ручка. Відаць, ён скраў, таму і баіцца, прыкідваецца абражаным. У спрэчку ўцягнуліся і дарослыя. Адны хвалілі настаўніка, другія настаўніцу. Гаспадары Мацюся трымалі яго бок. Ціхі, паслухмяны, працавіты, разважае як стары. Праўда, на баку Марцінка і канец. Зірніце на іх, знайшліся дабрадзеі. На словах добрыя, а ботаў дзіцяці не купяць. Ведама ж, будзе зайздросціць чужой новай шапцы, абшарпанец. Пачалі з Мацюся, а скончылі сапраўднай сваркай. Прыгадалі суседзі адзін аднаму грахі, а гэты п'яніца, а той гультай, а той маніў на судзе, які бацька, такі і сын. Амаль з тыдзень сварыліся. А Мацюсь вярнуўся ў школу. Ён такі, як быў. Толькі цяпер ён вяртаўся дадому не адзін, а з тым хлопцам, што добра малюе. І за адной партаю з ім сядзеў. І па-ранейшаму толькі праўду казаў. Наробяць, напрыклад, у класе шкоды. Мацюсь сядзіць і чакае. Калі настаўніца не спытае, хто гэта зрабіў, Мацюсь нічога не скажа. Калі ж запытаецца, а вінаваты не прызнаецца, Мацюсь не баіцца паказаць пальцам, гэта ён. Пасля ўрока хлопцы яму пагражаюць. «Пачакай, даносчык, яшчэ пашкадуеш». «Даносчык, гэта зусім іншае», – адказвае Мацюсь. «А ты баязлівец, калі сам не можаш прызнацца». Ні разу ні з кім ён не біўся, бо кожны адчуваў, што лепш з ім не звязвацца. Настаўніца нават не пыталася, хто шморгае нагамі пад партыю або хто свішча ці голасна пазяхае. Было ў Мацюсёвых вачах нешта такое, што калі ён гляне, гарэза перастае сваволіць. Усе страшэнна здзівіліся, калі Мацюсь згадзіўся гуляць у снежкі. Мацюсю ўспомнілася вайна ў каралеўскім парку. У каго 3 разы пацэліць снежкай, той забіты. Хто паваліцца, той у палон трапіў. Мацюсь не называў сябе афіцэрам, змагаўся разам з усімі, але ўсё ж выходзіла так, што ён быў камандзір. Як скажа, адразу ўсе згаджаюцца. «Трэба выбраць генералаў», – сказаў нехта. «Навошта?» – спытаў Мацюсь. «Зробім лепей так. Няхай кожны 5 разоў пацэліць у мішень. Запішам, хто добра кідае, і падзелімся на 2 роўныя групы». Але заўсёды знойдуцца ашуканцы, якія наўмысна прыкінуцца няўмекамі, нібыта яны ніяк не пацэляць. Аднак Мацюся не падманеш. Іншыя, наадварот, даказваюць, што трапна цаляюць, а насамрэч няўмекі. Галоўную бітву ўсё адкладвалі. То надыходзіла адліга, то снег быў занадта сухі. 3 дні рыхтаваліся да бітвы, насыпалі снежныя валы. Ніхто ўжо не лічыў, што Мацюсь горды. Хлопцы полюбілі яго. Ён больш за ўсіх ведаў казак, ды такіх дзівосных. Мацюсь не прызнаваўся, што гэта казкі чорных дзяцей, а каб хлопцы не здагадаліся пра гэта, мяняў у казках імёны. Слава Мацюся расла. І яшчэ больш усім хацелася даведацца, хто ж ён такі. Ведалі, што сын турэмнага наглядчыка, але адкуль? «Марцінак, а ты бачыў злачынцаў?» Мацюсь хоценька пераводзіць размову на іншую тэму, але хлопцы стаялі на сваім. «Паслухай, скажы нам нарэшце праўду». «Якую?» – нібы не разумее Мацюсь. «Ну, дай слова, што пра ўсё раскажаш». «Даю вам слова, што як прыйдзе час, усё раскажу». Ой, як не хацелася Мацюсю, каб надыходзіў гэты час. Яму добра дома і ў школе з дзецьмі. Яны такія слаўныя.
Ёсць, праўда, некалькі шалапутаў, але яны стараюцца выправіцца, толькі ў іх гэта пакуль не выходзіць. Думаеш, я не ведаю, што я задзіра? Рады быць іншым, але не магу. Загадваю сабе, з панядзелка буду іншы. Хіба ж я вінаваты, што мне гэта не ўдаецца? Другі пра сябе гаворыць. Калі б я не стрымліваў сябе, са мною ніхто б не сябраваў. Цяпер я ўжо не такі, казаў трэці. Каб ты ведаў, які я раней быў шыбенік, ці то сабака, ці курыца, ці дзед, ці конь, ці дзіця якое, каменем або кім, як урэжу, глядзі вось! І паказваў вялікія і малыя драпіны на галаве, на руках, на нагах. Глядзі, вось тут мяне конь выцеў. Тут ледзь з пальца сякерай не адхапіў. А гэта шклом ад бутэлькі парэзаўся. Кроў струменем лілася. Тут сабака мне пакусаў, калі я хацеў яму да хваста санкі прывязаць, каб ён вазіў. Цяпер я дужы і ўсё ведаю, а тады ратуйцеся. Мацюсь кожнаму нешта раіў. І пры гэтым казаў, каб той стараўся, не траціў надзеі на выпраўленне. Галоўнае – гэта сіла волі. Волю паступова можна выхаваць. Напрыклад, хочаш даплысці да маяка, аднак адразу не здолееш, толькі намучышся. Каб даплысці, трэба трэніравацца. Хлопцы часта згадвалі ў размовах караля Мацюся. Быў бы жывы кароль Мацюсь, настаўнік не круціў бы нас за вушы. А тут пачыналі будаваць карусель для школы. А памятай шакаладкі? Толькі 3 разы выдалі, і то не ўсім. А ў сталіцы дарослыя хадзілі ў школу, а дзеці білі іх па руках і ставілі ў кут. Смех адзін. Смяяліся, нібы з вясёлай казкі. А Мацюсю неяк дзіўна было, і ён змаўкаў. І ўздыхаў, бо прадчуваў, што вельмі хутка скончацца ціхія, спакойныя дні. У газетах жа пісалі, што стары кароль памёр, а малады зноў заняў трон. Ён заключыў саюз з імператарам Пафнуціем і 2 жоўтымі каралямі. Пачаўся бунт у арміі, таму што існавала партыя супраць маладога караля. Але малады кароль расстраляў бунтаўнікоў і аб'явіў, што больш нікога не баіцца. Казаў, што каралі яго ашукалі, забраўшы порт. Ён пасварыўся з сумным каралём разы назаўсёды. Міністры, амбасадары, розныя дыпламаты спрабавалі яшчэ нешта зрабіць, але адчувалася, што будзе вайна, і хто ведае, ці не страшнейшая за папярэднія. «Вайна спіць», — прыгадаліся Мацюсю словы наглядчыка маяка. Вайна спіць, але кожны дзень можа абудзіцца. Мацюсь сядзеў на уроках, і калі настаўніца задавала яму пытанне, ён нават не ведаў, пра што ідзе гаворка ў класе. Ніхто не здагадаўся, якія важныя пытанні вырашаў Мацюсь у сваёй галаве. Усё мацней ахопліваў Мацюся неспакой. Ён больш не гуляў, усю ноч уздыхаў. Гаспадар збіраўся з ім паехаць да доктара, раптам сурочылі хлопчыка. І вось вайна прачнулася. «Прашу прабачыць, але я не буду хадзіць у школу», — паведаміў Мацюсь і падзякаваў за ўсё настаўніцы і сябрам. «А што здарылася?» — спыталі ў яго ў здзіўленні. «Я павінен ехаць у сталіцу», — сказаў ён, з цяжкасцю вымаўляючы кожнае слова. А ў вачах бліснулі 2 слязінкі і павольна скаціліся па твары. Настала цішыня, а Мацюсь стаяў за партаю і цёр рукою лоб. «Няпраўда, што кароль Мацюсь памёр. Я, Мацюсь-рэфарматар, толькі вымушаны быў хавацца». І хоць прызнанне яго здавалася невыказна дзіўным, зусім як казка, усе адразу паверылі. Як жа яны самі не здагадаліся, но вядома, гэта кароль Мацюсь. Частка 35. Позняя ноч. У каралеўскім кабінеце ціха, толькі цікае гадзіннік.
Мацюсь сядзіць за сталом і яшчэ раз перачытвае зварот да каралёў. Хвіліну назад скончылася нарада з міністрамі, дзе быў ухвалены зварот да каралёў усяго свету. «Яшчэ не позна спыніць вайну», – пісаў Мацюсь. «Малады кароль павінен адазваць свае войскі, і тады мы зможам прыйсці да пагаднення. Досыць праліваць кроў. І далей. З выгнання, дзе я спакойна жыў сярод добрых людзей, я вярнуўся толькі таму, што не хачу вайны. І як толькі ўдасца спыніць навалу, я зноў адмоўлюся ад кароны. Няхай народ выбірае каралём, каго захоча, і разам з ім кіруе. Я не хачу быць каралём». І далей. «Хоць малады кароль ніколі не жадаў мне дабра, я не крыўдую на яго. Я шмат чаму навучыўся і шмат што зразумеў. Не хачу хваліцца, але скажу. Хоць я і самы малады з усіх каралёў, але ведаю больш, чым любы дарослы. Дзеці зусім не дурнейшыя за дарослых. Проста ў іх мала досведу. Я нават удзячны маладому каралю за тое, што праз яго я набыў досвед і загартаваў волю. Малады кароль ведае толькі генералаў, я ж ведаю і салдат таксама. Ён ведае так званых прыстойных людзей, а я злачынцаў. Малады кароль бачыць народ, калі той кланяецца і крычыць «Ура!», а я бачыў, як народ жыве і працуе, як сварыцца і мірыцца, як шкадуе сірату. Мацюсь штосьці закрэслівае ў звароце, штосьці дадае, каб усё было складна і зразумела. На заўтрашнім паседжанні з міністрамі ён пакажа свае папраўкі і тады ўжо разашле гатовы зварот. Міністры цяпер новыя. Са старых застаўся ваенны міністр, міністр асветы і юстыцыі. Але яны таксама не тыя, што былі раней. Міністр асветы, які прадаваў каля вакзала экстранныя выпускі газет, напрыклад, пазнаёміўся з многімі хлопцамі і цяпер мае большы досвед. «Цяпер я ведаю, чаму хлопцы дрэнна паводзілі сябе», – казаў ён, папіваючы гарбату ў перапынку паміж паседжаннямі. «Адны могуць сядзець спакойна на уроках, а другія не. Трэба арганізоўваць розныя экскурсіі, розныя гульні на пляцоўках, каб дзеці бегалі і скакалі». Цяпер і міністр юстыцыі менш разважаў пра параграфы і кніжкі. «Калі я працаваў кандуктарам, то так спрактыкаваўся, што адразу пазнаваў, хто сумленны і плаціць за білет, а хто хоча праехаць зайцам». Мацюсь зірнуў на гадзіннік і пачаў праглядаць лісты. «О, прыйшла тэлеграма ад Клю-Клю. Яна хацела б прыехаць, але не мае часу. Чорныя пачынаюць будаваць мураваныя дамы. Адных мураваных школ ужо 640. Клю-Клю вельмі радая, што Мацюсь жывы. Ёсць ліст ад сумнага караля. Цяпер ужо не буду дурнем і не дам сябе шукаць», – пісаў ён. Мацюсь прыкінуў, колькі ў яго будзе сяброў, калі не ўдасца спыніць вайну. На ўсякі выпадак ён абдумаў, з якімі словамі звернецца да арміі, калі ўзнікне патрэба. Мацюсь падумаў, што не лішне было б выклікаць лорда Пакса. Пакс усё ведае і даволі мудра праводзіць нарады каралёў. Пчолкі думкі ў галаве Мацюся пырхаюць, мітусяцца, не-не, ды і нагадаюць пра што-небудзь. Ён выйшаў у парк. Свяціў месяц. Было спакойна і светла. Ён помніў тут кожны куточак. Вось тут ён з бацькам ездзіў на поні, а там, у малінніку, спаткаўся з Фэлікам. Тут наладжвалі феерверкі, а вось тая сажалка, у якой яго шукалі, калі ён уцёк на вайну. Усё здаецца такое, якое было раней, але разам з тым нейкае іншае. Ці сапраўды ўсё гэта змянілася? Ці я сам змяніўся? Не, гэта ж я вярнуўся з таго свету, падумаў Мацюсь. І раптам яму захацелася пакоўзацца на каньках. Ён вярнуўся ў палац, канькі ляжалі на ранейшым месцы. Столькі мяне насіла па ўсім свеце, падумаў Мацюсь, а яны
ляжаць сабе на адным месцы. У поўнай самоце коўзаўся ён па сажалцы каралеўскага парку пры месячным святле. Міністр асветы меў рацыю. Пасля доўгай працы неабходна размяцца. Спаў Мацюсь доўга на каралеўскім ложку, а як прачнуўся, спытаў у самога сябе. Тое, што ён перажыў, было ў сне ці насамрэч? Да паўдня зварот да каралёў быў разасланы. Адны шчыра радаваліся, другія не на жарты перапалохаліся, а раптам Мацюсь зноў выкіне коніка. Аднак яны адразу ж супакоіліся, прачытаўшы Мацюсёў зварот. Ясна было, што ён не хоча вайны. І яны пачалі пісаць маладому каралю, каб той неадкладна спыніў армію. Папярэджвалі, што кепска яму будзе, калі ён асмеліцца перайсці мяжу Мацюсёвай дзяржавы. Малады кароль ажно шалеў ад злосці. Ён марыў пачаць сваё панаванне з пераможнай вайны, каб народ шанаваў яго. А народ даўно ўжо лічыў яго ні за што. Усюды народы самі гаспадараць, і яны гэтага хочуць. «Імператар Пафнуцій мне дапаможа», — храбрыўся малады кароль на ваеннай нарадзе. Ён хацеў пакончыць з Мацюсём, перш чым яго саюзнікі вырашаць, што рабіць. Генералы не вельмі ўзрадаваліся гэтаму плану, але нічога іншага прыдумаць не маглі. Уся надзея была на Пафнуція. А Пафнуцій напалохаўся жоўтых каралёў, таму што і яны далучыліся да Мацюся. «Ну, пачакай, я табе пакажу», — узлаваўся малады кароль. «Ну і напалохаў. Што ты мне зробіш? Аб'явіш вайну? Ната ж я цябе баюся. Усе супраць цябе, таму што ты інтрыган. Нават твая армія цябе не любіць. Сцеражыся, каб табе не здрадзілі». Між тым увесь свет узбройваўся. Бачаць генералы, што справа дрэнь, і сабраліся на таемную нараду без караля. «Дапусцім, што нам пашанцуе, і мы разаб'ём Мацюся. Тады на нас накінуцца іншыя каралі. Але ж нельга ваяваць з усім светам», — сказаў адзін. Другі падтрымаў яго. «Не, мае вы дарагія, не разаб'ём мы Мацюся, дарэмна вы так думаеце. Мацюся армія любіць, а нашага караля ненавідзіць. Лепш пагаворым не пра перамогу, а пра тое, што будзем рабіць, калі прайграем». Тут устаў самы тоўсты генерал і сказаў: «Ха, раз ніводзін з вас не адважваецца сказаць, што ён думае, тады я скажу за ўсіх. Мы тут сабраліся не дзеля таго, каб ашукваць саміх сябе». Тут генерал засоп, вылупіўшы вочы, увесь пачырванеў, проста жах. Скончыў ён прамову гучна. «Мы сабраліся на таемную нараду, каб здрадзіць каралю. Давайце ж не марнаваць часу, інакш нас могуць схапіць». Генералы зазлавалі, што ён адразу ўсё вылажыў. «Спадар генерал, вы не маеце права гаварыць ад імя ўсіх. Тое, што вы называеце здрадай, нехта можа назваць інакш, адзіным для караля паратункам». «Ха-ха-ха!» — засмяяўся тоўсты генерал, ажно пуза затрэслася. «А хіба кароль прасіў, каб вы яго ратавалі? Не, спадарства, не трэба прыкідвацца. Наша таемная нарада — нарада злачынцаў». «Што ж тады рабіць?» «Ёсць два выйсці: звязаць маладога караля і адправіць да Мацюся, або пакінуць яго і ўцячы як мага хутчэй». Генералы яшчэ раіліся, а малады кароль ужо ведаў пра ўсё. Але нічога ён зрабіць не мог. Супраць яго народ, салдаты, генералы і ўсе каралі. Ён асядлаў каня і паехаў проста да караля Мацюся. Частка 36. Перад акопамі малады кароль спыніў каня і пачаў размахваць белай хусцінкай, падняўшы рукі ўгору, маўляў, здаюся. Салдаты прывялі яго ў штаб палка, а адтуль у штаб дывізіі. Бачаць, што палонны не абы які.
Але толькі ў штабе арміі пазналі, што перад імі малады кароль, і пазванілі самому Мацюсю ў галоўную стаўку. Галоўнай стаўкаю або штаб-кватэраю называецца памяшканне, дзе жыве палкаводзец ці кароль. Мацюсь загадаў усім выйсці са стаўкі і застаўся сам-насам з маладым каралём. «Ваша каралеўская вялікасць», – загаварыў малады кароль. «У звароце да каралёў вы пісалі, што дзякуючы мне вы здабылі досвед, загартавалі волю, што не маеце на мяне крыўды, такім чынам». Малады кароль упаў на калені. А Мацюсю зрабілася непрыемна і сорамна, што той яго баіцца, ажно ўкленчыў. «Ваша каралеўская вялікасць, устаньце! Усё, што напісана ў звароце, праўда, таму нічога вашай каралеўскай вялікасці не пагражае. Я не збіраюся помсціць, толькі абараняю сваю дзяржаву». Склікалі на нараду міністраў. Пастанавілі. Армія маладога караля павінна вярнуцца ў сваю краіну. Малады кароль няхай пажыве ў палацы Мацюся і пачакае, што вырашыць яго народ. Але ні армія, ні народ не чакалі, што ім загадае малады кароль. Армія адразу ж вярнулася дадому, а народ абвесціў у краіне рэспубліку. Маладому каралю прызначылі пенсію, каб не памёр з голаду, бо працаваць ён не ўмеў. Вось толькі пляткарыць і інтрыгаваць яму забаранілі. Мацюсь вярнуўся ў сталіцу. Яго не радавалі ні разгорнутыя штандары, ні людскі натоўп, ні крыкі «Ура», ні гарматныя стрэлы. Мацюсь ведае, што калі справы ідуць добра, усе хіляцца да цябе, але сапраўдных сяброў пазнаеш толькі ў бядзе. Адно толькі цешыла Мацюся. Упершыню яго віталі дзеці з зялёнымі сцягамі, і паліцыя не забараняла гэтага. Адразу ж з вакзала ён паехаў у парламент і паведаміў, што вайна скончана. Ёсць міністры, няхай яны ўсё цяпер вырашаюць. Мацюсь толькі папрасіў, каб яму знайшлі працу, пажадана на якой-небудзь фабрыцы. «Я хачу сам зарабляць сабе на хлеб. Здыму пакойчык, буду хадзіць у школу». Дэпутаты прасілі Мацюся не рабіць гэтага. Яны згаджаліся плаціць яму штомесяц, і няхай ён жыве ў каралеўскім палацы. Але Мацюсь не згадзіўся. Тады яны прапанавалі Мацюсю напісаць кніжку, што ён рабіў, калі быў каралём. Гэтую кніжку надрукуюць, і Мацюсь будзе мець шмат грошай. Мацюсь не згадзіўся. «Здыму пакой, пайду працаваць на фабрыку і буду вучыцца ў школе». Адзін дэпутат сейма меў папяросную фабрыку, і яму надта хацелася ўзяць Мацюся на працу. Як толькі ўсе пра гэта даведаюцца, адразу ж пачнуць курыць яго папяросы. Другі дэпутат прапанаваў Мацюсю іншае месца. «Мая фабрыка вырабляе парфуму, там надзвычай прыемна пахне». Дэпутаты зусім забыліся, дзеля чаго сабраліся, і рвуць Мацюся кожны да сябе, сварацца. Тут устаў адзін дэпутат рабочы і сказаў: «Не сварыцеся, спадары фабрыканты. Вы ў парламенце, а не на базары. Зробім лепш так. Няхай кожны навядзе парадак на сваёй фабрыцы. Выберам камісію, і яна праз месяц агледзіць усе фабрыкі. У каго будзе самае чыстае і светлае, там кароль Мацюсь і застанецца працаваць. Прашу паставіць маю прапанову на галасаванне». «Я згодны», – сказаў Мацюсь. «Толькі галасаваць не трэба. Я пайду туды, куды захачу». Цэлы месяц кіпела праца. Фарбавалі, чысцілі, перараблялі печы, каб добра грэлі, наладжвалі электрычную вентыляцыю, будавалі новыя туалеты і душавыя для рабочых. Праз месяц фабрыкі ажно зіхацелі. Кожны фабрыкант хацеў праславіцца тым, што кароль Мацюсь працуе ў яго. Сеймавая камісія агледзела ўсе фабрыкі і не магла вырашыць, якую выбраць. Мацюсь усміхнуўся і сказаў: «Я вельмі ўдзячны, што вы так пастараліся. Але я папярэджваў, што пайду туды, куды захачу. Я ўжо знайшоў сабе месца. Гэты фабрыкант небагаты, бо дбаў не столькі пра ўласны заробак,
Колькі пра работнікаў, таму і не мог зрабіць рамонту. Затое ў яго заўсёды акуратна. Так мацюсь выбраў невялічкую фабрыку на ўскраіне горада і пачаў там працаваць. Мацюсь хутка зразумеў, што працаваць на фабрыцы і вучыцца ў школе немагчыма, не хапае часу. Тады ён дамовіўся, што першыя дні, пакуль не валодае рамяством, будзе працаваць цэлы дзень. А калі ўсё засвоіць, будзе старацца хутчэй скончыць працу, каб раней пайсці. Мацюсь зняў невялічкі пакойчык на паддашку і пачаў уладкоўвацца. Гаспадар паставіў жалезную печку, і мацюсь сам мог гатаваць сабе сняданак. Шмат клопату было ў мацюся з гаспадаркаю. То шчотка яму патрэбна, то рондаль, то вядзерца, то адно, то другое. Усё трэба купіць, а дзе ўзяць грошай? Мацюсь прачынаўся раненька, засцялаў ложак, чысціў чаравікі, адзежу, запальваў агонь, грэў ваду, падмятаў падлогу, насыпаў вераб'ям крошак, наліваў кавы ў біклажку на другі сняданак. Прыемна, калі ўсё робіш сам. Затым ён хуценька выпіваў гарбаты і ішоў на працу, неўзабаве прагучыць фабрычны гудок. Мацюсь ведаў, каго ён спаткае па дарозе і што ўбачыць. На лесвіцы ён сустрэне Янку, які ідзе ў школу, і абавязкова скажа добры дзень. На падворку рамізнік мые пралётку. Дворнік падмятае перад домам, з крамы выскачыць сабачка і заматляе хвастом, нібы вітаючыся з мацюсём. Спачатку ў мацюсю надакучалі разявакі. Стаяць, пазіраюць, пальцамі паказваюць. Аднак разявакі ўсюды аднолькавыя. Ні на чым яны доўга не затрымліваюць сваю ўвагу. Ім цікава толькі новае, тое, што яны бачаць упершыню. Затое добрыя і сур'ёзныя людзі ўсё больш паважалі мацюся. Часта нават старыя рабочыя віталіся з ім першыя, а адна дзяўчынка, якую ён сустракаў штодня, прыемна усміхалася яму і пяшчотным галаском гаварыла: «Добрый дзень». Хто яна і як яе завуць, мацюсь не ведаў. І разам з тым яму здавалася, што ён ведае яе даўно, бо сустракаў кожны дзень і думаў, што яна добрая і мілая. І бабульку ён кожны дзень бачыў. Мацюсь не ведаў, куды яна ідзе, што нясе ў кошыку, але любіў старэнькую. Яна так паволі ішла, спынялася, кашляла, пазірала прыветна на мацюся, нібыта дабраслаўляла ці за штосьці дзякавала. Спрабавалі даваць мацюсю на фабрыцы лягчэйшую працу, ды ён не захацеў. І выходзіла так, што і ў доме, дзе ён жыў, і на фабрыцы, дзе ён працаваў, нават на вуліцы ўсе стараліся аберагчы мацюся. Раней было шмат п'яніц, зладзеяў, хуліганаў. Паліцыя не сядзела без занятку ніколі. Лаянка, крык, скаргі. Цяпер усё змянілася. Нехта паставіў на акно вазон, і неўзабаве на ўсіх вокнах стаялі кветкі. Хай мацюсю будзе прыемна. І дворнікі часцей падмяталі вуліцы, і хлопцы перасталі шпурляць камянямі. Аднойчы мацюсь знайшоў заткнуты за клямку ліст. «Дарагі кароль Мацюсь, мой бацька быў вельмі кепскі, біў маму, біў нас, дзяцей, лаяўся і не даваў грошай. А цяпер зрабіўся такі добры, лагодны. Кажа, Мацюсь навучыў мяне, як жыць. Дзякуй табе за гэта. Зося». Напэўна, ад той дзяўчынкі, падумаў мацюсь. І цэлы тыдзень не сустракаў яе. Відаць, яна саромілася і хадзіла іншаю вуліцаю. Частка 37. Аднойчы да мацюся завітаў Фэлік, брудны і няшчасны. Калі ў чалавека заўсёды ціхага і сумнага здарыцца гора, гэта не так прыкметна. Калі ж у бяду трапляе весялун, не пазнаць тады яго. «Фэлік, што з табою?» Фэлік не адказаў. Толькі слёзы каціліся з яго вачэй па брудным твары. «Фэлік, скажы, што здарылася?» Фэлік паціснуў плячыма. Не хоча казаць, значыць, саромеецца.
Цяжка яму. Трэба дапамагчы. Дзе ты жывеш? Пад мостам ля ракі. Ты галодны? Фелік не адказаў. Ты дзе-небудзь працуеш? Я не ўмею нічога рабіць. Я таксама не ўмеў. Хто хоча, той усяму навучыцца. Я не ўмею хацець. Дык навучышся. Фелік застаўся ў мацюся. І зажылі яны разам. Раніцою мацюсь устае, а Фелік сабе ляжыць. Змарнеў небарака. Няхай адпачне, думае мацюсь. Фелік адпачывае, а мацюсь працуе на яго і на сябе. Сціплага заробку не хапала. Давялося мацюсю прадаць бацька ў гадзіннік. Калі мацюсь адмовіўся быць каралём, начальнік каралеўскіх скарбаў даў яму бацькаў пярсцёнак з брыльянтам, матчыны завушніцы і гэты гадзіннік, які ён цяпер прадаў. Каб не Фелік, не прадаваў бы гадзіннік. Гэта ж памятка была аб бацьках. Але трэба было купіць Феліку ложак, адзежу, ды і на жыццё цяпер больш грошай ідзе. Фелік сядзеў дома і курыў папяросы. Купляў кніжкі, нібыта чытаў іх, а сам нічога не рабіў цэлымі днямі. Таму мацюсь вельмі ўзрадваўся, калі Фелік выказаў жаданне пайсці на фабрыку. Мацюсь ужо гаварыў з майстрам, але не хацеў паведамляць пра гэта Феліку, каб той не падумаў, што ён хоча ад яго пазбавіцца. І вось ужо разам удвух ідуць яны на працу, размаўляюць. Куды прыемней хадзіць удвух. Аднак пра тое, што было з ім, Фелік не сказаў ні слова. Сорамна прызнацца Феліку, нічога путнага не рабіў. Глядзі, Фелік, тут трэба быць асцярожным, каб пас не ўцягнуў, калі матор уключаны. Пазалетась аднаму хлопцу руку адарвала. Тут трэба быць пільным, бо вельмі лёгка трапіць між шасцерань кола. Ведаю, ведаю, адказаў Фелік. І месяца не прайшло, як Фелік ажыў, спявае, насвіствае, жартуе. Сябры працуюць побач і ўвесь тыдзень разам. Толькі ў нядзелю мацюсь застаецца дома, а Фелік на цэлы дзень знікае. Па ўсім відаць, вяртаецца вельмі позна. А ў панядзелак Фелік ледзь устае. Мацюсь не распытвае яго, дзе ён прападае ў нядзелю, не хоча і каб Фелік пытаў, што мацюсь робіць дома. А мацюсь пісаў кнігу. Пісаў і хаваў пад бялізну на самае дно шуфляды. Была гэта ці то казка, ці то праўдзівая аповесць. Аднаго разу між хлопцамі ледзь не ўзнікла спрэчка. І менавіта ў панядзелак. Мацюсь прачнуўся раніцой і бачыць. Уся падлога забруджана. Валяецца недакуркі папярос. На стале разліты атрамант. Крыўдна зрабілася мацюсю. У суботу ж усё чысцютка вышараваў. Зноў ногі не выцер, упікнуў мацюсь Феліка. Сам ведаю, што не выцер. Для мяне гэта цяжка. Я не такі далікатны, як ты. Мяне не было каму вучыць акуратнасці. Калі хочаш, я магу зусім пайсці. Раз я табе надакучыў, можаш мяне прагнаць. Ты ж тут гаспадар, а я так, толькі з твае ласкі жыву. Ты мой госць. Нішто сабе госць. Забрудзіў усю падлогу і выліў атрамант. Мацюсь пабаяўся, каб Фелік не пайшоў, і не сказаў больш ні слова. Але Фелік не супакоіўся. І дома, і на фабрыцы да ўсяго чапляўся, нібыта хацеў пасварыцца, усё шукаў зачэпкі. Тыдзень вясёлы, а потым зноў 2-3 дні сварыцца абы за што. За малаток, столік, вешалку для паліто. Рабочыя маўчаць, не хочуць крыўдзіць мацюся, ды ўсё ж бачаць, што Фелік залішне многа сабе дазваляе. Відаць было, што Фелік хоча кінуць працу, аднак не кажа пра гэта шчыра, а чакае, калі яго звольняць. О, мацюсь добра бачыў, што Фелік неспакойны, як той паштовы пацучок, якому параў дарогу. І надышоў гэты страшны панядзелак, апошні. Па дарозе на работу Фелік лаяў фабрыку.
Называў яе паганай будкай, дзе чалавек марнуе здароўе і сілы, а ў майстроў у галовах сечка. І машыны нікуды не вартыя, а інструменты хоць у лоб шпурні фабрыканту. Але ж і выбраў ты сабе фабрыку. Віншую. Я цябе, Фэлік, не прымушаю. Пашукай сабе іншай працы. Калі надумаюся, дык не буду прасіць у цябе дазволу. Ідуць маўчаць. Пачаўся звычайны працоўны панядзелак. Мацюсь стаіць за сваім станком і думае пра казку, якую учора скончыў. Прачытаю Фэліку, можа супакоіцца. Яму здавалася, што казка зможа выправіць Фэліка. Калі Мацюсь пісаў яе, ён думаў пра людажэраў, пра маладога караля, пра турэмных сяброў. Задумаўся Мацюсь, а рукі самі робяць, што трэба. Не бачыць Мацюсь і не чуе, што адбываецца навокал. Раптам пачуўся крык Фэліка. «Няхай майстар сам гэта робіць! Ён думае, што купіў мяне! Яшчэ чаго! Вельмі я спужаўся!» А потым «Дурань ты, майстар! Сталы асёл! Ідыёт!» Далей болей. І раптам замахнуўся на майстра. Мацюсь падскочыў, схапіў Фэліка за руку. «Фэлік, спыніся, што ты робіш?» Фэлік адпіхнуў Мацюся з усяе сілы. О, Божа! «Спыніць матор! Зняць пас! Ратуйце!» Усё адбылося ў адзін момант. Спынілі матор. Мацюсь ляжаў у лужыне крыві. Жывы! Доктара! Фэлік стаіць, глядзіць, працірае вочы, зноў глядзіць. Усе адсунуліся ад яго і таксама пазіраюць. Кожны баіцца паварушыцца. Ціха, ніхто слова не скажа. Чакаюць. Быў тут і адзін стары рабочы. За 30 гадоў ён нагледзеўся ўсяго. Ён першы адважыўся сказаць уголас тое, што ведалі ўсе. Канец. Ляжыць Мацюсь у шпіталі. Яму адвялі асобны пакойчык. Аперацыя прайшла добра. Мацюсь апрытомніў. Ён паціснуў доктару руку, маўляў, дзякую, што яшчэ жывы. Кепска было б, калі б памёр адразу. Яму неабходна яшчэ нешта сказаць. Мацюсь заплюшчыў вочы, стараючыся ўспомніць, што яму трэба сказаць. Ён зусім аслабеў, і то зноў засынаў, то прачынаўся. «Калі ласка, прынясіце маю валізку». Аўтамабіль памчаўся да Мацюсёвага дома. Ужо ўвесь горад ведаў, што Мацюся прытомніў, што ёсць нейкая надзея. Выратуем Мацюся, абяцалі дактары. Усё павінна скончыцца добра. Мацюсю прывезлі валізку, дзе загорнутыя ў зялёную папяросную паперу ляжалі ракавінка, каменчык, засушаны лісток, чорны драбок цукру, фатаграфія маці, яе пярсцёнак з брыльянтамі, завушніцы. Левай здаровай рукой Мацюсь бярэ іх па чарзе, разглядае і усміхаецца. І ўжо ўвесь горад ведае, што Мацюсь усміхнуўся. Мацюсь заснуў, прачнуўся, выпіў малака, радуюцца дзеці, радуюцца дактары, увесь горад павесялеў. У Мацюся тэмпература, смутак. Тэмпература зноў павысілася, папрасіў паклікаць да сябе Фэліка. Думалі, што Мацюсь забыўся пра яго. Мацюсю патрэбны спакой, а ўбачыць Фэліка і можа расхвалявацца. Няхай будзе паблізу, але да Мацюся не пускаць, можа забудзецца. Мацюсь зноў заснуў, а калі расплюшчыў вочы, пазіраў так, нібы кагосьці чакаў, і дачакаўся. Ці прыехала Клю-Клю? Клю-Клю прыехала якраз учора. Як толькі тэлеграф прынёс страшную вестку, Клю-Клю ўсё кінула і на аэраплане, на параходзе, на цягніку без прыпынкаў прымчалася ў сталіцу Мацюся. Відаць, Мацюсь пачуў, бо яшчэ гучней, чым раней, папрасіў: «Паклічце Клю-Клю і Фэліка». Яны прыйшлі і сталі на калені каля ложка Мацюся. «Фэлік, не дакарай сябе. Клю-Клю, гэта мая апошняя просьба.
Сціх. Стаміўся мацюсь. Вазьмі, Фелік, гэты пярсцёнак. Клю-клю, няхай возьме за вушніцы. Табе, Фелік, цяжка будзе тут жыць. Едзь разам з клю-клю. А як вырасціце? Мацюсь закашляўся. На вуснах, якія ўсё яшчэ ўсміхаліся, паказалася кроў. Мацюсь заплюшчыў вочы. І больш не адплюшчыў. І ўвесь горад даведаўся, што мацюсь памёр. І краіна, і ўвесь свет. Мацюся пахавалі на высокай гары бязлюднага вострава. Алё і Аля прыбралі яго магілу кветкамі, а над магілай спяваюць канарэйкі.